Раздел 4. Глава 1. У Рызе на плошчы перад царквой святога Пятра адбывалася містэрыя. Містэрыя — жанр сярэднявяковага рэлігійнага тэатра. Прадстаўленні даваліся на гарадскіх вуліцах і плошчах. Епіскап Альберт з усім сваім капітулам сядзеў у прасторнай крытай галерэі каля сцен царквы. Побач з ім сядзелі граф Генрых са Штумпенгаузена, граф Конас Ізенбурга, шмат рыцараў-пілігрымаў з Вестфаліі і Саксоніі, а таксама родны брат епіскапа Ротмар, які да прыплыцця ў Лівонію быў манахам Зегеберскага манастыра пад Брэменам. Ужо трох сваіх братоў Германа, Энгельберта і Ротмара прывёз Альберт у Рыгу. Род Буксвагенаў цвёрдай нагой ступаў на зямлі Лівоніі, зямлі прасвятой дзевы. Удача пакуль што спадарожнічала братам. Усё гэта, вядома, ішло ад вялікіх шчадрот Божых, ад няспынных малітваў, з якімі Алейдзіс фон Буксваген, шаноўная іхняя маці, звярталася да Бога, выпрошчваючы ў яго шчасце для сваіх непаседлівых сыноў. На містэрыю Альберт запраціў і самых першых хрысціян з тубыльцаў. Гэта былі амаль 100гадовыя Іла і Віецца з Ікескалы. Іх хрысціў яшчэ сам Мейнард, апостол Лівоніі. Сівагаловыя, сухенькія, зморшчаныя, яны сядзелі побач, як два яблыкі, прыхопленыя нечаканым марозам. Не забыўся епіскап і пра верных рыцкай царкве старэйшын Ліваў і Земгалаў. Самым прыкметным і самым багатым быў паміж іх Каўпа з турэцкіх Ліваў. Рослы, густавалосы, з цвёрдым позіркам шэрых стомленых вачэй, Каўпа першы з мясцовай знаці стаў на бок рымскай царквы, добраахвотна аддаў сына заложнікам у Тэўтонію. Разам з манахам Тадерыхам Каўпа ездзіў да папы Інакенція III ў Рым і атрымаў ад божага намесніка 100 залатых за верную службу царкве, а епіскапу Альберту прывёз падарунак папы — Біблію, пісаную рукой святога Грыгорыя. Былі паміж запрошанай ліўскай і земгальскай знаці хрысціяне і язычнікі. У першую чаргу для нехрышчоных язычнікаў ставіў Альберт містэрыю, хацеў пасеяць у сляпых душах семя евангельскае. Містэрыю гралі рыцары з епіскапскай дружыны, манахі з Зімамюцкага манастыра і манастыра святой дзевы Марыі, рыцкія купцы і рамеснікі. Былі паказаны сцэны з войнаў Давіда, Гедеона і крывадушнага цара іудзейскага Ірада. «Услаўце Бога», — сказаў акцёрам епіскап. «Уславім, святы айцец», — дружна адказалі акцёры. Перад самым пачаткам містэрыі Ліў Каўпа спытаўся ў Альберта: «Святы айцец, гэта праўда, што ў хрысціянскім раі няма цемры?» «Няма», — усміхнуўся куточкамі вуснаў епіскап. «Толькі святло? Толькі дзень?» — дапытваўся Каўпа. «А ці добра гэта жыць без цемры?» Зараз Каўпа на ўсе вочы глядзеў на бой войска Гедеона з філісцімлянамі. Воіны Гедеона былі ў цяжкіх металічных латах, у высокіх бліскучых шлемах, упрыгожаных яркімі пёрамі паўлінаў. Яны калолі ворагаў трохзубцамі і мячамі, накінуўшы на свае ахвяры сплеценай з меднага дроту сеткі. Адзінаю зброю філісцімлян былі вяровачныя прашчы, у якіх яны закладвалі каменні-галышы. Воіны Гедеона, а яны сімвалізавалі моц рымскай царквы, білі філісцімлян, як зграю дзікіх звяроў. Альберт быў задаволены містэрыяй. Генрых, паклікаў ён маладога светлавалосага клірыка, які перакладаў лівам словы Гедеона і ягоных воінаў з латыні на тутэйшую мову. Клірык падбег да крэсла, у якім сядзеў епіскап, схіліў у лёгкім паклоне галаву. «Слухаю, мансіньёр». Белы прыгожы твар пакрыўся яркай, як у дзяўчыны, ружовасцю. «Маладосць — шчаслівы час», — падумаў епіскап, якому ўжо было пад 50.
Генрых, сын мой, — сказаў ён клірыку, — містэрыя ідзе цудоўна. Я рады за нашых акцёраў і вельмі рады за цябе. Дзякую, мансеньор, — успыхнуў Генрых. Калі скончыцца містэрыя і нашы госці Лівы і Земгалы пакінуць Рыгу, зайдзі да мяне. Абавязкова зайду, мансеньор, — яшчэ раз пакланіўся Генрых. Генрыху было 20 гадоў. У 16гадовым узросце епіскап Альберт прывёз яго з Брэмена ў Рыгу, каб пасвяціць у сан пастара і даць яму царкоўны прыход. Але свяшчэннікам можна стаць толькі дасягнуўшы 21 года. Яшчэ год і Генрых, ягоны любімы Генрых, надзене сутану і панясе ў гэтых дзікіх краях непагаснае святло пропаведзі дзеля Ісуса Хрыста і яго улюбёнай мацеры, Прасвятой Дзевы Марыі. Добрым будзе пастарам, думаў Альберт, любуючыся стромкай постаццю Генрыха, слухаючы, як размаўляе ён з Лівамі і Земгаламі. Я не памыліўся. Я не мог памыліцца. Гэты юнак стане з цягам часу каштоўным брыльянтам у кароне рыжскай царквы. Усё, што рабіў у сваім жыцці епіскап Альберт, ён рабіў не спяшаючыся, добра абдумаўшы і узважыўшы магчымыя вынікі таго, што мусіць адбыцца. Калі яго брэменскага каноніка рашылі пасвяціць у рыжскія епіскапы, ён выпрасіў сабе на роздум 3 дні. Доўга раіўся з маці, з братамі. Ён ведаў, што да яго на дзвіне неслі крыж царквы рымскай Мейнард і Бернгольд, епіскапы-няўдачнікі, як у думках ён іх называў. Абодва ляжаць у мармуровых трунах у Екіскальскай царкве. Адной нагой ступілі яны на Дзвінскі бераг, другая нага пакуль што ў Варажскім моры. Ён, епіскап Альберт, ступіць на гэтую зямлю 2 нагамі, цвёрда ступіць, урасце ў яе. Пасвячэнне ягонае ў епіскапы супала са смерцю папа рымскага Цэлесціна III. Пакутліва аддаваў Богу душу папа, не хацеў паміраць. 4 дні ляжаў без руху, без мовы, толькі вочы гарэлі, як жар. І ўсё-ткі патухлі вочы. І ў акружэнні ўсёй рымскай курыі адзін з кардыналаў свяшчэннай калегіі стаў перад нябожчыкам, тройчы лёгенька стукнуў яго ў лоб срэбраным малаточкам, тройчы спытаўся: «Ты спіш?» Адказу не было, і папу Цэлесціна аб'явілі нябожчыкам, а на яго месца абралі папам Інакенція III і ўручылі яму сімвал папскай улады, якім здаўна лічыцца трайная карона або ціяра. І адразу невядомы да таго свету Інакенцій стаў адзінаначальнікам каталіцкай царквы, а яшчэ епіскапам Рыма, вікарыем Ісуса Хрыста, пераемнікам князя апосталаў, вярхоўным свяшчэннікам каталіцкай царквы, патрыярхам заходнім, прымасам італьянскім, мітрапалітам архіепіскапам рымскім, рабом рабоў Божых. З яго згоды, з яго благаславення і паехаў Альберт у Лівонію, узяў у рукі меч духоўны. Першае, што ён зрабіў, заклаў горад Рыгу і перанёс у яе з Екіскалы епіскапскую кафедру. Яму трэба было адчуваць за спінаю мора, заўсёды быць побач з морам, бо па моры кожную вясну плылі да яго пілігрымы, на якіх ён ускладаў знак крыжа Гасподняга. У Візьбю, галоўным горадзе вострава Готланд, ён за вялікія грошы наняў каменячосаў і муляроў. І там, дзе рэчка Рыдзіня упадзе ў Дзвіну, яны збудавалі гандлёвыя рады. Ён, епіскап Альберт, зразумеў, што трэба быць не толькі добрым воінам, але і добрым купцом, і выпрасіў у папы Інакенція III інтэрдыкт на Земгальскую гавань, якая магла стаць саперніцай Рыжскай гавані. Інтэрдыкт — забарона праводзіць на тэрыторыі, якая падвергалася пакаранню, богаслужэння і рэлігійныя абрады. Земгальскай гавані заткнулі рот, абсеклі рукі, і яна неўзабаве зачахла, загінула, як дрэва, пазбаўленае зямлі. Шумела
вясновай ракой бушавала містэрыя. Столькі страсці, столькі яркіх фарбаў было ў ёй, столь божага агню, што не толькі дзікія язычнікі, але і хрысціяне, і сам епіскап зачаравана глядзелі на незвычайную дзею, якая разгортвалася пад хмурнаватым рыскім небам. На вачах у некаторых гледачоў блішчалі слёзы. Ліў Каўпа часта усхвалявана дыхаў, потым правай рукою схапіў свой нашыйны крыж і, не адрываючы позірку ад містэрыі, пацалаваў яго. «Што можа параўнацца з нашай царквою?» – расчулена думаў епіскап. Яна як непагасная зорка ў сляпой цемры, як скала паміж акіяна. Хіба здольна царква праваслаўная, якая нясе вучэнне візантыйскіх і лжэпрарокаў, устаць на дарозе рымскай царквы? Не, мы растопчым іхнія еретычныя абразы, а іхняя царква-рабыня будзе мыць ногі сваёй вялікай пані, каталіцкай апостальскай царкве. Раздзел 4. Глава 1. У Рызе на плошчы перад царквой святога Пятра адбывалася містэрыя. Містэрыя – жанр сярэдневяковага рэлігійнага тэатра. Прадстаўленні даваліся на гарадскіх вуліцах і плошчах. Епіскап Альберт з усім сваім капітулам сядзеў у прасторнай крытай галерэі каля сцен царквы. Побач з ім сядзелі граф Генрых са Штумпенгаузена, граф Конес Ізенбурга, шмат рыцараў-пілігрымаў з Вестфаліі і Саксоніі, а таксама родны брат епіскапа Ротмар, які да прыплыцця ў Лівонію быў манахам Зегеберскага манастыра пад Брэменам. Ужо трох сваіх братоў Германа, Энгельберта і Ротмара прывёз Альберт у Рыгу. Род Буксвагенаў цвёрдай нагой ступаў на зямлі Лівоніі, зямлі Прасвятой Дзевы. Удача пакуль што спадарожнічала братам. Усё гэта, вядома, ішло ад вялікіх шчадрот Божых, ад няспынных малітваў, з якімі Алейдзіс фон Буксваген, шаноўная іхняя маці, звярталася да Бога, выпрошчваючы ў яго шчасце для сваіх непаседлівых сыноў. На містэрыю Альберт запраціў і самых першых хрысціян з тубыльцаў. Гэта былі амаль 100гадовыя Іла і Віецца з Ікескалы. Іх хрысціў яшчэ сам Мейнард, апостол Лівоніі. Сівагаловыя, сухенькія, зморшчаныя, яны сядзелі побач, як два яблыкі, прыхопленыя нечаканым марозам. Не забыўся епіскап і пра верных рыцкай царкве старэйшын Ліваў і Земгалаў. Самым прыкметным і самым багатым быў паміж іх Каўпа з турэцкіх Ліваў. Рослы, густавалосы, з цвёрдым позіркам шэрых стомленых вачэй, Каўпа першы з мясцовай знаці стаў на бок рымскай царквы, добраахвотна аддаў сына заложнікам у Тэўтонію. Разам з манахам Тадерыхам Каўпа ездзіў да папы Інакенція III у Рым і атрымаў ад божага намесніка 100 залатых за верную службу царкве, а епіскапу Альберту прывёз падарунак папы, Біблію, пісаную рукой святога Грыгорыя. Былі паміж запрошанай ліўскай і земгальскай знаці хрысціяне і язычнікі. У першую чаргу для нехрышчоных язычнікаў ставіў Альберт містэрыю, хацеў пасеяць у сляпых душах семя евангельскае. Містэрыю гралі рыцары з епіскапскай дружыны, монахі з Дзімамюцкага манастыра і манастыра Святой Дзевы Марыі, рыскія купцы і рамеснікі. Былі паказаны сцэны з войнаў Давіда, Гедеона і крывадушнага цара іудзейскага Ірада. «Услаўце Бога», — сказаў акцёрам епіскап. «Уславім, святы айцец», — дружна адказалі акцёры. Перад самым пачаткам містэрыі Ліў Каўпа спытаўся ў Альберта: «Святы айцец, гэта праўда, што ў хрысціянскім раі няма цемры?» «Няма», — усміхнуўся куточкамі вуснаў епіскап. «Толькі святло, толькі дзень?» — дапытваўся Каўпа. «А ці добра гэта жыць без цемры?» Зараз Каўпа на ўсе вочы глядзеў на бой войска Гедеона з філісцімлянамі.
Воины Гедеона былі ў цяжкіх металічных латах, у высокіх бліскучых шлемах, упрыгожаных яркімі пёрамі паўлінаў. Яны калолі ворагаў трохзубцамі і мячамі, накінуўшы на свае ахвяры сплеценай з меднага дроту сеткі. Адзіную зброю філісцімлян былі вяровачныя прашчы, у якіх яны закладвалі каменні галышы. Воины Гедеона, а яны сімвалізавалі моц рымскай царквы, білі філісцімлян, як зграю дзікіх звяроў. Альберт быў задаволены містэрыяй. Генрых паклікаў ён маладога светлавалосага клірыка, які перакладаў лівам словы Гедеона і ягоных воінаў з латыні на тутэйшую мову. Клірык падбег да крэсла, у якім сядзеў епіскап, схіліў у лёгкім паклоне галаву. «Слухаю, мансіньёр». Белы прыгожы твар пакрыўся яркай, як у дзяўчыны, ружовасцю. «Маладосць — шчаслівы час», — падумаў епіскап, якому ўжо было пад 50. «Генрых, сын мой», — сказаў ён клірыку, — «містэрыя ідзе цудоўна. Я рады за нашых акцёраў і вельмі рады за цябе». «Дзякую, мансіньёр», — успыхнуў Генрых. «Калі скончыцца містэрыя і нашы госці Лівы і Земгалы пакінуць Рыгу, зайдзі да мяне». «Абавязкова зайду, мансіньёр», — яшчэ раз пакланіўся Генрых. Генрыху было 20 гадоў. У 16гадовым узросце епіскап Альберт прывёз яго з Брэмена ў Рыгу, каб пасвяціць у сан пастара і даць яму царкоўны прыход. Але свяшчэннікам можна стаць толькі дасягнуўшы 21 года. Яшчэ год і Генрых, ягоны любімы Генрых, надзене сутану і панясе ў гэтых дзікіх краях непагаснае святло пропаведзі дзеля Ісуса Хрыста і яго улюбёнай мацеры, Прасвятой Дзевы Марыі. «Добрым будзе пастарам», — думаў Альберт, любуючыся стромкай постаццю Генрыха, слухаючы, як размаўляе ён з Лівамі і Земгаламі. «Я не памыліўся. Я не мог памыліцца. Гэты юнак стане з цягам часу каштоўным брыльянтам у кароне рыжскай царквы». Усё, што рабіў у сваім жыцці епіскап Альберт, ён рабіў не спяшаючыся, добра абдумаўшы і узважыўшы магчымыя вынікі таго, што мусіць адбыцца. Калі яго брэменскага каноніка рашылі пасвяціць у рыжскія епіскапы, ён выпрасіў сабе на роздум 3 дні. Доўга раіўся з маці, з братамі. Ён ведаў, што да яго на дзвіне неслі крыж царквы рымскай Мейнард і Бернгольд, епіскапы няўдачнікі, як у думках ён іх называў. Абодва ляжаць у мармуровых трунах у Екіскальскай царкве. Адной нагой ступілі яны на Дзвінскі бераг, другая нага пакуль што ў Варажскім моры. Ён, епіскап Альберт, ступіць на гэтую зямлю 2 нагамі, цвёрда ступіць, урасце ў яе. Пасвячэнне ягонае ў епіскапы супала са смерцю папа рымскага Цэлесціна III. Пакутліва аддаваў Богу душу папа, не хацеў паміраць. 4 дні ляжаў без руху, без мовы, толькі вочы гарэлі, як жар. І ўсё-ткі патухлі вочы. І ў акружэнні ўсёй рымскай курыі адзін з кардыналаў свяшчэннай калегіі стаў перад нябожчыкам, тройчы лёгенька стукнуў яго ў лоб срэбраным малаточкам, тройчы спытаўся: «Ты спіш?» Адказу не было, і папу Цэлесціна аб'явілі нябожчыкам, а на яго месца абралі папам Інакенція III і ўручылі яму сімвал папскай улады, якім здаўна лічыцца трайная карона або ціяра. І адразу невядомы да таго свету Інакенцій стаў адзінаначальнікам каталіцкай царквы, а яшчэ епіскапам Рыма, вікарыем Ісуса Хрыста, пераемнікам князя апосталаў, вярхоўным свяшчэннікам каталіцкай царквы, патрыярхам заходнім, прымасам італьянскім, мітрапалітам архіепіскапам рымскім, рабом рабоў Божых. З яго згоды, з яго благаславення і паехаў Альберт у Лівонію, узяў у рукі меч духоўны. Першае, што ён зрабіў, заклаў горад Рыгу і перанёс у яе з Екіскалы епіскапскую кафедру. Яму трэба было адчуваць за спінаю мора,
заўсёды быць побач з морам, бо па моры кожную вясну плылі да яго пілігрымы, на якіх ён ускладаў знак крыжа гасподняга. У Візьбю, галоўным горадзе вострава Готланд, ён за вялікія грошы наняў каменячосаў і муляроў. І там, дзе рэчка Рыдзіня упадзе ў дзвіну, яны збудавалі гандлёвыя рады. Ён, епіскап Альберт, зразумеў, што трэба быць не толькі добрым воінам, але і добрым купцом, і выпрасіў у папы Інакенція III інтэрдыкт на Земгальскую гавань, якая магла стаць саперніцай Рыжскай гавані. Інтэрдыкт — забарона праводзіць на тэрыторыі, якая падвергалася пакаранню, богаслужэння і рэлігійныя абрады. Земгальскай гавані заткнулі рот, абсеклі рукі, і яна неўзабаве зачахла, загінула, як дрэва, пазбаўленае зямлі. Шумела вясновай ракой, бушавала містэрыя. Столькі страсці, столькі яркіх фарбаў было ў ёй, столь божага агню, што не толькі дзікія язычнікі, але і хрысціяне, і сам епіскап зачаравана глядзелі на незвычайную дзею, якая разгортвалася пад хмурнаватым рыскім небам. На вачах у некаторых гледачоў блішчалі слёзы. Ліў Каўпа часта усхвалявана дыхаў, потым правай рукою схапіў свой нашыйны крыж і, не адрываючы позірку ад містэрыі, пацалаваў яго. «Што можа параўнацца з нашай царквою?» — расчулена думаў епіскап. «Яна як непагасная зорка ў сляпой цемры, як скала паміж акіяна. Хіба здольна царква праваслаўная, якая нясе вучэнне візантыйскіх і лжэпрарокаў, устаць на дарозе рымскай царквы? Не, мы растопчым іхнія еретычныя абразы, а іхняя царква-рабыня будзе мыць ногі сваёй вялікай пані, каталіцкай апостальскай царкве». Воіны Гедеона узнялі трохзубцы і з баявым клічам рынуліся на філісцімлян. І тут Ліва і Земгала ў незвычайным жаху усхапіліся са сваіх месцаў, у рассыпную пабеглі ва ўсе бакі. Ім падалося, што зараз і іх, язычніку, будуць калоць і секчы бязлітасныя воіны. «Спыніцеся!» — крычаў Генрых. «Спыніцеся! Вам не зробяць нічога дрэннага, куды ж вы?» Але толькі жменька язычнікаў і паміж іх Каўпа засталася на галерэі. Астатнія, як збаргецелі, беглі да гарадскіх варотаў, спрабавалі пералезці цераз сцяну, зашываліся хто куды. Містэрыя нечакана і бясслаўна скончылася. Епіскап быў вельмі разгневаны. «Генрых, распускай акцёраў!» — сухім голасам загадаў ён маладому клірыку. «Як жыве яшчэ сляпое паганства ў гэтых людзях? У іх, пэўна, не адна, а дзве душы. Адна душа знешняя, бачная старонняму воку. З ёй, гэтай душой маскай, яны прыходзяць у Рыгу, прыходзяць да яго, епіскапа, прымаюць хрышчэнне, моляцца Хрысту. І вочы тады ў іх, як у маленькіх даверлівых дзяцей. Тады іхнія вочы, як вясновыя ручайкі, чыстыя, светлыя, мяккія. Але жыве ў іх яшчэ адна душа, глыбока схаваная, патаемная, недаступная чужому воку. Яна нібы абрасла дзікім лясным мохам, звярыным воласам. Яна пахне халодным дажджом, снегам, балотам. Што на дне той душы? Епіскап ад сваіх людзей, ад Каўпа, ведае, што калі яны вяртаюцца з Рыгі дадому, то па старадаўняму звычаю дзядоў збіраюцца разам, вараць мёд, п'юць, а потым у дзвіне змываюць сябе тэўтонскае хрышчэнне. Калі памірае нехта з блізкіх, яны плачуць, хаваюць яго і кажуць: «Ідзі, бедалага, з гэтага тужлівага свету у лепшы, дзе нехітрыя тэўтоны будуць уладарыць над табою, а ты над імі». Яны шлюць ганцоў у Кукейнос, у Полацк, у Пскоў, да літоўцаў. Епіскап падышоў да Каўпа. Старэйшына Ліваў пацалаваў яму руку. Епіскап накрэсліў над ім святы крыж. «Як жыве твой сын у Тэўтоніі?» — спытаўся Альберт. «Добра жыве», — радасна адказаў Каўпа. «Богу кожны дзень моліцца, латынь вучыць, на лютні іграе». Шэрыя вочы Ліва раптам пазмрачнелі, ён ціха спытаўся:
Скажы, святы ойче, ці хутка вернецца дадому мой сын і сыны нашых старэйшын. Такі паварот размовы не спадабаўся епіскапу. Ён падумаў, што не варта было цікавіцца сынам Каўпа. У язычнікаў, як у дзяцей, чуллівыя душы. Вашых дзяцей забралі за мора, каб вы навучыліся быць вернымі, з расстаноўкаю, гледзячы проста ў вочы засмучанаму Ліву, сказаў Альберт. Не ўсе навучыліся вернасці святому апостольскому прастолу, а ты, Каўпа, навучыўся, і ты ўбачыш свайго сына. Хутка, з надзеяй, з болем выгукнуў Каўпа. Я паплыву набіраць новых пілігрымаў і прывязу твайго сына, супакоіў Ліва епіскап і адразу ж перавёў гутарку на іншае. Гэта праўда, што дзвінскіх ліваў называюць вейналамі? Праўда, але я з турайцкіх ліваў, невесел адказаў Каўпа і пайшоў да сваіх суайчыннікаў. Епіскап у глыбокім розуме глядзеў услед Ліву. Ён думаў, што памылка ягоных папярэднікаў, епіскапаў Мейнарда і Бертольда, была ў фанаберыстай тэўтонскай слепаце, якая не дазволіла яму ўбачыць грознае на першы погляд ліўскай сцяне мноства трэшчын і трэшчынак. Ліваў шмат, гэта так, але ёсць розныя лівы. Ёсць вейналы і турайцкія лівы. Ёсць Каўпа, які верна служыць Рыму, і быў Ако, фанатычны вораг усяго тэўтонскага племені. Пры адным успаміне аб ім епіскап заўсёды задыхаецца ад гневу. Гэты Ако быў гольмскім старэйшынам і тайна склікаў усіх ліваў на раку Вогу, каб адтуль, дачакаўшыся полацкага войска, ударыць па Рызе. Тысячы ўзброеных ліваў ішлі да яго. Двое з нядаўна хрышчаных тубыльцаў, Кірыян і Лаян, захацелі дапамагчы тэўтонам і адпрасіліся ў рыцара Конрада, які, запёршыся, сидзеў у Ікескале, каб ён адпусціў іх на Вогу. Яны пакляліся падслухаць усё, аб чым будуць гаварыць змоўшчыкі. Конрад адпусціў іх і бачыў сваіх неафітаў апошні раз. Ако, як трохгаловы змей, пранюхаў, выведаў аб здрадзе, загадаў жорстка пакараць адступнікаў. Родзічы Кірыяна і Лаяна плявалі на іх, адвярнуліся ад іх і бедным лазутчыкам смалянымі вяроўкамі адарвалі рукі і ногі. Захісталася Рыга, але зноў устаяла. Капейшчыкаў і балістарыяў, балістарыі стралкі з арбалета, кінуў Альберт насустрач няверным лівам. На невялікім караблі яны падышлі да таго месца, дзе натоўпы раз'юшаных бунтаўшчыкоў ужо чакалі іх. Пад градам камянёў і коп'яў па горла ў дзвінскай вадзе яны пачалі высадку на бераг. Рачная вада зачырванелася ад тэўтонскай крыві, але Бог, як і заўсёды, абараніў сваіх. Балістарыі няспынна білі са смертаносных арбалетаў, а ў ліваў не было ні шчытоў, ні панцыраў, і яны не вытрымалі, пабеглі. І пакаштавалі тэўтоны нектар перамогі, зведалі вясновую радасць мячоў. Адслужыўшы з клірыкам месу, епіскап у вялікай трывозе чакаў ганцоў. Ужо распраўляў у ветразі карабель у вусці дзвіны. Няўжо будзе вырваны з коранем тэўтонскі дуб, і вераломныя лівы пашчапаюць яго для сваіх вогнішчаў. У лічыні на шэрай дзвіне паказаўся човен. Епіскап і клірыкі перасталі дыхаць. Нешта набліжалася да іх, жыццё або смерць. Маладзенькі клірык войкнуў, пабляднеў, асунуўся ля ног епіскапа. Страх разарваў сэрца. І тут паранены балістарый высока ўзняўся ў чоўне, і човен хіснуўся пад ім. Балістарый, трымаючы за доўгія скрываўленыя валасы, паказаў галаву Ако. Клірыкі заспявалі. «Давід забіў Галіяфа», — радасна сказаў тады епіскап. І сёння пры ўспаміне аб тым дні у яго усхвалявана забілася сэрца. Ён незаробка пайшоў па залітай сонечнымі промнямі плошчы да свайго дома. Ззаду пачціва крочылі маўклівыя клірыкі. Ён ішоў па горадзе, які сам стварыў, збудаваў. Ён страсна верыў, што з Божай дапамогаю гэты горад 1000 гадоў будзе стаяць над дзвіной,
падстаўляючы грудзі марскому трывожнаму ветру, і пакаленні тэўтонаў з вялікай удзячнасцю будуць успамінаць яго, епіскапа Альберта. Бог выпрабоўвае сваіх абраннікаў, як золата ў агні, весела сказаў ён клірыкам. Яны зразумелі, што ў мансіньёра добры настрой, бо заўсёды пры такім настроі епіскап пачынаў гаварыць цытатамі з Бібліі. Альберт жыў непадалёку ад царквы Іаана, на другім паверсе прасторнага каменнага дома, які готландскія дойліды збудавалі па ягоных уласных чарцяжах. Прыслужваў яму нямы бязвухі манах з Дзюнамюнскага манастыра Імануіл. Гэты Імануіл удзельнічаў у 4-м крыжовым паходзе, калі пад ударамі еўрапейскіх рыцараў рухнуў золатагаловы багаты Канстанцінопаль. Тыя незабыўныя дні былі напоўнены дымам, агнём і золатам. Золата ляжала ўсюды, на плошчах, на вуліцах, на невялікіх цяністых дворыках, на гарадскім іпадроме. Ім набівалі сядзельныя сумкі. Рыцары, перамогшы Канстанцінопаль, адчувалі сябе уладарамі ўсяго свету і стварылі, абраўшы імператарам Балдуіна Фландерскага, лацінскую імперыю. Потым, калі пайшлі на поўдзень да Іерусаліма вызваляць труну Гасподнюю, Імануілу і яго сябрам не пашанцавала. Сарацыны, як злыя духі пустыні, наляцелі з усіх бакоў, секлі бледнаскурых лацінян крывымі шаблямі. Імануіл трапіў у палон. Многіх ягоных сяброў, насільна абрэзаўшы ім крайнюю плоць, зрабілі мусульманамі. Ад страху ён на ўсё жыццё стаў нямым, потым уцёк, ішоў і поўз па пустыні, бачыў напаўзасыпаныя рыжым пяском шкілеты рыцараў, у якіх хаваліся ад спёкі яшчаркі, чуў гнеўны голас пустыні, калі яна пачынае спяваць пад парывамі распаленага ветру. Ад голаду ледзь не звар'яцеў, адрэзаў свае вушы і з'еў іх. Альберт узняўся па вінтавой лесвіцы на другі паверх, зайшоў у сваю чытальню, якая была адначасова і хатняй малельняй. Імануіл зняў з епіскапа плашч, мітру, прынёс медны сасуд з вадой. Палошчучы ў вадзе пальцы, асцярожна прыціраючы халоднай вадой лоб і шчокі, Альберт з лёгкай усмешкай спытаўся ў нямога: «Імануіл, табе сёння не сніліся сарацыны? Паглядзі уважлівай, можа, у цябе яшчэ што-небудзь акрамя вушэй абрэзана?» Так епіскап жартаваў. Бываючы на працягу амаль усяго дня на людзях, пад пільнымі позіркамі, ён стамляўся, камянеў душою, і гэтыя грубыя жарты над маўклівым слугой зрабіліся неабходнымі. Яны хоць трохі здымалі цяжар няспынных жыццёвых клопатаў. Імануіл прывык да такіх пытанняў, і яны яго не бянтэжылі, як на пачатку. Ён спакойна трымаў у загарэлых руках медны сасуд, чакаў, пакуль епіскап змые сябе тленны пыл мітуслівых жыццёвых дарог. Ён адчуваў асалоду ад такога цярплівага чакання. Гэты нямы манах сваім высакамерным спакоем напамінае аравійскага вярблюда, думаў, выціраючы мяккім ільняным ручніком твары рукі Альберт. Не кожны ўмее сябе так трымаць, нават я. Імануіл з ручніком, сасудам і плашчом выйшаў. Зараз у сваім пакойчыку ён пачне чысціць епіскапскі плашч. Альберт сеў на мягкі фландскай работы пуф. Заплюшчыў вочы, расслабіў рукі і ногі. Цяжка быць багата прыбранай лялькай, якая павінна кожны дзень паказвацца народу. Хто скажа, што ў епіскапа лёгкі хлеб? Ён сядзеў у абсалютнай цішыні, злятала стомленасць з душы. Душа напаўнялася мяккім святлом, нябесная музыка, срэбная, цнатлівая, пачынала гучаць у ёй. Гэта былі бадай самыя прыемныя імгненні ў ягоным штодзённым клапатлівым, нервовым жыцці. Ціха звенела нябесная музыка, быццам жаўранак спяваў. Бог уваходзіў у душу. Епіскап расплюшчыў вочы. Праз вузка прарэзаныя вокны, якія былі зашклёны каляровым венецыянскім шклом, мякка прабівалася вечаровае сонца. У пакоі быў алтар, дзе ляжала Біблія з пергамену, перапісаны рукой святога папы Грыгорыя.
Было мноства срэбных падсвечнікаў з цяжкімі і доўгімі васковымі свечкамі. На глухой сцяне вісела чорнае распяцце Хрыста у цярновым вянку. На сцяне насупроць зігцелі кап'ё, меч і шчыт з каталіцкім крыжам, зброя епіскапа. Альберт падышоў да алтара, асцярожна, пачціва ўзяў Біблію, стоючы, пачаў чытаць, нібы маленькімі глыткамі піў мёд. Жыццё рабілася ясным і зразумелым. Кроў, пот, слабасць, нявер'е — усё заставалася ззаду. Ён быццам бачыў агромністы залаты прастор Хрыста, які лунаў у нябесным блакіце, сляпіў вочы іскрыстымі праменнямі, як сонца. «Хто я?» — млеючы ад асалоды, думаў епіскап. «Нікчэмны раб веры, пясчынка. Але мне добра, мне прыемна быць рабом і пясчынкай». Ён падышоў да акна, глянуў на вуліцу. Толькі маленечкі акрайчык зямлі убачыў ён, лужок, які не вытапталі, не скасілі, бо ён, епіскап, забараніў. Дзіцячыя галоўкі дзьмухаўцоў бялеліся пад сонцам. Мір, ціша і лагода былі там, дзе раслі дзьмухаўцы. Ён зноў заглыбіўся ў Біблію, зноў паплыў па шырокай бяздоннай рацэ, якая цячэ праз вечнасць. Добра было нетаропка чытаць, смакуючы словы і сказы, прымерваючы ўсё напісанае ў святой кнізе да сябе, да сваёй асобы. «Ты — скала, на якой я пабудую сваю царкву», — сказаў Ісус Христос апостолу Пятру. Калі Христос пакліча яго, епіскапа Альберта фон Буксвагена, да сябе, то скажа, абавязкова скажа, што ён епіскап, скала, на якой пабудавана рыжская царква. Не, ён, епіскап Альберт, не пясчынка. Ён толькі перад Богам пясчынка, а для ўсіх астатніх, для тых, хто глядзіць на яго знізу ўверх, хто гатоў пацалаваць ягоную сандалю, ён скала, само сонца. Як добра быць пясчынкай і адчуваць кожны міг, што ты сонца. Увайшоў Імануіл, знакамі, якія разумеў толькі епіскап, далажыў, што аўдыенцыі чакае клірык Генрых. «Пусці яго», — загадаў Альберт. Вось з кім яму абавязкова трэба было пагутарыць сёння. Генрых, схіліўшы прыгожую светлавалосую галаву, пацалаваў епіскапа ў плячо, ціхмяна, пакорліва спыніўся на парозе. «Праходзь, сын мой, сядай», — падсунуў Генрыху пуф з гнутымі ножкамі епіскап. «Я заўсёды рады цябе бачыць». «Дзякую, мансеньёр», — сцісла сказаў Генрых і сеў. «У мяне сёння цудоўны настрой», — даверліва усміхаючыся, паклаў яму руку на плячо Альберт. Містэрыя прайшла добра. Сэрцы тубыльцаў размякчыліся, і семя нашай хрысціянскай пропаведзі упадзе не на сухую зямлю, не на д'ябальскі камень. Я люблю цябе, Генрых. Так, я люблю цябе, як вернага сына нашай царквы, як сумленнага, чыстага душой хрысціяніна. Я не сляпы, я бачу, і ты бачыш, Генрых, што не толькі воіны веры прыплылі ў Лівонію, а прыплыло шмат бруду чалавечага, гною, ад якога задыхалася Еўропа. Гной смярдзіць усюды. Асабліва агідна смярдзіць ён у нас, у Лівоніі, бо тут, на берагах Дзвіны, яшчэ захавалася непапсаванае чыстае паветра. Ты разумееш мяне?» «Разумею, мансеньёр», — кіўнуў галавою Генрых. «Я прывёз цябе сюды з Брэмена, каб ты напісаў гісторыю рыжскай царквы, хроніку нашай вялікай працы і нашых перамог». Епіскап устаў з пуфа, і твар ягоны загарэўся светла і ўсхвалявана. «Я даўно шукаў такога чалавека. Я глядзеў на ўсе куткі Еўропы, і я ўбачыў цябе, Генрых. Ты, адзін ты, здолеш зрабіць гэта. Ты малады, адукаваны, разумны, адданы рымскай царкве, у цябе цудоўная латынь, мова мудрасці. І ты добра ведаеш тутэйшы край, яго звычаі, мову. Ты ж ладгалаў ці, як яшчэ называюць, летаў. Праўда, Генрых?» «Праўда, мансеньёр», — успыхнуў і ўстаў Генрых.
Я злетаў з тых, што жывуць на рацэ Імера. Калі мне было 6 гадоў, мае бацькі аддалі мяне заложнікам у Тэўтонію, а самі неўзабаве памерлі. Я Тэўтон. Ён цвёрда нават з нейкім выклікам глядзеў на Альберта. «Сядай», — мякка паляпаў яго па плечы епіскап. «Што ты ўжо напісаў, сын мой?» «Я не спяшаюся адразу пісаць сваю хроніку, масеньёр. Я размаўляю з людзьмі, з тэўтонамі і тубыльцамі. Я шмат езджу па Лівоні, мне трэба на свае вочы ўсё ўбачыць». Так рабіў славуты Герадот, і заўсёды пры мне пергамен, усё цікавае я заношу на яго. Я яшчэ не шую кажух, я толькі выкройваю рукавы і хлясцік. «А калі ж ты пачнеш, сын мой, шыць кажух?» Засмяяўшыся, спытаўся Альберт, якому вельмі спадабалася красамоўства Генрыха. «Я пачну пісаць хроніку тады, калі мы, людзі, што сцяной стаяць за Бога, возьмем пад Божую ўладу, далучым да рымскай царквы ліваў і летаў, земгалаў і кураў, селаў і эстаў. Ты сапраўдны сын царквы, Генрых», — усклікнуў епіскап. «Абяцаю табе, калі ты атрымаеш сан свяшчэнніка, я зраблю цябе канонікам, членам капітула. Мне патрэбны разумныя даныя людзі. Бачыш мой алтар?» Ён паказаў у глыбіню пакою. «Тут я кожны дзень спраўляю мессы, вячэрні і чытаю на ноч малітвы. Клянуся гэтым святым алтаром, што я не забудуся пра тваю вернасць рыжскай царкве і мне». «Мансіньёр», — усхвалявана ўзняўся са свайго месца Генрых, «я аддам жыццё за Божую справу». «Добра, сын мой», — па-бацькоўску усміхнуўся епіскап, «я веру табе. А зараз адкажы мне, Генрых, адкажы, як на святой споведзі. Каго ты лічыш галоўным ворагам рымскай царквы?» Ён вельмі уважліва глядзеў на Генрыха, як бы пранізваў таго шэра-стальнымі вачамі. «Мясцовыя плямёны, вядома, не дужа горнуцца да нас», — пасля некаторага роздуму загаварыў Генрых. «Яны лічаць, што мы прыплылі да іх з-за нашай беднасці, каб тут на берагах Дзвіны узбагаціцца, набіць кішэні золатам. Але святая царква зможа справіцца з імі, бо яны разрозненыя, пастаянна ваююць, грызуцца між сабою. Яны нас не любяць, гэта праўда, але вымушаны будуць з цягам часу скарыцца. Іхнія старэйшыны, такія як, напрыклад, Каўпа, ужо сёння нашы саюзнікі. Галоўныя нашы ворагі, мансіньёр, гэта Полацк, Новгарад і...» Ён на хвіліну змоўк. «І хто яшчэ?» — моцна сціснуў яму плячо епіскап. «І ордэн братоў святой Марыі, ці як яны сябе называюць, мечаносцы, на чале з магістрам Венна». «Мечаносцы, мечаносцы!» — у гневе закрычаў Альберт і аж трасянуў кулакамі. «Асінае гняздо, якое я калісьці сагрэў сваім дыханнем, клубок гадзюк, начныя драпежныя птушкі, якія кожны момант стараюцца клюнуць мне проста ў вока. А я ж, Генрых, сам упрошваў у Рыме папу Інакенція, каб ён дазволіў стварыць гэты пракляты ордэн. Я думаў займець моцнага саюзніка, аднадумца ў вайне супраць язычнікаў. А што маю? Магістр Венна са сваёй бандыцкай шайкай амаль кожны тыдзень шле на мяне даносы ў Рым. Я патрабаваў 1/3 усіх заваяваных зямель. Я даў яму 1/3, я дазволіў яму браць усе магчымыя даходы з гэтых земляў. Ён пабудаваў замак Венден, у якім адчувае сябе як імператар свяшчэннай рымскай імперыі. І што ж, дзе удзячнасць? Мечаносцы сёння крычаць, каб рыжская царква выдзеліла ім 1/3 яшчэ незаваяваных земляў. Разумееш, яшчэ незаваяваных. Так можна падзяліць усё. Сонечныя промні, паветра, гром нябесны, месяц, які плыве над галавой. Ён, цяжка дыхаючы, змоўк, знясілена прашаптаў: «На адной зямлі жыць побач з гэтымі пачварамі, якая пакута, сын мой». І столькі стальной злосці, столькі гнеўнага болю было ў вачах, што Генрых міжволі уздрыгнуў. Двух зусім розных людзей, двух Альбертаў фон Буксвагенаў, толькі што бачыў ён перад сабой. Адзін ціхі,
з ласкавай усмешкай, з цеплынёй у галубіным позірку. Глядзіш, і, здаецца, залаты німб іскрыцца над танзурай. Танзура — выбратае месца цемені ў каталіцкага духавенства. Другі страсны ў нянавісці, суровы, як пякельнае полымя, з пухірамі пены ў куточках вуснаў. Які ж ён, сапраўдны епіскап Альберт, падумалася Генрыху, але ён са страхам адагнаў ад сябе гэтую грэшную думку. «Купцы і ўсе граджане за нас, мансіньёр», — асцярожна сказаў Генрых. «Ім абрыдлі ваўчыныя апетыты мечаносцаў. Яны хочуць вольна гандляваць, яны хочуць спакою і міру ў Лівоніі. Я асмелюся параіць, на землях, якія належаць рыжскай царкве, крыху аслабіць царкоўную дзесяціну, замяніць яе больш лёгкім аброкам. Мясцовыя плямёны, іхнія старэйшыны будуць нам удзячныя, зразумеюць нас, і калі раптам надыдзе час выбару, калі неабходна будзе рашаць, на чый бок стаць, яны стануць на наш бок, бо магіст мечаносцаў Вена на сваіх землях дзярэ з тубыльцаў па 3 шкуры». «Я падумаю, сын мой», — паабяцаў епіскап. У гэты час увайшоў Імануіл, знакамі, незразумелымі для Генрыха, пачаў нешта тлумачыць епіскапу. Радасць успыхнула на твары ў Альберта, і ён не хаваў яе. «Кароль Кукіноскі Вячка просіць у мяне аўдыенцыі», — весела сказаў ён Генрыху. «Я быў упэўнены, што ён прыбежыць на мой двор». «Вячка ў рызе?» — здзіўлена ўскінуў бровы Генрых. «Люты вораг царквы просіць аўдыенцыі? Я нічога не разумею, мансіньёр». «Ты хочаш яго ўбачыць?» — замест адказу спытаўся Альберт. «Вельмі хачу. Я ніколі не бачыў д'яблаў». «Пакліч Вячку», — загадаў Імануіл епіскап, «і няхай разам з ім зойдзе тлумач». Тлумач-перакладчык. Праз нейкі час увайшоў тлумач Фрэдэрык, які часта плаваў у Полацк і ведаў мову полацкіх крывічоў, а за ім і Вячка. Князь Кукейноса быў апрануты ў чорны дарожны плашч, пад якім зігцела кальчуга. Галава была непакрытая, і густая хваля светлых валасоў падала на высокі смуглы лоб. «Чаго хоча ад мяне кароль Кукейноса?» — патушыўшы ў позірку радасць, строгім халодным голасам спытаў Альберт. Усе тэўтоны, у тым ліку і рыжскі епіскап, называлі полацкіх князёў каралямі. «Вось ён які», — думаў тым часам Генрых. «Ён, бадай, мой равеснік. Такія ж, як у мяне, светлыя валасы, такога ж колеру вочы. Ён вораг нашай царквы, значыць, мой вораг. Нічога д'ябальскага ў ягоным вобліку няма. Звычайны чалавек, прыгожы чалавек, палачане — прыгожы народ. Было б лепш, каб гэты Вячка меў агідныя д'ябальскія рогі або хвост. Непрыгожых лягчэй ненавідзець. Епіскап, твае людзі схапілі маю дачку князёўну Соф'ю і прывезлі яе ў Рыгу», — хвалюючыся сказаў Вячка. «Верні мне дачку». Ён схіліў калена перад Альбертам. «Я чуў пра князёўну», — пасля некаторага маўчання прамовіў епіскап. «Зараз яна ў манастырскай келлі пад прыглядам абацысы Марты». «Верні мне дачку, святы ойча», — зноў ціхім голасам папрасіў Вячка. «Князёўна хварэе», — быццам не чуў князя епіскап. «І за ўсё, кароль Кукейноса, трэба плаціць. Ты ведаеш гэта». «Якую ты хочаш плату?» — пабляднеўшы, запытаўся Вячка. Альберт пранізліва глянуў на яго. Сталь была ў позірку. «Ты вораг царквы, якой я аддаю усе мае сілы», — сказаў епіскап. «Ты ў маіх руках, я магу цябе знішчыць». «Я прыйшоў добраахвотна, і ў мяне няма зброі. Бог, што бачыць нас усіх, не даруе табе крыві», — сурова усміхнуўся Вячка. «Мне не патрэбна твая кроў і твая плоть», — узяў з алтара Біблію епіскап. «Пра царкву я клапачуся, толькі пра яе. Калі хочаш вярнуць дачку, аддай рыжскай царкве палову сваёй зямлі, сваёй вады і свайго горада. Упусці ў свой горад нашых купцоў і нашых воінаў. Вось табе маё епіскапскае слова, кароль Кукейноса».
Тлумач пераклаў Вячку ўсё, што сказаў Альберт. Увесь гэты час Генрых, не адрываючыся, сачыў за Вячкам і ўбачыў, як уздрыгнуў, як пацемнеў з твару кукійноскі князь. Вялікая пакута раздзірала ягоную душу. Загарэлай рукой ён пагладзіў скронь, быццам хацеў гэтым рухам адагнаць ад сябе нейкі жахлівы, толькі аднаму яму бачны прывід. «Што ж ты маўчыш, кароль?» — холадна усміхаючыся, запытаўся Альберт. «Я чуў ад сваіх людзей, што ты вельмі любіш дачку». «Вы, тэўтоны, умееце біць у самае сэрца», — глуха сказаў Вячка. «Так, я люблю сваю дачку, як павінен любіць адзінакроўнае дзіця кожны бацька. Ды па нашым старым славянскім звычаі, перш чым нешта зарабіць, я павінен параіцца з народам, з гарадскім вечам. Дай мне часу, епіскап. Князёўна Соф'я вернецца ў К'ейнос, як толькі ты упусціш туды маіх воінаў. Зразумеў твае словы, епіскап, а сёння дазволь мне сустрэцца з князёўнай», — апусціў галаву Вячка. «Яна хворая, і ёй патрэбен спакой. Ты глянеш на яе здалёку». Ён трымаецца вельмі мужна, з годнасцю, хоць у яго зараз няма сумнення кіпіць кроў, падумаў пра Вячку Генрых. Я хацеў бы, епіскап, каб гэты тубылец стаў перад ім на калені. Ды я хачу таго ж самага. Але такія гордыя галовы згінае толькі меч. Альберт, Генрых, Вячка, некалькі латнікаў з епіскапскай дружыны прыйшлі да манастырскага саду, спыніліся каля дубовай, акаванай цёмным жалезам брамы. Адзін з латнікаў тузануў за шнур званка. Адчынілася акенца, прарэзанае ў браме, адтуль высунулася галава ў чорным капюшоне, быццам начная сава асцярожна выглянула з дупла. Манастырскі брамнік павёў усіх у глыбіню саду вузенькай, слаба пратаптанай сцежкай. Відно было па ўсім, што тут нячаста ходзяць людзі. Глуха шумелі дрэвы, трава пад дрэвамі расла сакавіта-зялёная, дужа густая. Брамнік спыніўся, узняў угору руку, падаў знак. І адразу па сцежцы, крокаў за 30 ад Вячкі, абаціса Марта нетаропка правяла князёўну Соф'ю. На Соф'і быў чорны грубы плашч з адкінутым капюшонам. Абацыса трымала князёўну за руку і нешта ёй казала. Генрых убачыў, як пабелеў твар кукійноскага князя, як рэзка выступілі жаўлакі ад вялікага хвалявання. «Твая дачка, кароль, як ісцінная хрысціянка, знаходзіцца пад апекай рыжскай царквы», — сказаў Альберт. «Ні адзін волас не ўпадзе ў яе з галавы». «Волас?» — як бы ачнуўшыся ад цяжкага сну, перапытаў Вячка. «Ты кажаш, волас не ўпадзе. Дазволь узяць на памяць пасму валасоў маёй дачкі». Тэўтоны пераглянуліся між сабою. Нечаканая просьба кукійноскага князя усіх збянтэжыла. «Дазволь, мансеньёр», — папрасіў за Вячку Генрых. Альберт здзіўлена зірнуў на свайго любімага клірыка. «Мяккае сэрцу Генрыха», — падумаў епіскап. «Сэрца неабходна загартоўваць відовішчам слёз і крыві. Не мяккае, як сыр, а цвёрдае, як камень, патрэбна сэрца ў Лівоніі». Епіскап даў знак латніку, і той, падышоўшы да князёўны, выцягнуў з похваў меч, адрэзаў у спалоханай дзяўчынкі пасму валасоў. Абацыса Марта адразу павяла Соф'ю за сабою, і яны ў адно імгненне зніклі ў гушчыні саду. Вячка трымаў на далоне пасмачку шаўкавістых светлых, як лён, дочынных валасоў. Бледнасць залівала смуглыя шчокі. Ён панюхаў валасы, пацалаваў і, дастаўшы з-за пазухі малюсенькі тканы са срэбных нітак мяшэчак, схаваў іх туды. «Бог выпрабоўвае сваіх рабоў горам», — думаў Генрых, ідучы побач з Вячкам. Толькі наплакаўшыся, наглытаўшыся едкага дыму кастроў, на якіх згараюць самыя светлыя надзеі, чалавек можа ацаніць, можа зразумець, што такое шчасце. У сваім зямным жыцці мы ўвесь час нібы ідзем па тарфянішчы, якое гарыць, тлее пад нагамі. Няма ў нас выбару. Або правалішся, не так ступіўшы ў агонь, або засмокча агіднае гнілое балота. Над рыгаю ў бляклым небе
плылі срэбна-ледзіны хмар. Вось адна хмара на нейкі момант засланіла сонца, і цень ад хмары, змрочны, імклівы, пабег па зямлі. Смерць бяжыць, некага шукае, заміраючы сэрцам, падумаў Генрых. Яны якраз выйшлі на пустынную гарадскую плошчу. Цень ад хмары, як драпежны звер, бег насустрач, перарэзваў ім дарогу. «Стойце!» — пабялеўшы, папрасіў Генрых і прыпыніўся. Але ўсе астатнія, не звярнуўшы ўвагі на ягоны вокліч ці не пачуўшы яго, пакрочылі далей. Цень ад хмары накрыў іх з галавы да ног, як чорны саван. Толькі Генрыха ён не закрануў сваім халодным крылом, праслізнуў за нейкі крок ад яго. Генрых стаяў асветлены яркім сонцам. «Усе яны памруць раней, чым я», — думаў ён. «Яны сатлеюць у магілах, а я яшчэ буду жыць, дыхаць, бачыць сонца, маліцца Хрысту». Востры сум пракалоў сэрца. З маленства Генрых любіў усё жывое, людзей, звяроў, птушак. Усё, што дыхае, надзелена часцінкай святой Божай сілы, і балюча разумець, што ўсё яно ўрэшце рэшт стане тленам. Епіскап Альберт ішоў усміхаючыся. Ён быў задаволены тым, як хітра прыручыў кукійноскага князя. Паўнаваты твар епіскапа расплываўся ва ўсмешцы, а Генрых, каратком пазіраючы на яго, бачыў аскалены бязносы чэрап, бачыў бледны, агідны позірк смерці. «Божа, гарачым жалезам выпалі з мяне такія грахоўныя думкі», — страсна маліў ён Хрыста. «Вогненным жазлом пасвіш ты народы, не дай жа мне збіцца са святой дарогі». Праз тлумача ён звярнуўся да вячкі, сказаў, каб не хваляваўся кукійноскі кароль за дачку, бо ў манастыры пад прыглядам духоўных настаўнікаў акрэпне яна душою, пакаштуе слодыч ісціны веры. «Я сам навучу яе латыні», — паабяцаў ён. Вячка, глянуў на Генрыха, сухо запытаўся: «А хіба наша вера не ісцінная, а хіба мова крывічоў не ісцінная?» Генрых адказаў упэўнена і бадзёра. «На зямлі павінен быць адзін Бог, уладар, адзін Божы намеснік, адзін гнеў і адна ласка, адна мова, усё іншае ад д'ябла». Кукійноскі князь нічога не адказаў яму, адвярнуўся. Гэта пакрыўдзіла Генрыха. Ён лічыў, што ўмее знаходзіць у кожнай чалавечай душы, нават самай цёмнай, акенца, шчылінку, праз які можна зазірнуць у чужую душу. Ён і ў святары пайшоў з упэўненасцю, што мае права навучаць людзей, што ёсць у ім нейкі праменьчык Божага святла, які заўсёды неадольна прываблівае людзей. І вось ідзе побач з ім чалавек, ягоны равеснік, і не разумее, не жадае разумець яго. Невыносна крыўдна для самалюбства. Ён прыгнечаны бядой, і бяда асляпіла яго, суцяшаў сам сябе Генрых. «О, каб можна было мне адзін дзень і адну ноч пагаварыць з ім, толькі адзін дзень ці адну ноч, і я скрышыў бы сцяну ягонага нявер'я. Ён стаў бы маім братам ва Хрысце». Вера, як быў цвёрда перакананы Генрых, прыходзіць у чалавечую душу адразу і назаўсёды. Гэта падобна на ўдар грому. Рымскі военачальнік Еўстафій Плакіда, упарты, цвёрды, як крэмень, паганец, які са смехам кідаў першых хрысціян у клеткі з львамі, убачыў на паляванні аленя з іскрыстым залатым крыжам паміж рагоў і ў той жа міг зрабіўся хрысціянінам. «Звядзі мяне, Божа, з гэтым кукійноскім каралём, і я зраблю так, што ягоны меч будзе служыць табе, толькі табе». У думках звяртаўся да Хрыста Генрых. «І я апішу гэта ў сваёй хроніцы, каб уславіць тваю усімагутнасць і сілу». Яны ішлі побач, маўчалі. Князь Вячка дастаў з-за пазухі малюсенькі, тканы са срэбных нітак мяшэчак, выцягнуў з яго светлую пасму дачынных валасоў, сплёў з тых валасоў пярсцёнак, надзеў пярсцёнак на палец, ускочыў у сядло і разам са сваім старшым дружыннікам Халадком, ні разу не азірнуўшыся на Рыгу, памчаўся у Кукійнос. Глава 2.
Нарэшце Генрыху споўніўся 21 год. З вялікім поспехам закончыў ён курс багаслоўскіх навук, бліскуча вытрымаў публічны дыспут, і епіскап Альберт, радуючыся за свайго любімага вучня, рукапаклаў яго ў сан свяшчэнніка і ў бенефіцый яму прызначыў парафію ў землях імерскіх ладгалаў. Бенефіцый — царкоўная пасада і звязаныя з ёю прыбыткі. Прыход быў далёка ад Рыгі, але Генрыха гэта ніколькі не турбавала. Ён даўно рваўся туды, дзе толькі ўзыходзіла святло хрысціянскай веры, дзе ў самай гушчы язычнікаў можна было уласнымі рукамі пасадзіць пладаносны сад Хрыста. Са старым клірыкам Алібрандам, які яшчэ помніў епіскапа Мейнарда, у павозцы з палатняным верхам ехаў малады пастар Генрых на раку Імеру, на радзіму сваіх продкаў. Везлі з сабой дараносіцу, святую ваду і святыя кнігі, пастырскую рызу, распяцце. Генрых, шчыра верачы ў неадольную сілу Хрыста, хацеў ехаць без аховы. Ды стары Алібранд, якому язычнікі добра палічылі рэбры яшчэ пры Мейнардзе, нават і слухаць пра гэта не захацеў. Нас утопяць у першым жа балоце або падсмажаць як рыбу на вогнішчы, сказаў ён Генрыху. Епіскап Альберт, ведаючы, як неспакойна на дарогах, выдзеліў для эскорта 20 сваіх конных латнікаў, сказаўшы на развітанне Генрыху: «Не адпускай, сын мой, ахову, заўсёды няхай яна будзе з табою, інакш не пазбегнуць табе магільнага чарвяка». І ўжо звяртаючыся адначасова да Генрыха і старога Алібранда, даў такі наказ: «Любіце ворагаў сваіх, благаслаўляйце тых, што праклінаюць вас». Спачатку ехалі ўздоўж мора, бо баяліся турэцкіх ліваў, якія жылі над ракой Гаўяй. Марскі бераг быў нізкі, пясчаны, чэзлы сасоннік рос невялікімі астраўкамі, чайкі сумна крычалі аб нечым. На душы ў Генрыха, чым далей ад'язджалі ад Рыгі, рабілася ўсё больш неспакойна. Часам ён нават сам дзівіўся, з якой прычыны, хацелася плакаць. Супакойвалі святыя кнігі і тоўсты пергамен, які ён узяў у дарогу для сваёй будучай хронікі. На трэці дзень пераправіліся на правы бераг ракі Гаўі, прычым Генрых, нечакана для сябе, зваліўся з павозкі ў ваду і ледзь не ўтапіў Біблію, якую трымаў у руках. «Дрэнны знак», — падумаў Генрых. Заехаўшы ў лес, расклалі вогнішча. Генрых з дапамогою старога Алібранда сцягнуў сябе мокрае адзенне, павесіў сушыцца на рагульках над агнём. Сам сядзеў, захінуўшыся ў цёмную сутану, пакурчыўшы босыя ногі. Альбранд, як высветлілася, ўжо некалькі разоў ездзіў гэтаю дарогаю, што вяла правым берагам ракі Гаўі на раку Імеру, якая ўпадае ў возера Асці-Гербе. Там жывуць імерскія ладгалы, і там мы заўсёды сустракаліся пасля паходаў на язычнікаў эстаў, каб памаліцца і падзяліць здабычу, сказаў Алібранд, нахмурваючы ад гарачыні ад вёрткіх іскраў сівыя бровы. «Там моя радзіма», — думаў Генрых, слухаючы роўны глухаваты шум лесу, узіраючыся ў чырвоныя грабяні вогнішча. Падумаць толькі, я там нарадзіўся, не ў Таўтоніі, не ў Рыме і не ў Брэмене, а там, на беразе возера, якога не помню, паміж людзей, якіх таксама не помню. Які я быў, калі мне было 4-5 гадоў. Напэўна, бегаў басанож, як і ўсе дзеці ліваў і летаў, якіх мы сустракалі дагэтуль. На носе ў мяне былі вяснушкі, і маліўся багам, якім маліліся мае бацькі. А якія былі мае бацькі? Я іх таксама не помню. Я нарадзіўся між язычнікаў, у цемры, у брудзе. Што ж, Хрыстос таксама нарадзіўся не ў залатых палатах, а ў стойле, на сене. «Ты што замоўк, Генрых?» — спытаўся Алібранд. «У доўгай дарозе трэба часцей гаварыць між сабой, бо можна звар'яцець ад маўчання».
Я паездзіў на сваім веку. Ён шырока пазяхнуў і адразу ж перахрысціўся, каб не ўляцела ў рот д'ябальская сіла. Першы раз, помню, паехаў да эстаў у іхнюю зямлю Унгаўнію, каб узяць назад дабро, якое мы захапілі ў нашых купцоў. Ішлі купцы санным абозам з Рыгі да Пскова, а эсты разам з лівамі напалі на іх, узялі тавараў аж на 900 марак. Не аддалі язычнікі дабро, ледзь мяне самога не забілі. Дзікуны, што эсты, што лэты, ён злосна плюнуў у агонь. Я нарадзіўся ад дзікуноў, думаў Генрых, на зямлі, якая забыта Богам, якая спіць мёртвым сном, не чуючы святых псалмов, не ведаючы усімагутнай чароўнай латыні. Няўжо я мог не ведаць латынь, гэту мову багоў, музыку нябёсаў? Яна сама гармонія, сама дасканаласць. Няўжо я мог размаўляць на нейкай іншай мове, і ў мяне не прысох да гартані язык. Як ёсць адно сонца ў небе, так павінна быць адна мова, адна святая латынь. Усе іншыя мовы, смецце, пыл пад нагамі. Хіба гэтай мовы? Ён узняўся на ногі, стаяў ля вогнішча, захутаўшыся ў сутану, якая зрабілася гарачай. Але ён не адчуваў гарачыні скураю, целам, бо пякуча гарэла душа. А назад ад эстаў вяртаўся, працягваў між тым свае бясконцу ўспаміны Алібранд, і патрапіў на раку і меру да лэтаў. Слова Божае яны сустрэлі з радасцю, але кінулі жарабя прыняць хрышчэнне ад Пскова, ад рускай царквы, як зрабілі гэта талаўскія лэты, або хрысціцца ад лацінян. Пашанцавала нам, лацінянам. Мае бацькі, мае родзічы па жарабю выбіралі сабе веру. Ледзь не плачучы ад крыўды і злосці, думаў Генрых. Быццам вера новая кашуля або новая карова. Быццам ёсць на свеце што-небудзь мудрэйшае і святлейшае, чым рымская вера. І я нарадзіўся ад такіх людзей. Ды сядай ты, Генрых, лагодна прапанаваў стары Алібранд. Сядай вось сюды, каля мяне. Дарога яшчэ доўгая, трэба берагчы ногі. Давай налью табе віна. Я віно заўсёды ў дарогу бяру. Не п'еш? Зусім не п'еш? Святы. Я без віна не магу. Алібранд, задраўшы бела-жоўтую пярэстую бараду, піў віно з меднага кубка. Піў доўга, са смакам, потым выцер кулаком губы, сказаў: «Ты на мяне, старога, не зважай. Я сваё ад'ездзіў і адслужыў. Чалавек я бяскрыўдны, шукаю дзе цёпла, сытна, і кацёл не пусты. Вось завезу цябе на імеру, дапамагу царкву абжыць і вярнуся ў Рыгу. Там і паміраць буду». Без Алібранда мне будзе цяжка, седзячы каля вогнішча, думаў Генрых. Але са мною Бог і святая Дзева Марыя. Яны мне дапамогуць, умацуюць душу. Я так хацеў стаць пастарам. Яму ўспаміналіся доўгія гады навучання ў Брэмене, у Рыме, а потым і ў Рызе. Ён заўсёды быў адным з лепшых студыёзусаў. Студыёзус — студэнт-семінарыст. Ягоныя сябры па багаслоўскай семінары тайна заляцаліся да дзяўчат, пілі віно і піва, лайдачылі і апраўдвалі ўсё гэта тым, што сам Хрыстос, калі быў малы і вучыўся ў школе, у час урокаў ляпіў з мокрай зямлі птушак, ажыўляў іх, і тыя птушкі лёталі па класе. Ён заўсёды лічыў сябе тэўтонам, сынам таго магутнага народа, які некалі скрышыў, паставіў на калені рымскую імперыю, які на баявых замыленых конях уварваўся у мармуровыя палацы, у велізарнай шыкоўнай лазні, дзе ў дзікіх фантастычных оргіях, у непасільных для слабай чалавечай душы мроях дажывала апошнія дні змарнелае худасочнае племя пігмеяў, якія калісьці былі гігантамі. Але яго бацькі былі лэтамі, значыць, і ён быў лэт. Аднойчы семінарыст, які спаў з ім побач, здзіўлена сказаў раніцой: «Генрых, я не ведаў, што ты такі цыцэрон. Размаўляеш нават ува сне?» «Я размаўляю ўва сне?» — здзівіўся Генрых. «Так, але гэта яшчэ не ўсё. Ты размаўляеш не на латыні, не па-тэўтонску і не па-свейску, а на нейкай дзіўнай, незразумелай мове».
Кроў ударыла ў скроні. Генрых пачырванеў, як вараны рак, з якімі студыёзусы любілі піць піва. Аказваецца, ува сне ён размаляе па-лэцку. Не высакародныя ружы святой латыні расцвітаюць у ягонай душы, а востра колецца балотная асака мовы, якую ніхто ніколі не чуў і, пэўна ж, не пачуе на берагах Рэйна. Ён вырываў, карчаваў яе з сябе, але карэньчыкі, аказваецца, засталіся. У наступны вечар перад сном ён доўга і шчыра маліўся, прасіў: «Божа, зрабі, каб ніколі болей не вярталіся да мяне гэтыя непатрэбныя, гэтыя мёртвыя словы. Я сын тваёй латыні. Божа, я верны раб тваёй святой латыні». А каб быць абсалютна упэўненым у тым, што лэцкая мова не вернецца да яго ўначы, завязаў сабе рот шаўковай хусцінкай і так заснуў. Дыхаць дыхалася, але замест слоў з грудзей вырывалася нейкае мармытанне. Ён выганяў сябе мову продкаў, як са святова убранага золатам храма выганяюць шумлівых, вечна галодных вераб'ёў. Мова памірала, яна болей не вярталася ў сны. Ува сне ён гаварыў зараз на латыні. Яна б зусім памерла, але ў рызе на споведзі Генрых расказаў епіскапу Альберту, свайму любімому настаўніку, аб усім, што трывожыла яго. «Што ты робіш, сын мой?» — усклікнуў Альберт. «Латынь — Божая мова, мова моў, але пакуль што яна не можа быць адзіным ключом, які адмыкае ўсе сэрцы. Нам, рыжскай царкве, патрэбны людзі, якія ведалі мову ліваў і эстаў, палачан і лэтаў». Так зноў ажыла ў душу Генрыха мова продкаў. Абсушыліся, адпачылі, і невялічкі абоз рушыў далей. Пасля вымушанага купання ў халоднай вадзе настрой у Генрыха ўзняўся, не так змрочна глядзеў ён зараз на ўсё, што адбывалася вакол. Лівы і лэты цэлымі сем'і уцякаюць з хат, зашываюцца ў лясы пры іхнім з'яўленні, бо неразумныя язычнікі, не азарыла іх яшчэ святло гасподняе. У іх дужа бедныя хаты, сядзібы, бо лянуюцца працаваць. Шмат рэчак і рэчачак цякло па гэтай зямлі, і ўсе цяклі з усходу на захад сонца. Мора іх вабіла, прыцягвала да сябе. Пры пераправе праз адну з такіх рэчачак з лесу, што рос на самым беразе, выскачыла каля 30 коннікаў у белых доўгіх плашчах з нашытымі на іх чырвонымі крыжамі і мячамі, у гаршкападобных шлемах. Наставіўшы копі, яны рынуліся на бос. «Вендэнскія рыцары», — сказаў стары Алібрант, мечаносцы, і закрычаў коннікам, што гатовы былі змяць, растаптаць іх абоз. «Імем Хрыста спыніцеся, мы з Рыгі, людзі епіскапа Альберта». Але стальная конная лава неслася, не зважаючы на адчайны крык старога клірыка. І тады Генрых схапіў святое распяцце, высока ўзняў над галавой, на ўсю моц сваіх грудзей сказаў: «Спыніцеся вы, што пахавалі твары за жалеза». Рыцары узвілі на дыбкі коней каля самай павозкі, у якой седзелі Генрых і Алібрант. На конях былі металічныя папонныя нагруднікі, галовы пакрывала кальчужная сетка. Генрых убачыў проста перад сабой бліскучыя ад вады цяжкія конскія капыты. «Стой!» — шырока махнуў рукой у металічнай пальчатцы комтур, у якога на доўгім кап'і трапятаўся белы сцяжок з чырвоным крыжам. Комтур — выбраная пасада ў рыцарскім ордэне. Каманду гэту ён аддаў і сваім разгарачаным рыцарам і спалоханаму царкоўнаму абозу. Комтур, шыракаплечы, смуглатвары, пад'ехаў да Генрыха і Алібранда. На комтуру былі перавязь, рыцарскі пояс, залатыя шпоры, усё, што належыць мець высакароднаму адважнаму воіну. «Мы думалі, што вы эсты», — сказаў комтур, глянуўшы на Генрыха суровымі вачамі. «А калі б мы аказаліся лэтамі?» — запытаўся Генрых, у якого ўсё яшчэ бухала ў грудзях сэрца. «Лэты падданыя нашага ордэна», — скупа усміхнуўся закаваны ў жалеза комтур. «Які сэнс забіваць рабоў, што поюць і кормяць нас? Праўда, здараецца, што мы сячом, топчам коньмі і лэтаў, палічыўшы іх за эстаў. Гэтыя тубыльцы усе на адзін твар».
Я со сваімі людзьмі еду на раку і меру, каб збудаваць там царкву і пачаць справу святога хрышчэння, сказаў контуру Генрых. Ягоны бос усё яшчэ стаяў у рацэ, там, дзе напалі на яго мечаносцы. Коні, пакуль ішла гаворка, пілі рачную ваду. Авадні адразу ж абляпілі потныя конскія спіны. Генрых убачыў гэтых крылатых шэрых крывасмокаў, і злосць успыхнула ў душы. Ён гневна загадаў вознічаму: «Паганяй, пакуль мы стаім, авадні вып'юць з нашых коней усю кроў». «Вы поедете ў замак Венден да браціў рыцараў і магістра Венна», спакойна, нібы гэта само сабой разумелася, сказаў контур. «Я спяшаюся на імеру», запярэчыў Генрых. «Язычнікі пачакаюць, а вы поедете ў Венден», ужо рашуча паварочваў свайго цяжкага коня контур. «Поедем, Генрых, да рыцараў», адразу згадзіўся стары Алібранд. «Чуў я, што ў іхніх падвалах ёсць цудоўнае віно». Замак мечаносцаў стаяў на абрывістым беразе ракі Гаўі. Камень, з якога зусім нядаўна узвялі сцены і вежы, яшчэ не пацемнеў ад дажджу і дыму. Пад'ехалі да запоўненага бруднай вадой рова. Контур патрубіў некалькі разоў у баявы рог, падаў тым, што сядзелі ў замку, умоўны сігнал, і праз шырокі роў лёг з цяжкім грукатам пад'ёмны мост. Замак быў цесна забудаваны, з вельмі вузкімі вулкамі, з невялікім, прыплясканым конскімі капытамі ўнутраным дваром, дзе мясцілася казарма браціў рыцараў і стаяла ордэнская капэла. Капэла малітоўня невялікіх памераў. Юнак збраяносец прытрымаў стрэмя, калі контур саскочыў з каня, узяў у яго кап'ё і шчыт. Генрых і Алібранд, пакінуўшы абоз і всю сваю ахову, пайшлі следам за контурам. «Цесна жывуць рыцары», — думаў па дарозе Генрых, — «не замак, а сакаліны ці каршуновае гняздо». Яны бачылі, як вучацца мечаносцы рукапашнаму бою. Падзяліўшыся на дзесяткі, рыцары, узброеныя мячамі і коп'ямі, атакавалі адзін аднаго. Стук мячоў, крыкі зліваліся з іржаннем коней і адрывістымі загадамі сівога рыцара ў чорным плашчы, які стаяў на спецыяльна збудаваным памосце і уважліва сачыў за дзеяннямі сваіх падначаленых. Праўда, на наканечнікі коп'яў, як заўважыў Генрых, былі надзеты невялікія драўляныя шары. Па лабірынце вулачак, а потым па звілістым зацемненым калідоры галоўнай цытадэлі замка, контур прывёў іх нарэшце ў вялікі з высокай столлю пакой, дзе ярка гарэла мноства свечак. На сцяне насупраць уваходу віселі вялікі меч і вялікі крыж, сімвалы вярхоўнай улады вялікага магістра, ці, як яго называлі, гросмайстра ордэна мечаносцаў. Высокі белатвары мужчына з разадранай кап'ём шчакой маленькімі шчыпцамі асцярожна сашчыкваў нагар з кнота свечкі. Здавалася, ён хоча сарваць чырвоную трапяткую кветку. Пачуўшы крокі за сваёй спінай, ён рэзка азірнуўся, моцна сціснуў шчыпцы, аж костачкі пальцаў пабелелі. Гэта быў гросмайстар Венна, якога на гэту пасаду пажыццёва абралі рыцары ордэна, а папа Інакенцій III зацвердзіў іхні выбар. «Людзі епіскапа Альберта», — сказаў гросмайстру, глянуўшы на Генрыха і Алібранда, контур. Паміж сабой мечаносцы прывыклі размаўляць лаканічна. «Ваш епіскап дурны тлусты каплун, сабака», — адразу ж закрычаў гросмайстар Венна. Ён шпурнуў шчыпцы, яны, ударыўшыся аб сцяну, зазвінелі. Контур нагнуўся, падняў шчыпцы, дзьмуў з іх сажу. «Ён завёў гандаль ордэнам за трэці Лівоні», — крычаў Венна. «З нашай крыві ён хоча пячы пірагі. Рыцарская кроў не вада, не вада. Я заключу саюз з дацкім каралём Вальдэмарам і вазьму ўсё, што заваюе мой меч». Гросмайстар у адзін скок апынуўся ля сцяны, сарваў з яе меч. Вочы яго блішчалі, і Генрыху на імгненне здалося, што наступіў канец, што зараз Венна пасячэ яго і Алібранда на шматкі, як капусту. Але прыступ гневу вельмі хутка прайшоў. Гросмайстар акуратна павесіў меч на сцяну,
Лагодна глянуў на гасцей, сказаў: «Мы карані аднаго дрэва. Запрашаю гасцей павячэраць з браццямі-рыцарамі». Трапезная мечаносцаў размяшчалася якраз пад пакоем, у якім жыў гросмайстар Венна з комтурам. Генрых і Алібранд спусціліся па вінтавой лесвіцы ў паўзмрок трапезнай. Як вогненная пашча дракона чырванеўся, трашчаў у куце трапезнай камін, у якім згаралі вялізныя смалістыя бярвенні. Часам адтуль выскоквалі яркія вугольчыкі, спіскам круціліся па каменнай падлозе. Мечаносцу было чалавек 50. Капелан прачытаў малітву, усе стоячы выслухалі яе, потым селі кожны на сваё навечна замацаванае за ім месца. Па правую руку ад гросмайстра сеў рыцар, які асабліва адважна біўся ў самым апошнім баі. Кожны мечаносец узяў свой залачоны кубак, на якім было напісана: «Уславім Бога». Паш віначэрпі срэбным апалоннікам наліў усім з дубовай бочачкі віна. Толькі адзін чалавек у трапезнай не піў, не меў сёння права піць. У чорным плашчы, усе мечаносцы былі ў белых плашчах, ён сядзеў на хапку саломы на падлозе і з драўлянай міскі драўлянай лыжкай чэрпаў гарохавую кашу. Ды гарох было бачна, не лез яму ў горла, і ён сядзеў сумны, растаптаны ўсеагульнай знявагай, з набітым ежай ротам. «Хто гэта?» – ціха спытаўся ў комтара Генрых. «Рыцар Вігберт. У час бою з эстамі ён спалохаўся, пакінуў баявы строй», – растлумачыў комтур. «Вельмі строга караецца ў нашым ордэне палахлівасць. Той, хто ў час бою адчуваў сябе зайцам, павінен пасля бою ў трапезнай адчуць сябе чарвяком». Генрых уважліва паглядзеў на Вігберта. Ні за што ў жыцці не хацеў бы ён быць на ягоным месцы, бо сорам, які спальвае душу, асабліва страшны, проста невыносны, калі ты пакутуеш ад яго на вачах у сваіх сяброў. Плечы ў Вігберта былі апушчаны, рукі, у якіх ён трымаў лыжку і міску, дрыжалі. Ды не толькі пакору лёсу убачыў у позірку і паставе зняважанага рыцара Генрых. У нейкі момант Вігберт узняў галаву і вачамі поўнымі нянавісці, здаецца, прасвідраваў наскрозь гросмайстра Венна. Такі пагляд можа раскрышыць крапасную сцяну. Але Венна, ап'янела ад віна і гарачага мяса, узняўся з кубкам над рыцарскім сталом, сказаў зычным голасам: «Спрадвеку павялося ў нас лацінян. Народ павінен працаваць, рыцары ваяваць, а духавенства маліцца. Вып'ем, братцы-рыцары, за нашых гасцей, божых служак Генрыха і Алібранда. Мы сваім мячом сцякаем, карчуем дзікі лес язычніцтва, паганства, а яны ідуць за намі і са святой малітвай на вуснах засяваюць адваяваныя ў цемры абшары хрыстовым зернем». Рыцары як адзін выпілі, толькі Вігберт, седзячы на падлозе, ля ног сваіх таварышаў яшчэ глыбей увабраў галаву ў плечы. Пасля вячэры комтур вырашыў паказаць гасцям цытадэль. Стары Алібранд, да адвалу набіўшы жывот смажаным мясам, адмовіўся і неўзабаве заснуў у рыцарскай казарме. Пайшоў адзін Генрых. Цытадэль, нібы каменны меч, урэзвалася ў вечаровы блакіт. Усярэдзіне яе адно над адным былі размешчаны, як пчаліныя соты, невялікія памяшканні, у якіх рыцары могуць вытрымаць доўгую шматмесячную асаду. У падвале быў выкапаны калодзеж і захоўваліся запасы ежы. Вінтавая лесвіца была хітра схавана ў сцяне. Па гэтай лесвіцы можна хуценька прайсці ў падземны ход, які вядзе на бераг ракі Гаўі. Потым спусціліся на самае дно цытадэлі ў вечны змрок і холад. Кроплі вады з ціхім шалясценнем падалі за спінай у Генрыха. Гэта былі апошнія гукі белага свету, жыцця, бо тое, што ён убачыў, было пеклам. Комтур запаліў паходню, і на Генрыха, вырваныя з цемры, глянулі жоўтыя чалавечыя чарапы, шкілеты. Даўно сканалі ў страшных пакутах людзі, што навекі былі замураваны ў гэтай магільнай імгле. Даўно разбурылася, знікла іхняя плоць, а касцякі і зараз былі прыкаваны да каменнай сцяны
ланцугамі. Адзін шкілет быў прыкаваны за нагу, другі за шыю. Ды, аказваецца, у гэтым жахлівым пекле яшчэ тлела жыццё. У цёмным куце падземнай каморы нешта дыхала, слаба варушылася. Комтур зрабіў крок туды, высока ўзняў паходню, і Генрых убачыў двух мужчын, дакладней дзядоў, бо доўгія сівыя бароды выраслі ў іх ледзь не па пояс. Кароткімі ланцугамі яны за шыі былі прыкаваны да цёмнай ад падземнай вільгаці сцяны. Комтур зняў з крука ўбітага ў сцяну бізун, які, пэўна, заўсёды вісеў тут, пагрозліва махнуў ім, запытаўся ў аднаго з нявольнікаў. «Як твоё імя, пёс?» «У мяне няма імя, я раб ордэна», — закалаціўшыся ўсім целам, адказаў нявольнік. «Паразумнеў», — засмяяўся Комтур. «Цалуй біч». Нявольнік, зазвенеўшы ланцугом, хуценька пацалаваў бізун, чырвоны ад ягонай крыві і крыві суседа па няшчасцю. «Глядзі ў мяне», — пагразіў Комтур, — «ледь што ты сам сябе скуру сваю здымеш і вось на гэты круг павесіш. А як твоё імя?» — падступіўся ён з бізуном да другой сваёй ахвяры. «Я Варыдот, старэйшына імерскіх летаў», — слабым голасам адказаў знясілены нявольнік. «Ты раб ордэна, ты раб ордэна!» — раз'юшана закрычаў Комтур і пачаў з усяго пляча бізуном хвастаць лэцкага старэйшыну. «Я Варыдот», — прашаптаў нявольнік і страціў прытомнасць. У Генрыха падкошваліся ногі, млявасць падкочвалася пад грудзі. Ён не вытрымаў і стралой вылецеў з каморы ў цемру, толькі б далей быць ад стогнаў і крыві. «Шкадуеш язычнікаў?» — здзівіўся Комтур, калі яны ўжо ішлі з-пад зямлі на паверхню. «Іх шмат, а Бог адзін. Запомні, наносячы раны язычнікам, мы ахоўваем святыя Божыя раны». Пабыўшы ў Вёндэне яшчэ дзень, Генрых і Альбранд з абозам рушылі далей на раку Імеру. Генрыху ўсё ўспамінаўся нязломны лэцкі старэйчына, які, як сабака, сядзіць на ланцугу, але не забывае сваё чалавечае імя. Разам з гордым лэтам успамінаўся яму кукіноскі князь Вячка, няўступчывы, жалезнай душой, якая, можа, і дае трэшчыны, але якую нельга зламаць. «Адналюбы», — думаў пра лэта і пра Вячку Генрых. «Свой род не забываюць, свой корань. У таго ж Вячкі ўкралі дачку, ён з мальбой на вуснах прыбег у Рыгу, ён паабяцаў аддаць епіскапу палову свайго горада. Ён не пашкадуе яе, гэтую палову, і ўсё роўна мы не перамаглі яго. Ён наш вечны вораг да апошняга свайго дыхання. У чым сіла такіх людзей? Няўжо ў сляпой вернасці маленькаму кавалачку зямлі, на якім яны нарадзіліся? Дык у гэтым яны падобны на кратоў, што ўсё сваё жыццё капаюцца, калупаюцца на лясной паляне, дзе пусцілі іх у свет Божы, і нічога не вабіць іх, нічога ім не трэба, абы была свая паляна. А я чайкай хачу быць. Сёння тут, заўтра пералецеў мора, і зусім іншы вецер гладзіць пёры, зусім іншае сонца грэе, і над усім гэтым вялізным розным светам адзіны Бог, адзіны, не лэцкі, не полацкі, а рымскі. У тую ж ноч пад шум ветру, пад аднастайнае рыпенне колу прысніўся Генрыху сон. Убачыў ён нетленны Божы прастол у яркіх святочных васільковых нябёсах. Мяккае залатое святло, на якое б глядзеў вечна, струменілася ад прастола. Музыкай звенела бязмежная прастора, запоўненая льняна-валосымі анёламі, якія сядзелі на маленькіх іскрыста-брыльянтавых зорачках, па анёлу на зорачку, і калыхаліся, лёталі туды-сюды, быццам на арэлях. Бог убачыў Генрых і пакорліва апусціў ашчасліўлены позірк. І пачуў ён, як сустрэліся, сутыкнуліся ля Божага прастола дзве малітвы. Адна прилетела з Рыгі, другая з Полацка. «Божа!» — слёзна попрасила рыжская молитва. «Умацуй, навучи, дай перамогу над язычниками». «Божа!» — загласила молитва Полацкая. «Ты наш бацька, злітуйся, дапамажы, дай нам перамогу над таўтонамі». Молитвы
былі дзве, а Бог быў адзін, і Бог пакутліва задумаўся. Зоркі патухлі ў цёмных нябёсах, анёлы заплакалі і ляглі спаць, накрыўшыся халоднымі воблакамі. Гром хацеў загрымець, але сарваў голас, захрыпеў, закашляў, а Бог усё думаў. І тады, не вытрымаў, закрычаў Генрых: «Што ж ты думаеш, Господі? Адны мы дзеці твае, пілігрымы з Рыгі, гані прэч іншых». Але журботным позіркам глянуў Бог на Генрыха, ціха сказаў: «Я чуў дзве малітвы, дзве, я не ведаю, што мне рабіць». І заткнуў пальцамі вушы, каб не чуць болей нікога. У вялікай трывозе і ў смутку прачнуўся Генрых і адразу ж пачаў маліцца. Яшчэ сонца не ўзыходзіла, яшчэ там, дзе яно павінна было ўзысці, ледзь-ледзь крывавіўся краёчак неба. Начны сонны ветер пах мокрай травой і здавалася ладанам. Алібрант, сыта адваліўшы ніжнюю губу, спаў, свістаў носам побач. Нарэшце дабраліся да прызначанага месца, і там, дзе рака і мера уліваецца ў возера Асцігербе, пачалі будаваць Божы храм. Працавалі ўсе, у тым ліку Генрых і Алібрант. Царкву рабілі драўляную, каб потым, як пусціць у гэтым краі моцнай карэнні лацінская царква, замяніць яе каменнай. Генрых натхнёна грукаў сякерай і з нецярпеннем чакаў, калі падыдуць да рыжскіх пілігрымаў мясцовыя жыхары. Але яны пакуль што не падыходзілі, пэўна, хаваліся ў лясах. Нарэшце з'явіўся аднекуль сівагаловы сінявокі дзядок, сеў на бервяне, перакінуўшы нагу цераз нагу. «Мір табе, Божы чалавек», — сказаў Генрых дзеду на лэцкай мове. Дзядок устаў з бервяна, падышоў да Генрыха, пазіраючы на царкву, дзе завіхаўся з пілігрымамі Алібрант, параіў: «Забі чырвонага пеўня і змаж сцены і дзверы свежай пеўневай крывёй». «Навошта?» — пачціва усміхнуўся першаму са сваіх будучых парафіян Генрых. «Полымя не возьме базніцу». Старога лэта звалі Вардеке. На нагах у яго былі белыя анучы, абвітыя крыж-накрыж скуранымі раменьчыкамі. На сухой шыі матляўся клятчасты шалік. Ён спытаўся ў Генрыха: «Адкуль нашу мову ведаеш, лацінянін?» «Я з лэтаў, я нарадзіўся тут», — адказаў Генрых. Вардеке ледзь з бервяна не кульнуўся. Ускочыў, схапіў Генрыха за руку, узбуджана загаварыў: «А я, дурань, гляджу на цябе і думаю: да я ж ведаю цябе, ты пайкі». «Я Генрых», — з годнасцю адказаў малады пастар. Тэўтонская кроў захвалявалася ў ім. «Можа, для каго ты і Генрых, але ты пайкі, наш пайкі», — радасна казаў Вардеке, і нават слёзы блішчалі на вачах. Так Генрых зрабіўся прыходскім пастарам, вёў службы, прымаў споведзі, хрысціў і пакрысе пісаў сваю хроніку. Жыў ён у невялікім пакойчыку побач з царкоўнай рызніцай. Жыў вельмі сціпла, як і належыць таму, хто ўручыў сваю душу Хрысту. Хлеб, малако, рыба — вось і ўся ягоная ежа, якую на чоўне прывозіў яму стары Вардеке. «Хроніка Лівоніі — адзінае дзіця ўсяго майго жыцця», — натхнёна думаў Генрых, доўгімі начамі карпеючы над пергаменам. «Я стрымаю слова, якое даў епіскапу Альберту. Пакаленні людзей, што прыйдуць на зямлю пасля нас, прачытаюць пра несмяротныя подзвігі рыжскіх пілігрымаў». Налетаў на возера начны вецер, сцяной уздымаў свінцовыя хвалі, задрывістым сухім трэскам бег па чаратах, вялізнымі жменямі сыпаў пясок у акенца пакойчыка, дзе працаваў Генрых. Шкло было мутнае ад пылу. «Як мне назваць сябе?» — разважаў малады храніст. «Генрыхам імерскім ці Генрыхам з Лэці?» «Ды гэта, бадай, не самае галоўнае. Галоўнае, што я праслаўлю абраных Богам тэўтонаў, якія запалілі на гэтай зямлі святло ісціннай веры. Жорсткую вайну вядуць яны з язычнікамі, і я буду пісаць пра вайну, пра бясконцую вайну». Ён добра ведаў стыль вайны тэўтону, бо і сам неаднойчы ўдзельнічаў у паходах. Усё пачыналася звычайна так. Успомніўшы пра крыўды,
што прычыніла ці думала прычыніць рыжскай царкве якое-небудзь мясцовае племя, епіскап Альберт або хто-небудзь з ягоных людзей збіраў напярэдадні каляду, калі снег пакрые зямлю, а лёд скуе раку, моцнае войска. Ядром войска былі тэўтоны, але ішоў таксама Каўпа са сваімі лівамі, ішлі некаторыя лэцкія старэйшыны. Рухаліся вельмі хутка, без прывалу, без адпачынку, бо толькі раптоўнасць нападу магла прынесці поспех. Перад зямлёю племені, якое трэба было пакараць, разбіваліся на больш дробныя атрады і пачынаў спяваць сваю грозную песню «Тэўтонскі меч». Мужчын забівалі, жанчын, дзяцей і жывёлу гналі за сабою, хаты і вёскі спальвалі датла. Потым у загадзя умоўленым месцы зноў збіраліся ў адно войска, змывалі кроў і бруд з рук, шчыра маліліся Хрысту, што паслаў перамогу над язычнікамі, дзялілі здабычу. Пасля аднаго-двух такіх набегаў непакорнае племя пасылала сваіх старэйшын у Рыгу прасіць міру і, зразумеўшы Богову моц і веліч, згаджалася хрысціцца. Усё гэта не адзін раз на свае вочы бачыў Генрых, пра гэта пісаў у хроніцы. Цвёрда клаліся літары на пергамент, цвёрдая была рука ў храніста і цвёрдае сэрца. Час не дае дарогі назад, сонца не мяняе свой вечны шлях у небе, думаў Генрых. Так і наша царква не можа пакінуць гэтыя плямёны ў цемры язычніцтва. Нас, тэўтонаў, абраў Бог, каб збудаваць сваё тысячагадовае царства. Так думаў, так пісаў ён, а зусім побач з царквою на высокім пясчаным узгорку продкаў, у свяшчэнным бярозавым гаі, абгароджаным дубовым парканам, былі магілы ягонага бацькі і маці, Лета і Леткі. Бацька і маці жылі і памерлі язычнікамі, а сын, хрысціянін, нават не ведаў, дзе іхняя магіла. Так думаў, так пісаў ён, а за дзесяткі попрышчаў ад ракі і меры ў начным Кукейносе Клемята Аднарук пісаў летапіс полацкай зямлі. Цьмяна гарэла свечка, цені продкаў стаялі за спінай у Клемяты. Аднойчы замест вардэкі прывезла ў царкву свежае малако і рыбу прыгожая светлавалосая дзяўчына. Яна, спрытна падграбаючы шырокім кляновым вяслом, прыгнала човен да берага, смела скокнула ў ваду, прывязала човен вяроўкаю да каранёў старога ясеня, лэты называлі гэты стары ясень святым дрэвам, і, асцярожна ступаючы маленькімі босымі нагамі па калючым прыбярэжным пяску, падышла да Генрыха. Малады свяшчэннік якраз выбіваў пыл са сваёй цёмна-сіняй сутаны, павесіўшы святое адзенне на ніжні сук ясеня. Прыгожая Летка пакланілася Генрыху, паставіла каля ягоных ног сплецены з прухкіх сасновых карэньчыкаў кораб, у якім былі малако і рыба, сказала: «Стары вардэкі прыслаў, сам ён захварэў і не мог прыплыць». На галаве ў яе быў скураны вышыты бліскучымі меднымі пацеркамі вяночак, белую льняную сукенку прыгожа аздабляла вялікая срэбная брошка сакта. Дзяўчына, стаміўшыся ад цяжкага вясла, глыбока часта дыхала, і сакта на яе грудях уздымалася ў такт няроўнаму дыханню. «Як цябе завуць, дачка моя?» – спытаўся Генрых. Юная Летка весела засмяялася. «Хіба ты можаш быць мне бацькам? Ты ж зусім маладзенькі». Генрых разгубіўся ад такой прастадушнасці, даўно ўжо не бачанай ім наіўнасці. «Я твой духоўны бацька», – пачаў тлумачыць ён. «Усе людзі вашай акругі, якія ходзяць маліцца ў гэты святы храм», ён паказаў на царкву, «мае духоўныя дзеці, нават стары Вардэкі, мой сын. Так вызначыў Хрыстос». Ён з вялікім хваляваннем і вялікай шчырасцю перахрысціўся. «Стары Вардэкі мой дзед, мяне завуць Убеле. Я жыву за возерам», – сказала прыгожая Летка і адразу ж запыталася. «Гэта праўда, што тэўтонскія свяшчэннікі не могуць жаніцца?» Блакітныя вочы, як дзве вясновыя зорачкі, глядзелі на Генрыха. Тут ужо малады свяшчэннік разгубіўся ўшчэнт. «Так мы не можам узяць шлюб», – ціхім голасам адказаў ён нарэшце. «Мы даём зарок і ўсё сваё жыццё служым Хрысту, аднаму яму прыносім сваю любоў».
Убеля уважліва паглядзела на Генрыха. Непрыхаваную цікавасць убачыў ён у вялікіх чыстых вачах язычніцы і яшчэ нешта незразумелае, пакуль што недаступнае яму. Яна язычніца, я ні разу не сустракаў яе ў святым храме. З ціхай скрухаю падумаў Генрых. «Шкада мне тэўтонскіх свяшчэннікаў», — сказала між тым Убеля, прыгожай босай нагой падкінуўшы з зямлі пясок. Паварушыла загарэлымі маленькімі пальцамі нагі, прапускаючы між пальцаў цёплы пясок, дадала. «У тэўтонскіх свяшчэннікаў ніколі не будзе дзяцей. Будуць духоўныя, старыя, лысыя, маршчыністыя, а сваіх кроўных маленькіх не будзе. Хіба гэта добра? Хіба гэта правільна? А што, каб усе людзі былі вашымі свяшчэннікамі? Чалавечы род перавёўся б на зямлі». Ніколі яшчэ Генрых не чуў такіх слоў. Ён прывык, што яго і ягоны духоўны сан глыбока паважаюць, шануюць. Ён прывык, што яму зайздросцяць, а тут... «Тваімі вуснамі, дачка моя, гаворыць д'ябал», — суха і строга сказаў Генрых. «І гэта ўсё ад таго, што ты не ходзіш у святы храм, што ты язычніца. Не пра гарахоўную плоть думай, а пра бессмяротны дух, пра выратаванне сваёй душы, і тады міласэрны Бог направіць цябе на ісціны шлях, шлях святой веры». Убеля паплыла на чаўне, і віночак зігцеў на сонцы. А Генрых усё стаяў пад старым ясенем і, слухаючы лёгкі шум дрэва, са здзіўленнем і трывогай адчуваў, як нейкі сум агортвае сэрца, нейкі холад, быццам у летнюю спёку пакрывалася сэрца белым сцюдзёным інеем. Усю ноч ён маліўся, а перад самай раніцай, калі бледна-ружовы неабдымны туман лёг над возерам, стаў пісаць сваю хроніку. У навакольных лясах прачыналіся птушкі, дзятлы нястомна грукалі дзюбамі, выбівалі на дрэвах знак святога крыжа. А Генрых працаваў натхнёна і нястомна, пісаў і пісаў, помнячы ні на імгненне, не забываючы, што спачатку было слова, і слова было Бог. На стале перад ім былі акуратна раскладзены стосы свежага пергамену, стаялі гаршчочкі з фарбай, ляжалі вострыя металічныя пісалы, пэндзлі з конскага воласу, шчыпцы, каб сашчыкваць нагар са свечак. Усё было звычнае, добрае, нязменнае, вечнае, як святая рымская царква. Ён стаміўся, заснуў, седзячы за сталом, калі ўжо сонца, як залаты карабель, выплыла з халоднага блакіту возера. Светлыя промні упалі на пергамен. Згарэла ўшчэнт, патухла свечка. Ад яе застаўся толькі маленькі цёплы камячок жоўтага воску і нітачка сіняга дыму. Ён спаў, і яму снілася Убеля, якая плыла ў чоўне, смяялася і зазыўна махала рукой. «Божа, чаму мне сніцца Убеля?» — жаліўся ён ува сне Хрысту, але маўчалі нябёсы. Не было ніякага почуту, голасу, і зноў плыў прасмолены човен па бурым шэра-зялёным, а потым праз нейкі міг блакітным возеры, і усміхалася, клікала да сябе Генрыха маладая, загарэлая язычніца. Ён прачнуўся ў няяснай трывозе, як ад штуршка. Смяшлівы твар Убеля свяціўся ўваччу. Ён працёр далонямі вочы, як бы сцёр з вачэй гэты твар. Ды яна, Убеля, жарынкай прапякла душу, уладарнічала ў самай глыбіні сэрца. І з вялікім жахам, з лёгкасцю ў кожнай жылцы Генрых раптам зразумеў, што гэта памяць летаў кліча яго да сябе. Ён думаў, што яна пакінула яго навекі, згарэла да апошняга калева ў ім, як згарае ў тоўшчы балот сухі, прапечаны сонцам торф. Генрых рыўком расчыніў дзверы малітоўні, выскачыў пад сіняе неба, пад шум старога ясеня. «Ветер, возьми у холодные далони мой твар, астудзі мой мозг», — страстна маліў, прасіў ён, не вымаўляючы ніводнага слова. «Я хачу быць, хачу застацца хрысціянінам, тэўтонам, я не хачу звар'яцець». Кветкамі былі засыпаны азёрныя берагі, сінімі, зялёнымі, шэра-жоўтымі, як мёд. «Вочы летаў», — быццам шапнуў яму нехта.
Пчала, нагружаная салодкім цягучым нектарам, перапэцканая мяккім аранжавым пылком, варушылася, поўзала, жыла ў самай зрэнцы кветкі. Пчала памяці, зашалісцеў над самым вухам стары цемнакожы ясень, які лэта называлі святым дрэвам. Генрых у нейкай гарачцы, у кіпучым шаленстве хацеў наступіць на пчалу нагою, расплюшчыць яе, але паслізнуўся на мокрых ад ранішняга туману кветках, упаў і страціў прытомнасць. «Ну і напалохаў ты мяне, Генрых», — пачуўся дужа знаёмы, цёплы, усхваляваны голас. Да гэтага голасу, да гэтых слоў праплыла над зямлёй, як здавалася Генрыху, цэлая вечнасць маўчання. Ён асцярожна расплюшчыў вочы і з найвялікшай радасцю ўбачыў старога Алебранда, які нізка нахіліўся над ім. «Алебранд!» — ускочыў на ногі, моцна сціснуў старому клерыку плечы Генрых. «Цябе сам Бог паслаў». «Мяне паслаў епіскап Альберт», — задаволена, як заўсёды лагодна адказаў Алебранд. «Паглядзі, Генрых, каго я прывёз». З павозкі, той самай павозкі, у якой яны з Генрыхам калісьці прыехалі сюды, Алебранд вывеў за руку прыгожую сумную дзяўчынку, спытаўся: «Угадаеш, хто гэта?» Дзяўчынка шырокімі сінімі вачамі пазірала на Генрыха, на царкву, на возера. «Калі не памыляюся, гэта дачка кукейноскага князя Вячкі», пасля некаторага маўчання няўпэўнена сказаў Генрых. «Правільна», — засмяяўся Алебранд, і тоўсты ягоны жывот закалыхаўся. «Гэта Софья, наследніца з Кукейноса, вельмі цудоўная дзяўчынка, анёл. Вязі яе на імеру да Генрыха», — загадаў мне епіскап. «І хай Генрых з гэтага духмянага мяккага воску, з гэтага пшанічнага белага і цёплага хлеба вылепіць тэўтонскую душу. Зразумеў? Тэўтонскую душу ён умее», — сказаў пра цябе Альберт. «З ёй я прывёз і манахіню Эльзу». З павозкі цяжка вылазіла тоўстая чырванатварая жанчына, вся ў чорным. «Мог бы епіскап, вядома, падабраць і больш гожую маладзіцу», з хітрай усмешкай шапнуў Генрыху Алебранд. Але не да ягоных жартаў было Генрыху. «Вось маё выратаванне», — адразу зразумеў ён, убачыўшы кукейноскую князёўну. «Я буду ляпіць яе душу, як загадаў епіскап Альберт, і сам ачышчуся ад бруду язычніцтва, што ліпне з усіх бакоў, цягне назад у балоту і цемру. Я ведаю, з чаго пачынаць. На пачатку трэба забіць у душы князёўны мову крывічоў, якую яна чула з самага малецтва». Генрых з вялікім стараннем узяўся за справу. Манахіня Эльза, царкоўныя служкі і ён размаўлялі з Соф'яй толькі па-тэўтонску. Ад раніцы да вечара, ад месы да месы, у час богаслужэнняў, за сталом і ў трапезнай, на прагулцы перад сном юная князёўна чула толькі тэўтонскую мову і святую латынь. Алебранд прывёз з Рыгі, акрамя Соф'і, і пергамент ад епіскапа Альберта. «Сын мой», — пісаў епіскап Генрыху, — «помню цябе, кожны дзень малюся за цябе. У суровым гарніле барацьбы з язычніцтвам гартуй сваю душу, не шкадуй тых, якія ў сляпой нянавісці гатовы утапіць, спаліць залаты каўчэг нашай веры. Каб засеяць Божую ніву, трэба выкрычаваць, бязлітасна знішчыць садомскі вінаграднік. Перадаю табе Соф'ю Кукейноскую, каб расла і выхоўвалася яна далей ад Рыгі ў пустынным краі, куды не здагадаюцца пранікнуць лазутчыкі князя Вячкі. Тут у Рызе ёсць звесткі, яны спрабавалі выкрасці яе. Выхавай князёўну ў вернасці рымскай царкве, і гэта будзе адным з тых ключыкаў, якімі мы адамкнем шчыльна зачыненыя славянствам дзверы на дзвіну. Яшчэ адну навіну паведамляю табе. Да мяне з Вендена прыязджаў рыцар Вігберт са сваім збраяносцам і конюхам. Прыязджаў пад вялікім сакрэтам. Гэты Вігберт, як я зразумеў, не дурны чалавек, адважны рыцар, і самае галоўнае для нас люта ненавідзяць гросмайстра мечаносцаў Венна. Яны, сын мой, падобны на павукоў, якім не месца ў адной і той жа шклянцы. Абавязкова нехта некага павінен зжэрці. Ты ведаеш, колькі зла прычыніў рыжскай царкве гросмайстер Венна.
гэты нікчэмны палахлівы чалавек, гэты падвальны пацук. Толькі сляпы выпадак даў яму ў рукі вялікі крыж і вялікі меч магістра. Вучыць нас Бог, каб узысці да святой вяршыні, спіхнем нязграбных і няўклюдных у бяздонне. Вігберт прызнаўся мне, што хоча спіхнуць Венна і стаць гросмайстрам мечаносцаў. Што ж, гэта было б даспадобы нашай царкве, бо здраднік Венна дамаўляецца за нашай спінай з папам Інакенціем, з датчанамі, са шведамі, адным словам, з усімі тымі, хто нейкім чынам жадае нашкодзіць нам. Я сказаў Вігберту, што рыжская царква гатова благаславіць ягоны меч, які знішчыць нягодніка Венна. Да цябе, сын мой, могуць у любы час дня і ночы звярнуцца людзі Вігберта. Мая да цябе просьба і загад. Ласкава сустрэні іх, дапамажы Божым словам і справай. На гэтым канчаю сваё пасланне. Пергамент, прачытаўшы, адразу спалі. Благаславляю цябе, сын мой, з намі Бог. Генрых на язычку свечкі доўга паліў пергамент, глядзеў, як чарней ён скручваецца, рассыпаецца попелам. Потым шчыпцамі, якімі трымаў пергамент, растоўк, расцёр гэты попел, здзьмуў са стала. Але Бранд, у волю папіўшы і мерзкага віна, неўзабаве паехаў у Рыгу, і Генрых зноў застаўся адзін, калі не лічыць манахіню Эльзу, князёўну Софію і двух царкоўных служкаў. Восень запальвала над прыціхлым возерам журботныя чырвоныя кастры лясоў. Аднойчы прыплыў на чоўне стары Лет Вардеке. Хуценька пашыбаваў да царквы, усхвалявана, спалохана закрычаў Генрыху. Марана ідзе. Вардеке, часта шумна дыхаючы, як мог, растлумачыў маладому свяшчэнніку, што ўчора непадалёку адсюль на балотах і мерзкія леты убачылі марану або мору, жанчыну велізарнага росту, якая трымала ў адной руцэ чалавечы чэрап, у другой востры серп з чырвоным лязом і махала скрываўленай хусткай. Заўсёды перад вайной, перад вялікай бядой з'яўляецца аднекуль гэтая жахлівая марана, ідзе па дарогах, па нівах, па лэцкіх селішчах, распырскваючы сярпа кроў, разганяючы людзей, як нікчэмных, смяртэльна перапалоханых казюрак. Нічога з ёй не зробіш, нікуды не схаваешся ад яе гневу. Генрыха не надта здзівіла такая вестка. Стары вопытны Аленбранд, які добра ведаў гэты край, папярэджваў яго, што час ад часу на лету, на іхніх суседзяў, ліваў, находзяць нейкі незразумелы жах, і са сваімі сем'ямі, з усім скарбам яны уцякаюць у глухія лясы, у балоты, зашываючыся там у земляныя ямы, пад вываратні, нават у дуплы дрэў. Генрых пры ягонай назіральнасці сам заўважыў дзіўныя, на першы погляд, рыскі ў паводзінах тутэйшых жыхароў. Бурны вецер, які, уздымаючы клубы шэрага смярдзючага пылу, налятае знянацку з поля, яны заўсёды называюць тэўтонскім паслом. Ён, гэты вецер, выглядае, вынюхвае, які ўраджай у летаў, каб потым вярнуцца ў Рыгу і ўсё расказаць сваім гаспадарам. Хочучы абразіць, прынізіць чалавека, людзі, што жывуць на імеры, кажуць: «Падманіў, як тэўтон з Рыгі». Генрых разумеў, адкуль бярэцца страх у летаў. Раней на іх набегалі эсты і Літва. Цяпер у гэты край праклалі шырокія сцежкі мечаносцы з Вендэна, латнікі Альберта з Рыгі. Вельмі змяніўся малады пастар за гэты час. У семінарыі, шчыра і назаўсёды паверыўшы Богу, ён думаў: хіба можна веру Христову агнём і мячом засяваць на зямлі? Як дыханне ветру, як сонечны прамень, яна сама сабою павінна ўлівацца ў чалавечую душу. Сёння ён ужо не такі. Ён пераканаўся, на свае вочы ўбачыў, што язычніцтва не памірае, не хоча паміраць сваёй смерцю, чапляецца за чалавечыя душы, і заўсёды трэба трымаць напагатове добры меч. Біце ўсіх, Бог на тым свеце разбярэ сваіх. Словы гэты прагучалі не ў Лівоніі, а далёка адсюль, у паўднёвай Францыі, калі там, як дзікіх звяроў, забівалі войны папы альбігойцаў.
Альбегойцы ўдзельнікі еретычнага руху на поўдні Францыі ў 12-13 стагоддзях. Але гэта мог сказаць рыжскі епіскап Альберт, і ці трэба здзіўляцца, ягоны верны любімы вучань, добрасумленны ціхі пастар, натхнёны, апантаны храніст Генрых. Выслухаўшы старога Вардэкі, Генрых не змяніўся з твару, не паказаў летам, што ён нечага баіцца. І ўсё ж патаемна ад іх паслаў верхавых у Венден і Рыгу па дапамогу. Ён забараніў манахіні Эльзы і князёўні Софіі выходзіць са свайго пакоя. Сам толькі раз у дзень прагульваўся па беразе возера, не аддаляючыся, аднак, болей чым на 200 крокаў ад царквы. Адкуль жа магла прыйсці небяспека? З боку эстаў? Ад Літвы? Ад караля дацкага Вальдэмара? Ці, можа, з Полацка? Трывога навісла над возерам і драўлянай царквою, што прытулілася да гэтага возера. Генрых не спаў, чакаў бяды, пісаў хроніку. Назаўтра зноў прыплыў Вардэкі, яшчэ болей перапалоханы. «Дзе ж твая марана?» – запытаўся Генрых. Яе бачылі ўжо на тым баку возера. Насцярожана, як бы выпрабоўваючы, глянуў на пастара Вардэкі. Ён раз другі абышоў вакол царквы, моўчкі сеў у човен, паплыў. Уначы зашумеў дождж. На супрацьлеглым баку возера успыхнулі, затанцавалі агні. Заплакала князёўна Соф'я. «Божа, дапамажы!» – думаў Генрых і пісаў хроніку. Жыхнула маланка. Здавалася, Божы меч рассек чорнае неба. Не да добра маланка ўвосень. Генрых патушыў свечку, затаіўся ў цемры. Дождж падаў з нябеснага змроку на царкву. Шыпела вада, стагнаў усёй сваёй лістотай мокры стары ясень. «Што ж чакае мяне і ўсіх нас?» – думаў Генрых. Агідны страх, які ён доўга стараўся схаваць, затаіць у сэрцы, расплюшчыў яго, ператварыў у безабароннага чарвяка, аднаго з тых, што пасля дажджу выпаўзаюць са сваіх земляных норак сховаў. Генрых стаў на калені, горача пачаў маліцца Дзеве Марыі. «Абарані! Умцуй, мой слабы дух, адвядзі бяду!» Але гэтых слоў ён адчуваў не хапала, і тады ён ускочыў на ногі, страстна працягнуў рукі да неба, закрычаў, зрываючы голас: «Пакажы, што ты маці, пакажы, што ты маці!» Убеглі ў малельню перапалоханыя служкі, манахіня Эльза з князёўнай Софіяй. «Надзявайце баявыя даспехі, бярыце ў рукі мячы і чакайце майго знаку», – загадаў служакам Генрых. Сам ён паверх сутаны надзеў пласцінчаты панцыр, падарунак Альберта. Пакрысе аціхаў дождж, але вецер загуў з яшчэ большай сілаю. Калацілася маленькая царква, здавалася, яшчэ адзін другі напор ветру, і яна, як саломінка, як птушынае пяро, узаўецца ў начное неба. Генрых асцярожна выйшаў з царквы, падкраўся да старога ясеня, замёр, затаіўся каля яго, сціскаючы ў руцэ меч. Возера было запоўнена велізарнымі хвалямі, ды некалькі агнёў заўважыў на ім Генрых. Начныя агні раслі, набліжаліся, і ён зразумеў, што гэта ў напрамку царквы плывуць чоўны, і ў тых чоўнах ярка гараць паходні. Як яны не перакуляцца, не пойдуць на дно ў такую непагадзь, халадзеючы ад жаху, думаў Генрых. Першы човен прыбіўся да берага. Лёгкая постаць, абвітая нечым белым, пачала набліжацца да ясеня, каля якога хаваўся Генрых. «Пайке!» Пачуўся ці крык, ці стогн. «Пайке, дзе ты?» Столькі незразумелага болю і пакуты, столькі першабытнай язычніцкай страсці было ў гэтым начным прыглушаным голасе. Здавалася, крычала чайка, здавалася, крычала сама зямля. Генрых закалаціўся затрымцеўчым целам, бо раптам зразумеў, што гэта яго кліча да сябе незнаёмая істота. «Ты Пайке, ты наш Пайке!» – успомніў ён словы старога Вардэкі. «Пайке!» – далятала з глухога змроку. «Дзе ты? Не хавайся ад мяне! Навошта ты хочаш праліць тэўтонскую ваду на магілы нашых продкаў?
Гэты начны голас усё ведае, абліваўся халодным потам Генрых. Сапраўды, я хацеў заўтра асвяціць лэцкі могільнік, каб тыя язычнікі, што пахаваны там, адчулі Божае благаславенне, каб іхнія пакуты ў пекле зменшыліся хоць на драбніцу. Там, калі верыць Вардэке, ляжаць мае бацькі. Злосць нечакана ўспыхнула ў ім, перахапіла як вяровачная пятля дыхання. Мае бацькі, мая маці, рымская царква, толькі яна. Я не ведаю і не хачу ведаць іншай маці. Ён да хрусту пальца сціснуў рукаяць мяча. «Пайке!» зноў прагучала ў змроку. Белая постаць была зусім побач. «Гэта хітрыкі лэтаў», раптам здагадаўся Генрых. «Гэта яны хочуць аблытаць мяне сваёй д'ябальскай павуцінай». Палёгку адчуў ён ды такую, што ціхенька засмяяўся, а левай рукой змахнуў з лба дажджавыя кроплі. Дзева Марыя ўбачыла яго ў гэтым змроку і кінула з нябёсаў залаты прамень, за які ён адразу ж ухапіўся. «Пайке!» прашелестела за некалькі крокаў ад яго. «Я тут, дзеці д'ябла!» гучна сказаў Генрых. «Я тут, брудныя лжывыя лэты!» Ён адважна выйшаў са свайго сховішча, накіраваўся да царквы. Белая постаць кінулася да яго, і тады Генрых ударыў яе мячом. Гартаванае тэўтонскае жалеза наскрозь пранізала нечую слабую мяккую плоть. Адразу падалося, сціх вецер, замоўкла шумлівае возера. Дзесяткі людзей рынуліся на Генрыха з цемры, звалілі яго. Вуснымі зубамі адчуў ён ледзяную вільгаць зямлі. «Убеле!» пачуў Генрых роспачны крык. «Убеле! Дзяўчына моя! Няўжо ён забіў цябе?» Глава 3. Ён стаяў прыкручаны смалянымі цвёрдымі вяроўкамі да ясеня і чакаў свайго канца. З разбітага твару капала кроў, сутана была разарвана, ператварылася ў ашмотце. Пачыналася раніца, адшумела ноч, знік вецер. І возера Асіргве было надзіва спакойнае, ляжала нерухома і праменна, як венецыянская люстэрка. Не верылася, што ўначы бушавала такая жорсткая бура, што хвалі на возеры былі вышынёй з царкву. Генрых апошні раз глядзеў на сваю царкву, на сваё дзіця, якое выненчыў, выпіставаў у гэтым дзікім краі, і якое вось-вось павінна было памерці. Лэты з усіх бакоў цягнулі да царквы сухое ламачча, карчы, бярвенні, старанна абкладвалі ўсім гэтым лясным дабром царкву. Яны падобны былі на мурашак, яны ўсё валаклі да адной кучы, але мурашкі будуюць, ствараюць, а гэтыя рыхтаваліся знішчыць. Чакалі агню. Агонь павінен быў прынесці з могільніка юнак. Там, на могільніку продкаў, на памінальным кастры спальвалі зараз юнную убеле. Потым яе астанкі закапаюць у зямлю, бо па звычаю лэтаў плоть таго, хто пайшоў з жыцця, неабходна вярнуць гаспадыні зямлі. Кім бы ні быў нябожчык, яго абавязкова трэба аддаць зямлі. Мужчыну пакласці галавой на ўсход, жанчыну галавой на захад. І абавязкова трэба выкапаць магілу або рыдлёўкай, або ножом, або дубовым суком, або, калі нічога няма, голымі рукамі. Чакалі агню. Генрых чакаў смерці. Чаму яна ўзялася сыграць ролю крывавай мараны, думаў пра ўбеле Генрых. Прымусілі старэйшыны, прымусіў Вардэке, а можа яна згадзілася сама па сабе, добраахвотна. Каб я ведаў, што гэта яна, я не ударыў бы мячом. Толькі аб адным гэтым ён думаў зараз, бо надзеі на выратаванне не было ніякай. Смерць была непазбежная, а смерці ён не баяўся. Ён баяўся толькі пакут, баяўся кароткага імгнення пераходу з гэтага света на той, а там, на нябёсах, ён быў цвёрда перакананы, яго адразу ж сустрэне Дзева Марыя, ускладзе яму на галаву залаты вянец героя. Паказаўся светлавалосы загарэлы юнак. Ён бег, высока трымаючы ў руках гліняны гаршчок з агнём. Лэты ўсхвалявана, радасна загулі. Стары Вардэке ўзяў гаршчок з агнём, падышоў да кучы сушняку, які быў папярэдне абліты смалой,
Разбіў гаршчок аб сцяну царквы. Полымя усхапілася адразу, як чырванакрылы галодны дракон. «Добра гарыць дом тэўтонскіх псоў!» — закрычаў Вардэке. Лэты, мужчыны, жанчыны і дзеці ўзяліся за рукі і, спяваючы свае песні, пачалі танцаваць насупраць царквы. Полымя асвятляла ўзбуджаныя твары. Потым шумлівай гурбой яны пабеглі ў возера, з галавою пагружаліся ў блакітную чыстую ваду. «Змывайце тэўтонскае хрышчэнне!» — крычаў стары Вардэке, браў ваду прыгаршчамі і ліў яе сабе на галаву. «Божа, чаму ты не ударыш зараз нябёсу вогненнай стралой?» — кусаючы губы, трацячы прытомнасць, думаў Генрых. «Чаму не ператворыш ваду ў возеры ў серую і кіпучую смалу?» Гарачыня ад велізарнага вогнішча была такая нястерпная, што ў Генрыха на шчоках ускочылі пухіры, затрашчалі валасы. Ён заплюшчыў вочы, бо вочы маглі лопнуць, выцекчы ад лютай спякоты. А ён не хацеў, адправіўшыся на той свет, сустрэць там дзеву Марыю сляпым. Лэты ж, адбегшыся ад вогнішча, раіліся, як пакараць заморскага свяшчэнніка. Ён нячысцік, паказваючы пальцам на Генрыха, што курчыўся ад гарачыні, казаў стары лысы Лэт. А нячысцікаў забіваюць рабінавым калом. Кол трэба высекчы ў лесе ў рост хлопчыка, які дачасна памёр, і біць нячысціка перад самым наступленнем часу прывідаў, калі куры садзяцца на седала. Я ведаю, як яго пакараць з нейкай журбой у голасе, вымавіў раптам Вардэке. Усе позіркі скіраваліся на яго. Усе ўбачылі, што пасля смерці любімай унучкі ён цяжка пастарэў, валасы зрабіліся зусім сівыя, шчокі праваліліся, рукі дробна дрыжалі, і толькі ў вачах заставалася ранейшая сіла. Вочы былі як цвёрдыя вострыя крамяні. Вардэке падышоў да Генрыха, адвязаў ад дрэва, сказаў: «Ён Лэт, бо яго бацькі былі лэтамі, неразумным сысунком павезлі яго за мора, навучылі чужой мове і чужой веры. Потым ён вярнуўся назад, каб і нас, землякоў сваіх, перавесці ў тэўтонскую веру, прымусіць кланяцца свайму Богу, быццам у нас, Лэтаў, няма мацярок жыцця і смерці, мацярок зямлі і вады». Лэты адабральна зашумелі, мячы і коп'і узвіліся над галовамі. Але ў кожнай рэчцы, што высыхаюць спякоты, застаецца на дне хоць кропелька вады. У душы кожнага вераадступніка, які здраджвае памяць сваіх продкаў, застаецца хоць адзіная пякучая сляза, якой ён патаемна ад усіх, нават ад самога сябе, аплаквае свой грэх. Стары Вардэке глянуў на Генрыха, сказаў: «Ты, пайке!» Голасам Мараны мы думалі разбудзіць струны тваёй душы, але там, у Тэўтоніі, ты аглух. І ўсё-такі ты пайке. Запомні гэта. Зараз я пакажу табе магілы тваіх бацькоў, і там, каля магіл, ты памрэш. І мы закапаем цябе побач з тваімі бацькамі. Ты вернешся да іх. Вялікае шчасце, пасля пылу і поту зямных суровых дарог, вярнуцца да сваіх. «Не хачу!» — закрычаў Генрых па-латыні, але яго не разумелі. Ён закрычаў па-лэцку: «Не хачу! Я Тэўтон, я Генрых, а не пайке!» Ён упаў на зямлю, упіўся ў сухую траву пальцамі. Яго схапіла мноства дужых мужчынскіх рук, і Лэты панеслі яго на могільнік продкаў. Неба плыло над Генрыхам. Хмары і хмаркі, птушкі, сонечныя промні, дым ад царквы — усё сплялося, звязалася ў адзін клубок, усё рухалася, цякло, ляцела. Не было паратунку ад гэтага неба. Ён заплюшчыў вочы, але вочы зноў раскрыліся. Зноў ён бачыў бязлітасны, бясконцы блакіт. «Вось магілы тваіх бацькоў, глядзі на іх», — сказаў стары Вардэке. Генрыха паставілі на ногі. У галаве шумела. Смылелі абпаленыя шчокі. Два невялічкія травяністыя грудкі ўбачыў ён. Два грудкі, і ўсё. «Твой бацька быў знакаміты воін», — сухім голасам гаварыў стары Вардэке. «Твая маці дужа добра спявала песні Лэтаў».
Божа, спапялі ўсіх гэтых людзей, ператвары іх у горкі пыл. Я твой раб, табе аддаю сваю душу. Могільнік быў на высокім пясчаным узгорку, побач маркотна шумеў свяшчэнны бярозавы гай. Усюды віднеліся чорныя пісягі ад памінальных кастроў. Генрых з адчаем паглядзеў на неба, на недасяжны небасхіл, развітваючыся з жыццём, і раптам гарачая хваля ударыла ў сэрца, перахапіла дыханне, ногі зрабіліся мяккімі. З рэдзенькага сасонніку, што рос непадалёку, выкочваўся, зіхацеў на сонцы, няўмольна набліжаўся цяжкі кавалерыйскі гуф. Гуф — самкнуты баявы строй у некалькі радоў. Рыцарскія коні ішлі рыссю, мечаносцы. Прага жыцця, якое, здавалася, ўжо адляцела ад Генрыха, з незвычайнай сілай успыхнула ў крыві. Жыць, толькі жыць. Бог пачуў і паслаў выратаванне. Лэты пакуль што не бачылі мечаносцаў. Іхнія позіркі былі скіраваны на магілы, і Генрых зразумеў, што трэба яму рабіць, каб захаваць жыццё. Ён упаў на калені, схапіў з магілы жменю пяску, сыпануў сабе на галаву. Відно па ўсяму, гэта спадабалася лэтам. На іхніх вачах верадступнік раскайваўся, караў сам сябе. Яны шчыльней згрудзіліся каля Генрыха. Толькі глядзіце на мяне, як малітву, як замову паўтараў ён адно і тое ж у гарачлівых, сумятлівых думках. Ён сыпаў пясок на галаву, а мечаносцы тым часам набліжаліся. Гуф раскалоўся, разламаўся на дзве палавіны, якія нібы жалезныя крылы ахапілі могільнік. Мацеркі жыцця і памяці вярнуліся да адступніка. Лагодным голасам пачаў быў гаварыць стары Вардэк і раптам закрычаў: «Тэўтоны!» Быццам віхор наляцеў на могільнік. Лэты пабеглі хто куды, некаторыя хаваліся між магіл. Жах туманіў галаву. «У свяшчэнны гай бяжыце, у свяшчэнны гай!» — закрычаў Вардэкі. «Коні не пройдуць між дрэў, і мечаносцам трэба будзе спешвацца». Але напад быў такі нечаканы, рыцары несліся такой лавай, так грозна храплі іхнія абвітыя кальчугамі коні, што лэты не змаглі аказаць ніякага супраціўлення. Большасць з тых, хто хацеў ратавацца ў свяшчэнным гаі, не дабеглі да яго. Усе яны ляглі на лугавіне перад гаем пад цяжкімі пікамі рыцараў, пад ударамі конскіх капытоў. Мечаносцы секлі, калолі і тапталі лэтаў моўчкі. Толькі чуўся востры свіст мячоў, глуха звінела жалеза, нехта слаба войкаў і заціхаў навекі, ды час ад часу ўзлятаў над крывавым пабоішчам трубны покліч контура. «Братці, з намі Бог!» І мечаносцы з яшчэ большай ярасцю пачыналі ўзмахваць мячамі. Іхнія белыя плашчы былі апырсканы крывёю, а яны ўсё секлі і секлі. Не шкадавалі ні таго, хто біўся супроць іх, як пушчанскі тур, ні таго, хто былінкою падаў на калені, цалаваў конскія капыты, прасіў захаваць, не адбіраць жыццё. Гэта быў крывавы танец смерці, дзе як арэх расколваліся чарапы, дзе выскоквалі з вачніц вочы, дзе праз рассечаную кашулю і рассечаную грудную клетку можна было ўбачыць, як у забітага чалавека ўсё яшчэ б'ецца, ўсё яшчэ трапечацца чырвоную птушкаю сэрца. Стары Вардэкі і некалькі маладых лэтаў усё-такі прарваліся ў свяшчэнны гай. Стаўшы ў кола там, дзе бярозы раслі найбольш цесна, яны сустрэлі спешаных мечаносцаў ударамі кароткіх коп'яў і нажоў, дубінамі і камянямі. Рыцарам цяжка было разгарнуцца ў вышчэчы дрэў. Яны прывыклі нападаць у чыстым полі, дзе можна манеўраваць на конях, а тут патрэбна было біцца паміж дрэў і ў пешым страі. З неахвотаю пайшлі мечаносцы ў атаку і адразу ж страцілі Йогана і Піліпа Жоўтана, якія лэты распаролі жываты. Комтур уважліва сачыў за паядынкам у свяшчэнным гаі. Як толькі пачаўся бой, комтур адабраў 5 рыцараў і загадаў ім акружыць уваткнуты ў зямлю рыцарскі сцяг і ахоўваць яго. Як бы не складваўся бой, іхні абавязак стаяць каля сцяга. Сам контур трымаў у руках абгорнуты вакол кап'я запасны сцяг.
Баявы сцяг рыцарская святыня. Нават цяжка паранены рыцар не мае права пакідаць сцяг. Пакуль віецца сцяг, рыцар павінен знаходзіцца на полі бою, а калі свой сцяг страчаны, абавязаны адразу ж прымкнуць да іншага хрысціянскага сцяга. Упаў яшчэ адзін мечаносец. Вардэке праламаў яму пераноссе каменем з вяровачнай прашчы. «Дужа шмат рыцарскай крыві», — незадаволена сказаў Комтур і закрычаў. «Трубачы, сыграйце рыцарам адыход!» Заспявалі срэбныя трубы, і рыцары адхлынулі са свяшчэннага гаю. Іх месца занялі кнехты-арбалетчыкі. Абкружыўшы лэтаў, яны пачалі расстрэльваць іх наўпор доўгімі бранебойнымі стрэламі. Дарэмна стараліся схавацца лэты за свяшчэннымі бярозамі. Стрэлы, што ляцелі з усіх бакоў смертаносным роем, знаходзілі іх усюды. «Мы перамаглі, Комтур, язычнікі знішчаны!» — весела крыкнуў рыцар Вігберт, выціраючы меч аб зялёную траву. Увесь гэты час Генрых стаяў на каленях, страсна маліўся Богу, дзякаваў за шчаслівае збавенне ад непазбежнай смерці. Яшчэ ён маліўся апекуну ўсіх рыцарскіх ордэнаў святому Георгію. Каб не мечаносцы, братцы святой Марыі, ішоў бы ён зараз па нябёсах, але ён быў малады, з гарачай крывёю. Яму хацелася яшчэ паблукаць, павандраваць па гэтай грэшнай зямлі. І ён дзякаваў у сваёй малітве мечаносцам, на імгненне забыўшыся, што яны воргі рыжскай царквы і епіскапа Альберта. Нарэшце Генрыха заўважыў рыцар Вігберт. Напачатку ён падумаў, што гэта нехта з лэтаў хаваецца ад Божай кары, і выцягнуў з похваў меч, які перад гэтым старанна пачысціў аб траву і пясок, каб зноў даць яму работу. Вігберт на цяжкім кані пад'ехаў да Генрыха, у вялікай злосці нахмурваючы светлыя бровы, але пазнаў і мерзкага свяшчэнніка, радасна выгукнуў: «Ты жывы, святы ойча, язычнікі не падсмажылі цябе?» «Жывы», — адказаў Генрых і ўскочыў на ногі. Комтур вельмі ласкава сустраў Генрыха, загадаў яго пакарміць, даць віно. У гэты час рыцары насіліся на конях па ўсёй акрузе за жанчынамі і дзецьмі, зганялі іх да царкоўнага папялішча. Сюды ж гналі і жывёлу. Комтур задаволена усміхаўся. Добрая здабыча трапіла ў рукі ордэну. З вялікай радасцю Генрых даведаўся, што манахіня Эльза, князёўна Соф'я і царкоўныя служкі жывыя. У той час, калі лэты палілі царкву, бясстрашная манахіня вывела ўсіх у лес, і яны перачакалі бяду пад вялізным вываратнем старой сасны. Генрых адразу ж захацеў глянуць на кукійноскую князёўну. Яе прывялі. Бледная, напалоханая, глядзела яна знізу ўверх на Генрыха і раптам усхліпнула, прытулілася да яго. Манахіня Эльза акінула ўсіх шматзначным позіркам, усміхнулася куточкамі сухіх вуснаў. «Дзіця маё», — схвалявана сказаў Генрых, — «Бог міласцівы злітаваўся над табою, вырваў цябе з крывавых лап язычнікаў. Маліся, дзіця маё, Богу, маліся нашай усясільнай царкве». Ён лёгенька націснуў на худзенькія плечы князёўны, яна паслухмяна апусцілася на калені, ломкім ад хвалявання галаском пачала маліцца. «Адно маё дзіця, і мерзкая царква згарэла, ператварылася ў попел», — думаў Генрых, гледзячы на схіленую да зямлі светлавалосую галоўку. «Але ў мяне засталося яшчэ адно дзіця, духоўнае. Вось гэта кукійноская князёўна. Яна вырасце сапраўднай тэўтонкай, вернай дачкой рымскай царквы. Я вырву куколь з гэтай юнай даверлівай душы і пасаджу ёй квітнеючы Божы сад». Мечаносцы, падпаліўшы ўсе навакольныя лэцкія селішчы, сагнаўшы ў вялізны гурт палонных людзей і жывёлу, рушылі са сваёй багатай здабычай у Вендэн. Генрых у апошні раз глянуў на папялішчы царквы, на бераг возера, дзе тырчаў пень ад сечанага свяшчэннага ясеня,
і сэрца затрапятала ад смутку. Тут прайшла часцінка ягонага жыцця, якая ўжо ніколі не вернецца. Ён успамінаў навальнічную ноч, буру на возеры, агні ў цемры, лёгкую белую постаць і крык плач. Пайкі, пайкі, няўжо гэта было з ім? Няўжо гэта ён, а не хтосьці іншы стаяў у глухім змроку, прытуліўшыся да ясеня, сціскаючы меч, а белая постаць падплывала ўсё бліжэй. Яшчэ ён успомніў невялічкія травяністыя грудкі на могільніку летаў, магілы сваіх бацькоў, якой была з твару ягоная маці. Шэрыя ці сінія вочы былі ў яе. Няўжо яна любіла спяваць лэцкія песні? Сутарга прабегла па ягоным твары, вочы заблішчалі. Ён раптам глуха ўскрыкнуў і укусіў сябе за руку, аж следы зубоў засталіся на белай скуры. Манахіня Эльза, што сядзела побач у павозцы, спалохана запыталася: «Што з табой, святы ойча?» «Прывідаў злых духаў адганяю», — паспрабаваў усміхнуцца Генрых, але усмешка атрымалася разгубленая, журботная і няшчырая. Між тым комтур загадаў зрабіць прывал і не дзеля рыцараў, яны ехалі на конях, а дзеля палонных лэцкіх жанчын з дзецьмі, якія ішлі пешшу, і некаторыя падалі ад страшэннай стомленасці. Комтуру шкадаваў не іх, а шкадаваў тавар, якім яны былі. Натрапілі на прыдатнае зручнае месца для паходнага лагера. Па шырокім зялёным лузе цёк чысты булькатлівы ручай. Побач быў невялікі лясок, дзе можна было нарыхтаваць дроў для вогнішчаў. У першую чаргу абгарадзілі вяроўкамі месца для малельні, потым паставілі палатку для комтура і палатку для трапез. Калі гэта было зроблена, пачуўся кліч комтура: «Размяшчайцеся, братцы, у імя Гасподняе». Рыцары з кнехтамі і збраяносцамі пачалі ставіць палаткі для сябе. Ніхто не меў права адыходзіць ад лагера на такую адлегласць, адкуль не чуваць ягоны голас. З двух збраяносцаў, якіх меў кожны рыцар, адзін павінен быў заўсёды знаходзіцца побач з рыцарам, у той час як другі абавязаны быў шукаць паліва і фураж для коней. У час далёкіх паходаў рыцары прытрымліваліся строгай дысцыпліны. Ніхто не меў права мець пры сабе жанчын. У парушальніка адбіралі паходную амуніцыю. Жанчын жа наогул не шкадавалі, адразалі ім насы. Збраяносцы і кнехты, здаралася, біліся між сабою за лепшыя месцы для палатак. Рыцары, убачыўшы такую бойку, абавязаны былі надзець латы і разагнаць задзіракаў, але не мячамі, а доўгімі кіямі. Капелан адправіў вячэрнюю месу. Паходны звон, які вісеў на шасце побач з палаткай комтура, даў сігнал, 3 кароткія ўдары, каб братцы-рыцары разам з усім войскам клаліся спаць. Лагер заціхаў. Ціха было і там, дзе сядзелі або ляжалі на голай зямлі палонныя жанчыны і дзеці. Але не-не-ды чуўся туль плач, несуцешны, горкі. Палоска вечаровай зары, як чырвоны крывавы меч, блішчала над зямлёй. Комтур выдзеліў для Генрыха і ягоных людзей 2 палаткі. У адной палатцы атабарыўся Генрых з 3 царкоўнымі служкамі, у другой ляглі манахіня Эльза з князёўнай Соф'яй. Генрых ніяк не змог супакоіцца пасля ўсіх жахаў мінулай ночы, пасля лэцкага могільніку, на якім ён ледзь не развітаўся з жыццём. Ва ўсім целе ён адчуваў абрыдлівую нервовую дрыготку. Трапяталі пальцы рук і нават ног. Не дай Бог, пачнуцца вітавы скокі, псіхічнае расстройства, хвароба. Палохаўся Генрых. Служкі, заўважыўшы, што малады свяшчэннік счарнеў, як зямля, пабеглі ў лагер да рыцараў шукаць лекара. Знайсці лекара ім не ўдалося, але разам з імі прыйшоў рыцар Вігберт. Ён сеў на край мядзведжай шкуры, на якой ляжаў Генрых, загадаў служкам: «Ідзіце на вуліцу, паглядзіце на зоркі». Абражаныя служкі хацелі запярэчыць, але Вігберт сціснуў кулак, крыкнуў: «Прэч адсюль, чарвякі!» Тых як ветрам выдзьмала з палаткі. Генрых закашляўся, хацеў абараніць служак, ды не было сіл на спрэчку. Ён ляжаў моўчкі, глядзеў на Вігберта, на ягоную магутную абсівераную шыю.
Яшчэ зусім нядаўна ў трапезнай мечаносцы ўбачыў Генрых зняважанага, нікчэмнага, слабога Вігберта. Той Вігберт сядзеў у чорным плашчы на хапку бруднай саломы і еў драўлянай лычкай з драўлянай міскі гарохавую нішчымную кашу, ежу палахліўцаў. Сённяшні Вігберт адрозніваўся ад таго, што туліўся на саломе, як неба ад зямлі. На Вігберту быў цудоўны сіняга сукна камзол з фестонным каўняром і манжэтамі. На галаве была заломленая на бакір аксамітавая шапачка з шэрым жыраўліным пяром. Чорныя вочы Вігберта глядзелі цвёрда і рашуча. Не хацеў гросмайстар Венна пасылаць рыцараў на імеру, не надта прыцішваючы голас, змрочна усміхнуўся, сказаў Вігберт. Але браце-рыцары запярэчылі, і я запярэчыў, і тады ён паслаў комтура Бертольда, а сам усё роўна не пайшоў у паход. Вігберт памаўчаў, пэўна чакаў, што адкажа Генрых. Ды той бяссільна ляжаў на старой мядзведжай шкуры, і тады Вігберт парывіста схапіў его за руку, загаварыў, забубніў яму ў вуха. «Патрымай мяне, рыжская царква, калі я заб'ю шалудзівага пса Вена. Скажы, патрымае?» Наша царква заўсёды падтрымлівае чалавечыя справы, якія ідуць на карысць Господу, ухіляючыся ад прамога адказу, ціха прамовіў Генрых. Жыццё навучыла яго ніколі не спяшацца ў словах, апярэджвай ворага ў справах, а не ў словах, успомніў ён павучанне епіскапа Альберта. «У мяне ёсць людзі», — рашуча працягваў Вігберт, — «шмат людзей». Ён моцна сціснуў баявую сякеру, якую заўсёды насіў на поясе. «Цярпенне, сын мой, і асцярожнасць — вось што заўсёды куе перамогу», — мяккім голасам сказаў Генрых. «А зараз ідзі спаць, і я лягу, бо кепска сябе адчуваю». «Я перамагу», — сарваў з галавы аксамітную шапачку Вігберт. «Перамагу або загіну». Вігберт, падхоплены п'янлівай яраснай сілай, выбег з палаткі. Згусцелы змрок абступаў яго з усіх бакоў. Непадалёку ад палаткі, як скалелыя смірныя авечкі, стаялі, збіўшыся ў купку, Генрыхавы служкі. «Ідзіце спаць», — весела сказаў Вігберт і закрочыў па лагеры. Жаданне дзейнічаць, нешта разбураць, нешта будаваць апякала душу. Здавалася, ён зараз мог падскочыць высока-высока над лагерам, дакрануцца да зоркі, цёплай і шурпатай, павесіць гэтую зорку сабе на пояс і адтуль, з абадзьмутай ветрам галавакружнай вышыні, вярнуцца назад, ударыцца аб зямлю і ўвайсці ў яе па самыя калені. Сіла бушавала ў ім, напаўняла цяплом і святлом кожную жылку, кожную костачку, патрабавала і шукала выйсця. Вігберт прыпыніўся. З маленькага шаўковага мяшэчка, які на срэбным ланцужку заўсёды вісеў у яго на грудзях побач з нацельным крыжам, дастаў круглую цёплую гарошынку, паклаў яе сабе на далонь. Гарошынка свяцілася, быццам была напоўнена сонечнымі іскрыстымі промнямі. Ён узяў яе ў рот, падтрымаў на языку, адчуваючы прыемную гаркавасць, прыглынуў. Вось такія гарошынкі давалі сілу і радасць. Іх прадаваў яму за срэбныя дынары рыжскі купец Карл. Гэты Карл разам з 6 сынамі плаваў у далёкія цёплыя моры, прывозіў адтуль перац і слановыя біўні, яшчэ шмат усялякага дзівоснага дабра і таямнічыя гарошыны, якія там, у спякотных краінах, робяць з белага соку невядомых траў. «Тыя травы растуць у раі», — тлумачыў Карл, — «сам Бог пасеў іх там, каб ісцінныя хрысціяне, трапіўшы ў рай, маглі, пакаштаваўшы іхняга чароўнага соку, хоць на імгненне адчуць сябе багамі». Вігберт не пайшоў у сваю палатку, а, пракраўшыся між вартавых, апынуўся ў цёмным пустынным полі. Ён нават поўз па зямлі, каб варта не ўбачыла яго. Ды як яна магла яго ўбачыць, калі ў гэтае імгненне ён адчуваў сябе мудрым, спрытным вужом, які можа прабрацца, прасвідравацца ў самую маленькую шчылінку. Белы вялізны валун свяціўся ў змроку. Вігберт сеў на яго, падставіў ветру твар, глянуў на шырокае бязмежнае неба, і аж дыханне перахапіла. Неба здавалася пяшчотным чорным аксамітам, на які былі нашыты незлічоныя брыльянты і брыльянцікі.
Неба здавалася крылатым велізарным ветразем. Якая сіла рухае гоніць уперад праз гады і стагоддзі гэты ветразь. Пад плаўнае цячэнне ночы, пад срэбнае мігценне зорак, добра думалася, добра ўспаміналася Вігберту. Ён успомніў маленькі гарадок Зёст у Вестфаліі, сваю радзіму. Ягоны бацька быў збяднелым рыцарам, у крыжовым паходзе страціў нагу. Да 7 гадоў маленькі Вігберт выхоўваўся дома. Потым, як і ўсіх рыцарскіх сыноў, яго прывезлі ў замак сеньёра, дзе да 14 гадоў ён быў пажам. Кожны дзень вучылі яго вернасці рэлігіі, свецкаму этыкету і 7 рыцарскім дабрадзействам, верхавой яздзе, фехтаванню, валоданню кап'ём, плаванню, паляванню, гульні ў шашкі, складанню і спяванню вершу ў гонар дамы сэрца. Потым, калі яму споўнілася 20 гадоў, адбылася цырымонія рыцарскага удару, дзень пасвячэння ў рыцары. Ён стаяў на каленях побач са сваімі сябрамі, а цудоўная каралева, жонка Піліпа Швабскага, узяла ў белыя рукі меч, плашмя лёгенька стукнула кожнаму па плячы гэтым мячом і сказала: «Выцерпі гэты удар дзеля Господа Бога і святой Марыі, але болей нікому не даруй ніводнага удару». Ім падвязалі рыцарскія паясы, уручылі залатыя шпоры, яны сталі рыцарамі. І адразу, надзеўшы латы, ускочыўшы на закаваных у сталь коней, рынуліся на рысталішча перад каралеўскім палацам, дзе шумеў і грымеў турнірны бой. Ён думаў тады, што рыцары венец прыроды. Яны здаваліся яму соллю ўсяго жывога. Бог захацеў стварыць сапраўднага мужчыну, уладара свету, і стварыў рыцара. Нездарма юнакі, нават сыны сялян і рамеснікаў, так імкнуцца стаць рыцарамі. Але таго, хто, як дажджавы чарвяк, усё сваё жыццё калупаецца ў зямлі, жыве з яе, нельга пасвяціць у рыцары, так як нельга ў светлую нядзелю асвяціць замест барана казляціну, бо адразу ж ператворыцца у яго шчыт у адвал плуга, меч у лямеш, рыцарскі шаўковы кашалёк, у сявалку-лубянку, а галон на поясе у льняны мяшок, з якога кормяць коней. Меч на перавязе можа насіць толькі рыцар. Куцы і гараджане павінны прывешваць яго да сядла. Галоўнае, што вяло Вігберта па жыццёвай дарозе, гэта пошукі прыгод. Калі б ён не быў рыцарам, ён абавязкова стаў бы вагантам. Ваганты — вандроўныя спевакі ў тагачаснай заходняй Еўропе, якія ходзяць з горада ў горад, спяваюць на плошчах, у палатах баронаў і графаў, у вясковых карчомках. Колькі хмельнай радасці ў іхніх песнях, як славяць яны жанчыну, яе красу. Урэшце рэшт лёс прывёў Вігберта ў Лівонію, у войска мечаносцаў, браціў святой дзевы Марыі. Хапала работы ягонаму мячу, хапала і прыгод, але адразу ж не заладзіліся ў Вігберта адносіны з гросмайстрам Венна. Бываюць людзі, з якімі цяжка, немагчыма дыхаць адным паветрам. Бог для кожнага чалавека стварае не толькі сяброў, але і ворагаў. Такімі ворагамі зрабіліся Вігберт і Венна. Усё пачалося з паходу на эстаў. Паход быў удалы, спалілі 5 селішчаў. Осікаў, як называюць іх самі эсты, узялі шмат палонных і жывёлы. Палонных звычайна прадавалі ў Рыгу, бо нельга Божаму ордэну мець рабоў, тым больш маладых рабынь. Але Венна пакінуў сабе 3 самых прыгожых эстак, і Вігберт выпадкова убачыў, як перад сном адна нявольніца часала гросмайстру галаву, другая пяткі, трэця, стоячы перад сваім уладаром на каленях, карміла яго са срэбнай лыжачкі чмяліным мёдам. Злосць затуманіла Вігберту галаву. Чым горшы ён, Вігберт, за гросмайстра? Гэтаму яловаму чурбану ўсё дазволена, а яны, браці-рыцары, што прыліваюць кроў за веру, павінны пасціць. Ён пачаў падбухторваць мечаносцаў супраць гросмайстра, але не разлічыў свае сілы. Венна данеслі верныя людзі, і гросмайстр, абвінаваціўшы Вігберта ў палахлівасці, адабраў у яго белы рыцарскі плашч, пасадзіў у ордэнскую турму.
У турме, праўда, пратрымалі Вігберта нядоўга, ды з таго часу між ім і гросмайстрам пачалася сапраўдная вайна. Ва ўсе паходы пачаў гнаць гросмайстр Вігберта з тайнай думкаю, што напорацца той на меч або кап'ё язычнікаў. Смерць абыходзіла пакуль што Вігберта, і тады Венна вырашыў выгнаць яго з ордэна, пазбавіўшы рыцарскага звання. За вялікія грошы знайшліся людзі, якія паказалі, што Вігберт ніякі не рыцар, што ягоны бацька гандляваў у Саксоніі зернем. Абразлівая страшная кара чакала Вігберта. Як вернуцца мечаносцу Венден, пасадзіць яго на кучу смецця, і кат саб'е з яго залатыя шпоры, знак прыналежнасці да рыцарства. А хіба можна жыць на свеце і не быць рыцарам? Вігберт сядзеў у глухім начным змроку на халодным валуне і сам быў падобны на валун. Ой, як хочацца помсціць! Уся надзея на Рыгу, на епіскапа Альберта. Ён, як і Вігберт, люты вораг Венна, і ён павінен памагчы. І мерзкі свяшчэннік Генрых таксама можа спатрэбіцца, бо ён, як даведаўся Вігберт, любімы вучань епіскапа. Трэба чакаць, трэба цярпліва набліжаць дзень помсты. Вігберт узняўся з валуна, глуха засмяяўся. Смех ягоны быў падобны на крык начной савы. «Я заб'ю, Венна», — падумаў ён, — «і сам зраблюся вялікім магістрам. Я павяду браццяў рыцараў да вялікіх перамог, якіх яшчэ не ведаў ордэн». Шаўковага мяшэчка Вігберт асцярожна дастаў яшчэ адну гарошынку, прыглынуў яе, пачаў чакаць. Праз нейкі час у сэрцы павінны былі вярнуцца радасць і бадзёрасць. Яны заўсёды прыходзяць раптоўна, быццам запальваецца ў душы непагасная Божая свечка. Вось зараз, вось зараз. «Слухайце, нябёсы!» — закрычаў ён, ускокваючы на валун, працягваючы ў змрок рукі. «Я гросмайстар Вігберт!» У гэтыя самыя імгненні Генрых, лежачы ў сваёй палацы, думаў пра Вігберта. Бог ці д'ябал кіруе ім. У гэтым рыцару адчуваецца сіла, дзікая, неадшліфаваная, разбуральная. Добра, што Вігберт вораг Венна, дужа добра. Праз 3 дні паходу ўбачылі вежы Вендена. Мечаносцы вельмі ўзрадаваліся, узвілі на дыбкі сваіх коней, натхнёна заспявалі святыя псалмы. Генрых толькі трошкі перадыхнуў з дарогі і адразу ж накіраваўся ў Рыгу. Як ён паспеў даведацца, вялікага магістра Венны не было ў Вердэне, прастудзіўся ў мінулым паходзе і ляжаў, лячыўся ў сваім рыжскім доме. Надвячоркам разам са сваімі спадарожнікамі пад'ехаў Генрых да Рыгі. Перад самымі гарадскімі варотамі, узняўшы воблака шэрага пылу, яго абагнаў у суправаджэнні 2 збраяносцаў Вігберт. Вочы ў рыцара былі сурова прыжмураныя, быццам апякаў, сляпіў іх бязлітасны агонь. Альберт сустрэў Генрыха як роднага сына, абняў, пацалаваў. «Не з добрай навіной вярнуўся я да цябе, мансіньёр», — пакорліва і журботна схіліў галаву Генрых. «На месцы маёй царквы бялеецца горкі попел. Язычнікі ў сляпым шаленстве спалілі яе». «Мацуйся, сын мой», — роўным голасам адказаў епіскап. «Мы выб'ем атрутны зуб з д'ябла, выламім яго з вялікай крывёю. Пакуль адпачывай. І не забывайся пра хроніку Лівоніі». Зноў Генрых быў у Рызе, жыў у доме епіскапа, амаль цэлай ночы аддаваў запаветнаму пергамену. Гэта было найвялікшаю асалодаю — сядзець у густой начной цішыні, пісаць і пісаць, забыўшыся пра стому, адчуваючы сваю лучнасць з Богам і вечнасцю. Пасля начной працы храніст спаў амаль да абеду, потым уставаў, маліўся Богу і ішоў да кукейноскай князёўнай Софіі, якая разам з манахіняй Эльзай жыла ў невялічкім пакойчыку на другім паверсе дома. Тут чакала яго мяккая дзіцячая душа, якой ён з вялікім цярпеннем і стараннем засяваў зярнятамі ісціннай веры. Душа кукейноскай князёўны была тым полем, на якім ён, не шкадуючы сябе, ваяваў з яе бацькам, упартым ворагам рыжскай царквы, вячкам, і спадзяваўся перамагчы ў гэтым паядынку.
Аднойчы, калі Генрых быў у чытальні Альберта і размаўляў з епіскапам, увайшоў нямы Імануіл і знакамі перадаў Альберту нейкую навіну. Яна было бачна па ўсім, страшэнна ўразіла епіскапа. Не дачакаўшыся, пакуль з чытальні выйдзе слуга, Альберт усхвалявана сказаў Генрыху: «Вігберт стрымаў слова, толькі што забіў вялікага магістра Вена і свяшчэнніка Іоанна, сякерай адсек ім галовы». Альберт апусціўся на калені перад распяццем, пачаў маліцца. «Мансеньор, дзе зараз рыцар Вігберт?» Адчуўшы, як трывожна затрапятала сэрца, спытаўся Генрых. Яму ўспомнілася начная палатка, бледны, перакошаны нянавісцю твар вендэнскага рыцара, калі той успамінаў імя гросмайстра Венна. Ён схаваўся ў рыцарскай капэле і праз сваіх людзей просіць у нас дапамогі, але неўзабаве мечаносцы ўварвуцца ў капэлу, схопяць яго, будуць судзіць і чвартуюць, адказаў Альберт. Генрых запытальна паглядзеў на епіскапа. «Так трэба, сын мой», — вытрымаў ягоны позірк епіскап. «Давай памолімся за душу раба Божага Вігберта». Раздзел 5, глава 1. Над кукейносам загарэлася вясновая раніца. Той, хто не спаў у гэты час, а не спалі воі-дазорцы на забаролах, бачыў, як паступова цёмнае неба на ўсходзе напаўняецца кропелькамі, камячкамі святла. Спачатку гэта можна было палічыць падманам зроку, мігценнем у вачах, якой з'яўляецца пасля бяссоннай ночы, калі доўга і напружана узіраешся ў цемру. Ды край неба ўсё болей ружавеў, наліваўся трапяткой залацістасцю колеру спелых ячменных каласоў. Выступалі са змроку лясы. Ноччу яны палохалі, здаваліся велізарным чорным войскам, якое з усіх бакоў маўкліва падкрадваецца, падпаўзае да гарадскога вала. Але першы прамень зары упаў на макаўку старой сасны, аж засвяціліся, запалалі дробныя галінкі. Потым разбудзіў маленькую сіняпёрую птушку, якая спала, умасціўшыся ў глыбокай утульнай ямачцы ў ствале. Калісьці тут быў сук, але выпаў, выкрышыўся, і птушка, палюючы на жукоў-караеду, знайшла гэту ямачку, звіла ў ёй гняздо. Птушка, разбуджаная промнем, здзіўлена і радасна ціўкнула. Прачнуўся ў глыбіні лясоў вецер. Ён адразу ж ірвануўся ўвысь, у неба, уздыбіў над зямлёй карычнева-жоўтыя слаістыя хмары, змяшаў іх, збіў у адну кучу. Успыхнула маланка, крэсіва грому чэкнула ў хмарах. Здавалася, вось-вось пральецца адзін з першых вясновых дажджоў, але ў хмар не хапіла сіл на такую вялікую работу. Толькі некалькі буйных і халодных кропляў сарвалася, зляцела з нябёсу. Кропля ўдарыла халадку, які стаяў на забаролах па брыве. Потым мякка спаўзла на вейку, але ён нават не міргнуў, толькі хітнуў галавой, скінуў кроплю з вейкі. І з яшчэ большай увагаю пачаў углядацца ў тое, што некалькі імгненняў назад насцярожыла яго. Са сваім сцягам халадок стаяў у трэцяй варце. Апошнім часам князь Вячка толькі яму давяраў такі самы адказны занятак. Што ж насцярожыла старшага дружынніка? Яму падалося, што ў прагалах між дрэў, якія густа раслі на беразе дзвіны там, дзе ў яе уліваецца кокна, мільганулі нейкія цені. Раніца была яшчэ такая нясмелая, такая цёмная, што ён пры ягоных вострых вачах не змог вызначыць, варухнуліся гэта галіны дрэў пад парывам ветру, прабег палахлівы зверці, можа, прамчаліся узброеныя знузнікі ў чорных плашчах. Халадок, не адрываючы позірку ад світальнага лесу, узняў дзясніцу ў баявой пальчатцы, гэтым рухам падклікаючы да сябе каго-небудзь з дружыннікаў. Падбег светлавалосы Грыкша. «Што ты бачыш там, дзе над дзвіной расце крывастволая сасна?» — запытаўся ў Грыкшы Халадок. Дзецкі уважліва паглядзеў у той бок, аж кончык вільготнага чырвонага языка высунуў з рота. Адказаў: «Нічога, бачу адзін туман, запалі паходню», — загадаў Халадок. Рыкша, грукаючы ботамі па высланай каменнямі сцежцы, пабег на сваё дазорнае месца, узяў там паходню, выбіў з крэменя іскру, запаліў
звітыя ў клубок, аблітыя смалой сухія сасновыя галіны, якія былі насаджаны на доўгі арэхавы кій. Успыхнула яркае полымя. Водбліскі ад яго заскакалі па кальчузе ў халадка, поплеч з якім стаяў, высока трымаючы ў руцэ паходню, Грыкша. «Мечаносцы!» — усклікнуў Грыкша і ад нечаканасці выпусціў з рукі паходню. Яна паляцела з вала, чутно было, як плёхнулася ў роў з вадою. Зноў зрабілася цёмна, яшчэ цямней, чым было, але ўжо і халадок заўважыў вялікі атрад конных мечаносцаў, якія няспешна выязджалі з лесу. Ён выліваўся, гэты атрад, на лугавіну, што была якраз насупраць пад'ёмнага моста Кукійноса. «Рубон!» — крыкнуў халадок і з ляскам выхапіў з похваў меч. І адразу ажыла, затупацела дзесяткамі ног, зазвенела мячамі і коп'ямі світальная мгла. Ярасна забрахалі вартавыя сабакі, паходні ўспыхнулі наўкол. Грыкша ударыў у трывожнае біла. «Усім на забаролы!» — загадаў халадок, і тыя з вартавых, што спалі зараз у баявых адсеках, абсталяваных у тоўшчы гарадскога вала, прачыналіся, хапалі зброю і шчыты, па лесвіцах, па ствалах сукаватых дрэў, прыслоненых да вала, узбіраліся наверх, туды, дзе грымела, склікала ўсіх біла. Кукіноскія лучнікі ўжо нацягвалі цецівы сваіх лукаў, зробленых з рогаў тура і цісавага дрэва. Гартаваныя стрэлы са свістам паляцелі насустрач мечаносцам, і тут ірвануўся ўперад мечаносец Гарольд на белым кані, затрубіў у срэбны рог, закрычаў: «Слухайце, людзі Кукійноса, слухайце, адважныя рыцары Кукійноса, дачка вашага князя князёўна Соф'я прыбыла ў свой горад». Да Гарольда пад'ехаў яшчэ адзін мечаносец у чорнай епанчы. Епанча — доўгі шырокі плач. Рэзкім рухам расхінуў яе, і ўсе, хто быў на забаролах, убачылі светлавалосую перапалоханую дзяўчынку, якая сядзела наперадзе мечаносца, моцна учапіўшыся тонкімі рукамі за конскую грыву. Яна аж зажмурылася ад нечаканасці, бо была пад епанчой, як у цёмнай клетцы, а тут святло ударыла ў вочы, людзі гучна і бязладна закрычалі, сабакі, захліпваючыся, забрахалі на высокім гарадскім вале, мячы зазвенелі. «Соф'я!» — здзіўлена і адначасна разгублена сказаў халадок, і, нібы просячы дапамогі, глянуў на Грыкшу. «Наша князёўна! Што рабіць?» Кукійноскія лучнікі перасталі страляць, хоць ніхто не аддаваў такога загаду, баяліся патрапіць у князёўну. Маленькая Соф'я была тым шчытом, за якім хаваўся ўвесь атрад мечаносцаў. «Пабягу да князя», — строга сказаў Грыкшу. «Халадок, заставайся за мяне. Пад'ёмны мост не апускаць, вароты не адчыняць, палезуць тэўтоны на вал, біць як псоў». Халадок, закінуўшы за спіну шчыт і засунуўшы меч у похвы, хуценька спусціўся з вала. Тут у горадзе было значна цямней, чым на забаролах, бо праменне сонца, што пачало выкочвацца, вывальвацца з-за лесу, яшчэ не даляталі сюды. Халадок пабег па вузкай звілістай вулцы да княжацкага терама. «Бяда падступіла», — думаў халадок. «За дачкі князь Вячеслаў як перарадзіўся. Не усміхнецца, не пагаворыць толкам з дружынаю, меч Узяславаў на сцяну павесіў. Шкада, вядома, дачку, родная кроў, родная душа». Узялі тэўтоны князя за кадык. Халадок спяшаўся да терама і не ведаў, што ўжо другую ноч вячка не спіць, паліць у царкве свечкі, адзін без людскога вока моліцца, развітваецца назаўсёды з дачкой. Ці дачка, ці меч Узяславаў, трэцяй дарогі не было. Захоча князь вярнуць сабе дачку, трэба будзе пакласці меч у похвы, замірыцца з тэўтонамі, пусціць іх у дзвіну, падставіць шыю пад чужы хамут, а не... Другую ноч князь развітваўся з дачкой. Трапяталі агеньчыкі свечак, быццам пільныя жоўтыя вочы глядзелі, пранізвалі на вылёт. Змрок, падаючы з-пад купала царквы, навальваўся на князя, прыгінаў да каменнай падлогі. Князь стаяў на каленях. «Даруй мне, дочачка, даруй, ластавачка моя», — думаў князь, «даруй свайму бацьку, што не можа вызваліць цябе са злыдневай клеткі.
ножкі, ручкі твае цалую, даруй. Калісьці ён чакаў сына, але нарадзілася дачка, і ён адразу ж забыўся пра сына, бо такой светленькай, такой сінявокай, такой усмешлівай была дачка. Ён браў на рукі маленькі цёплы камячок, і рукі, што прывыклі да мяча і кап'я, рабіліся мяккімі, лёгкімі. «Даруй мне», — развітаўся з дачкой Вячка, — «я твой бацька, але я князь полацкага роду. Зямлю, што прадзеды перадалі ў спадчыну, трэба ад ворагаў бараніць, веру нашу адстойваць. Даруй, што выбраў зямлю і веру, а не цябе». «Князь!» — паклікалі яго раптам. «Князь!» Вячка ўсхапіўся, як шалёны тур, цяжка тупнуў нагою, закрычаў: «Хто пасмеў парушыць маю размову з Богам?» Ён шумна дыхаў, шукаў рукою на поясе меч. «Гэта я, твой старшы дружыннік», — дрогкім голасам сказаў Халадок, набліжаючыся з цемры да князя. «Пёс, галаву адсяку!» — махнуў кулаком раз'юшаны Вячка. «Бяры маю галаву, але спачатку выслухай мяне». Халадок спыніўся насупраць Вячкі, глянуў яму ў твар. «Ля варот горада чакаюць твайго слова мечаносцы. Яны прывезлі князёўну Софію». «Прывезлі дачку?» Вячка нейкі час няўцямна стаяў на тым самым месцы, дзе заспела ягона віна. Твар ягоны то бляднеў, то чырванеў, быццам то заходзіла, то ўзыходзіла ў душы сонца. «Кажаш, прывезлі дачку?» — зноў перапытаў ён, потым левай рукою схапіў старшага дружынніка за грудкі, бліскаючы вачамі прашаптаў: «Ну, Халадок, глядзі, калі не да дабра твая вестка, возьме цябе Карачун». Карачун — бог смерці ў старадаўніх беларусаў. «Не баюся я Карачуна», — ціха сказаў Халадок і з нейкім шкадаваннем паглядзеў на Вячку, быццам развітаўся з ім назаўсёды. Яны выбеглі з царквы на вуліцу, дзе ўжо ярка ззяла ранішняе неба. Вячка бег наперадзе, прытрымліваючы рукой похвы з мячом. «Я князь Кукіноса Вячаслав Барысавіч. Што трэба вам, людзі з Рыгі?» — зычным голасам закрычаў Вячка, ускочыўшы на самую высокую пляцоўку надваротнай вежы. Вецер адразу ударыў яму ў грудзі, раскрыліў чырвонае каразно, якое было накінута на плечы. Збоку здавалася, што князь ахоплены полымем. Гарольд-мечаносец на белым кані зноў затрубіў у рог, рыцар у епаншы расхінуў вопратку, і ўсе, у тым ліку Вячка, убачылі Софію. «Я рыцар Данііл з Ленявардана!» — крикнуў мечаносец, паклаўшы руку на плячо Софіі. «Прывітанне табе, князь Вячка з Кукіноса, ад епіскапа Альберта. Адчыні вароты, пусці нас у горад і вазьмі сваю дачку». Позіркі ўсіх і мечаносцаў, і вояў-дазорцаў скіраваліся на Вячку. Усе чакалі ягонага слова. Усе чакалі, што зробіць князь. Ён зняў з галавы шлем, доўгімі смуглымі пальцамі пагладзіў лоб, заплюшчыў вочы. Ён пакутліва думаў. Дзве сілы, дзве страсці ярасна змагаліся ў ім. Раптам на пляцоўку, дзе стаяў князь, узбег Халадок, упаў перад князем на калені, загаварыў: «Загадай, князь, калёнымі стрэламі заткнуць рты чужынцам. Загадай ліць смалу на тэўтонскіх псоў. Чуеш, святая Сафія ў Полацку званамі грыміць. Гэта нашы прадзеды ў магілах варочаюцца, меч шукаюць, каб ударыць у грудзі заморскаму цуду-юду». «Устань, Халадок», — ціха сказаў Вячка. Старшы дружыннік устаў, з надзею глянуў на князя. «Ці ёсць у цябе дзеці, Халадок?» «Няма? А ў мяне ёсць дачка. Вунь яна». Вячка рукою, з якой зняў баявую пальчатку, паказаў уніз, туды, дзе рыцар Данііл насцярожана сядзеў на кані. «Ідзі, Халадок, да Клемяты. Ён піша полацкі летапіс. Хай напіша там, што я, кукійноскі князь, люблю сваю зямлю, дужа моцна люблю і пакладу за яе галаву. І напіша хай там, што я дужа люблю сваю дачку. Зямля, Халадок, будзе пустою, ледзяною, калі няма на ёй роднай душы. Хай напіша ў летапісе, што я беру на сябе ўсю адказнасць перад Богам за тое, што адбудзецца. Адчыніце вароты, апусціце мост». Адкінулі жалезныя брусы завалы з варотаў. З цяжкім рыпеннем апусціўся пад'ёмны мост.
Рыцар Данііл смела накіраваў на яго коня. Халадок з глухім стогнам выцягнуў з поху і зноў загнаў у похвы меч. Тэўтоны адзін за адным уязджалі ў горад. Воі князя Вячкі з нянавісцю глядзелі на белыя плашчы з чырвонымі мячамі і крыжамі, але маўчалі. Толькі чуўся глухі грукат конскіх капытоў. Данііл пад'ехаў да Вячкі, злез з коня, сказаў, пакланіўшыся: «Вітанне табе і твайму гораду, князь, ад рыжскай царквы». «Вітаю цябе, высакародны рыцар», — спакойным роўным голасам прамовіў Вячка. «Дзе моя дачка?» «Князёўна Софія падаховай графа Пермонта», — адказаў Данііл. Перад тым, як уехаць у Кіенос, ён перадаў дзяўчынку на рукі Пермонту. «Ці не той самы Пермонт, якога я адпусціў жывым, хоць мог кінуць разам з брацелам у дзвіну?» — спытаўся Вячка. «Той самы, князь», — выгукнуў Пермонт і здалёку пакланіўся Вячку. «Не баішся ў скураным мяшку, як браціла, на рачное дно лягчы?» «Не баюся». Вячка уважліва паглядзеў на Пермонта, павярнуўся да рыцара Данііла. «Аддай маю дачку». «Дачку я табе аддам, князь», — зноў пакланіўся рыцар Данііл. «Але епіскап Альберт хоча, каб на тым месцы, дзе суседзяць нашы землі, мы з табой пацалавалі святы крыж на вернасць і на дружбу». «Добра, Тэўтон», — згадзіўся Вячка, — «паехалі на тое месца. Няхай Бог прымірыць нас». «Не едь, князь», — адразу ж закрычала некалькі вояў. «Не верб сам. Як сокол у клетку цябе заманіць і складзеш галаву у тэўтонскай цямніцы». «Не едь, князь», — Вячеслаў са слязамі на вачах папрасіў халадок і схіліў калені перад Вячкам. Яго шырока абвітая кальчугай спіна уздрыгвала. Вячка маўчаў, глядзеў на свой горад, на сваіх вояў. Потым спытаўся ў рыцара Данііла: «Скажы, Тэўтон, ці добры ваш Бог?» «Наш Бог добры», — з годнасцю адказаў Данііл. «За нас, рабоў сваіх, ён прыняў святыя раны». Вочы ў Данііла былі вялікія, светлыя, з калючай іскрынкай. Вячка паглядзеў у гэтыя вочы, загадаў халадку: «Няхай ойча Сцяпан вынесе з царквы святы крыж». Прыйшоў заспаны поп Сцяпан з крыжам. Разгублена глядзеў на князя, на мечаносцаў. «Ці можаш ты, рыцар, пацалаваць святы крыж і паклясціся святым імем, што мяне з маёй дочкай Софіяй адразу ж адпусцяць назад пасля таго, як я на мяжы уладанняў Рыгі і Кукейноса мы змацуем нашу дружбу і наше перамір'е?» — спытаўся Вячка ў Данііла. «Цалую крыж, клянуся», — адказаў Данііл і пацалаваў крыж. «Усе бачылі, усе чулі», — гучна сказаў Вячка. «І неба таксама бачыла, і неба таксама чула, і Бог ведае пра ўсё. А вам, воі», — ён нізка пакланіўся, — «дзякуй за клопат пра мяне. Усюды я быў, сямі печаў хлеб еў, шмат што бачыў і з Божай дапамогаю думаю вярнуцца назад. Едзем». Зрабілася так ціха, што было чутно, як вадзяныя кроплі падаюць на пясок. Гэта з дрэў, з дахаў скочвалася ранішняя раса. Вячка лёгка сеў на печанега і, узяўшы з сабой 3 вояў, першых, што трапіліся пад руку, узяўшы папа Сцяпана з крыжам, паехаў наперадзе мечаносцаў насустрач свайму лёсу. Ніхто з людзей, не тыя, што калісьці жылі, не тыя, што сёння жывуць, не ведае свой лёс. На беразе пагранічнай рачулкі злезлі з коней. Рыцар Данііл і князь Вячка апусціліся на калені. Кляліся зямлёй, вадой і крывёю. У вогнішча, якое хуценька расклалі мечаносцы, кінулі злепленыя зямлі невялікія шары. Перад гэтым поп Сцяпан кароценькім кордам зрабіў надрэз на вялікім пальцы левай рукі ў князя і ў рыцара. Кроплямі іхняй крыві расчырвоніў земляныя шары. «Мір зямлі, вадзе і чалавечым душам», — сказаў Вячка. «Мір зямлі, вадзе і чалавечым душам», — паўтарыў Данііл. І ў гэты час граф Пермонт з перакошаным ад нянавісці тварам схапіў загадзя падрыхтаваную вялікую палатняную торбу, у якую насыпаюць коням авёс, падбег да Вячкі ззаду, ускінуў яму на галаву торбу, рэзкім рыўком паваліў князя на спіну.
«Здрада!» — закричали кукіноскія воі і адразу ж упалі пад мячамі таўтонаў. «Малайчына, граф», — сказаў Пермонту Данііл, узнімаючыся з зямлі. «Лёгка ж мы з табой упалявалі гэтага звера». Поп Сцяпан стаяў побач, крыж дрыжаў у ягоных руках, вочы заліваў халодны смяротны пот. «Клятва адступнік!» — тонкім голасам закрычаў поп. «Ты цалаваў святы крыж! Бог пакарае, страшна пакарае цябе!» Ён замахнуўся крыжам, хацеў ударыць Данііла, але рыцар спрытным рухам заламаў яму руку, сказаў: «Дзе ты бачыш святы крыж, гэты дзве жалезкі, які ты звязаў конскім воласам?» Ён наступіў нагою на крыж, усміхнуўся. «Вось і ўсё, і няма твайго крыжа, дзікун. Ісціны адзіны крыж у Рыме. Запомні гэта назаўсёды. А зараз я, рыцар Данііл, дарую табе жыццё. Ідзі, вяртайся ў свой кукейнос». І тут Данііл уздрыгнуў, міжволі зрабіў крок назад. На ягоных вачах доўгія цёмныя валасы айца Сцяпана зрабіліся белымі-белымі, як студзеньскі снег. Вячка ляжаў з торбою на галаве, рукі ногі ягоны ўжо заковвалі ў кайданы. Потым Данііл наступіў правой нагою князю на грудзі, урачыста абвясціў: «Кароль кукейноса, я рыцар Данііл з Левернардена, аб'яўляю цябе сваім палоннікам». Гэта ўжо калісьці было. Нага на грудзях, лапа на грудзях. Гэта было так даўно, што цяжка паверыць. Яму было 7 сонцаваротаў. Ён быў яшчэ не Вячка, а Вячачка. «Вячачка!» — весела, замілавана крычала маці княгіня. «Вячачка, сонейка маё!» Яна выглядала ў акно церама прыгожа і сінявока, а ён бег па вясновым лузе, і кожная кветка, кожны матылёк былі вострай незвычайнай радасцю, былі таямніцай. Шумлівых зялёных лясоў, якія абступалі церам і луг, нёсся сакавіты нястомны голас какошкі, какошка зязюля. А потым была ноч, цішыня, і дзікі крык пачуўся ў цёмным яловым лесе. Хто гэта ўвесь скалануўся, прытуліўся да карміцелькі маланкі Вячка. «Спі, дзетка, гэта ваўкалак». Ваўкалак, звера-чалавек, сын Цемры. Воўчы калматае тулава і чалавечая галава з пранізлівымі журботнымі вачамі. У яго зялёная сіняя поўсць. Іскры сыплюцца з гэтай поўсці, калі ў змроку ночы шалёна імчыцца ваўкалак. Мільгаюць чорныя лясы, туманныя балоты. Там, дзе моцна ўдараць аб зямлю кіпцюрыстая лапа, за ноч вырастуць воўчыя ягады, чорныя, горка-кіслыя, з цягучай слізістай макрэчай, з маленькімі зярняткамі каменьчыкамі ўсярэдзіне. Да 3 пеўняў, да сонечнага святла і бляску можна бегаць ваўкалаку. І ён бяжыць, кідаючы ў цемень лясоў свой дзікі голас. Куды бяжыць? Навошта? «Мне страшна, маланка», — шаптаў хлопчык. «Спі, дзетка», — цалавала яго карміцелька. «Хочаш, казку табе раскажу? Слухай. За борам баранскім, за лесам лясанскім, у зялёнай ціне, у жоўтай гліне сядзіць чорт балацюк». Колькі страхоццю ведае старая карміцелька, колькі іголак упіваецца ў сэрца, калі слухаеш яе. А потым зноў была ноч і дзікі крык у лесе. Вячка спаў у святліцы і раптам прачнуўся. Паставіўшы лапу яму на грудзі, на яго ва ўпор глядзеў ваўкалак. Іскры сыпаліся з поўсці, пранізліва і журботна глядзелі вялікія разумныя вочы. «Мама!» — закрычаў малы і страціў прытомнасць. «Это ж твой сабачка быў, твой уюн», — засмучана казала назаўтра маланка. «Прылашчыцца хацеў да цябе. Камень на шыі, тапілі пса ў друце. Нага на грудзях, лапа на грудзях, гэта ўжо калісьці было». Як я мог паверыць ім, думаў Вячка, лежачы з торбою на галаве на зямлі, у той час як мечаносцы, смеючыся, падсілкоўваліся. Пэўна, стаміўся я, рашыў трошкі перадыхнуць, сабрацца сіламі, заключыўшы перамір'е. Дапамогі з Полацка няма, бо князь Уладзімір Валадаравіч ніяк не можа прымірыцца з вечам, якое то выганяе яго, то зноў запрашае на сталец. Ліваў епіскап Альберт паставіў на калені плацяць лівы рызе царкоўную дзесяціну. Старэйшыны
летаў чакаюць, хто пераможа ў барацьбе за Дзвіну. Новгарад ці Пскоў таксама чакаюць. Іхняму купецтву нават выгадна, што тэўтоны закаркавалі вусці Дзвіны. Яны і без Дзвіны могуць абысціся, плывуць па рацэ Вялікай, па Чудскаму возеру, па рацэ Амоўжы, ці, як называюць яе эсты, Эмаіі, мацерцы вод, і далей да Варажскага мора. А рыга ўсё мацнее, плывуць і плывуць яе пілігрымы з усёй Еўропы. На вайну ў бой ідуць, як на свята, спяваючы святыя псалмы, апранаючы самае дарагое адзенне. За іхнюю спінаю Рым, папа Інакенцій, феадалы, бюргеры, купцы. У той самы час, як рыцар Даніл, парушыўшы хрэснае цалаванне, заковаў князя Вячку ў кайданы, над ім з ліўскіх гарадзішчаў, якое цудам ацалела ў дрымучых лясах, сівы 100гадовы старэйшына гадаў на агні і вадзе аб лёсе і будучыні свайго народу. «Бачу вялізную чорную курыцу», — шаптаў ён пустым бяззубым ротам. «Яна выходзіць з марскіх хваль, яна вышэй за самую высокую сасну нашых лясоў. Вось прыпынілася, села ў пясок, закудахтала і нясецца. Не яечкі выкочваюцца на пясок, а тэўтонскія рыцары. Іх не злічыць. І як пяску на марскім беразе, гора лівам. Дзе нашы багі, дзе нашы героі? Бачу бераг, туман, чайкі плачуць, шэпчацца песок у дзюнах. Бачу мужчыну і жанчыну. Дзяцей няма. Хто гэта? Гэта лівы. Гэта ўсё, што засталося ад шматлікага магутнага народа. Гора лівам». І сівы старэйшына патушыў святы агонь, выліў святую ваду і заплакаў. Князь Вячка не ведаў пра гаданне старога ліва. Князь Вячка не плакаў. На руках і нагах у яго былі жалезныя кайданы. Ён сядзеў, глыбока задумаўшыся, у павозцы на цвёрдым клубку злямчанай мокрай травы. Яго везлі ў Рыгу. Шэрае мокрае неба плыло над галавой. Блішчалі латы і мячы кнехтаў рыцара Данііла, якія ахоўвалі палоннага. На мокрым кані пад'ехаў да Вячкі граф Пермонт, запытаўся: «Можа, князь хоча папіць вады?» «Браціла твой хаўруснік усю ваду выпіў у Дзвіне», — адказаў Вячка і замоўк да самай Рыгі. У ланцугах яго везлі па той самай зямлі, дзе ён нядаўна з мячом у руцэ на хутканогім войскім кані імчаўся штурмаваць Гольм і Рыгу. «Чаму тут, на гэтых берагах, шмат бурштыну?» — падумаў раптам зняволены князь. Гэта слёзы людзей, якія запякліся пад ветрам і сонцам. Зноў дзяцінства прыгадалася яму. Успамінамі пра дзяцінства ахоўваў, агароджваў ён сваю душу ад жорсткай скрухі і знявагі палону. Страшныя казкі расказвала карміцелька Маланка. Нахілялася над хлапчукоўскім ложкам і пачынала прыглушваючы голас. «Прыйдзе кокаць, барада з локаць, а вочы па яблыку». «Хто такі кокаць?» — спалохана шаптаў Вячка, і сэрца аж разрывалася ад прачування нечага незвычайнага, нечага жахлівага. «Спі, не ведаю», — ціха адказвала Маланка, «а заўтра з табою махалку зробім, каб ваўкалак да терма не падбегаў». І раніцой, як толькі княжач прачынаўся, яна знаходзіла стары біты гаршчок, насыпала ў яго гарачага вуголля. Вячка прывязваў гаршчок да вяроўкі. Яны, маленькі княжач і старая карміцелька, чакалі, як змоўшчыкі вечара цемры. І потым Вячка, уздрыгваючы ад нецярплівасці, хвалявання, выходзіў на цёмны пустынны двор, моцна сціскаў у руцэ вяроўку і пачынаў шырока размахваць сваёй махалкай жароўняй. Здавалася, у змроку над зямлёй са свістам праносіцца вогненны іскрысты твар страшыдлы. Аднойчы гэту іхнюю забаўку высачыў князь Барыс. «Церам спаліць хочаце?» — грозна закрычаў ён, моцнай бацькоўскай рукой схапіўшы Вячку за вухам. «Мы ваўкалака адганяем», — зморшыўся ад болю Вячка. «Ваўкалака? Якога ваўкалака? Гэта ты, трухлявая калода, падвучваеш малога». І князь, не раздумваючы, адважыў старой карміцельцы звонкую аплявуху.
Усю ноч маланка праплакала, потым з невялічкай карчагі выпіла мёду з макам, заружовілася, павесялела, даверліва сказала Вячку: «Добры мёд выпіла, і быццам святы божачка басанож па душы прабег». Ніякага ваўкалака няма. Назаўтра, палагаднеўшы, навучыў князь Барыць маленькага сына. Не княжая справа слухаць казкі смердаў. Яны, цёмныя смерды, выдумалі ваўкалака. Але Вячка цвёрда ведаў, ваўкалак ёсць. Гэта князь Усяслаў Полацкі, Усяслаў чарадзей, які некалі жыў і ваяваў на тутэйшай зямлі, прымае воблік ваўкалака, бегае ўсю ноч ад Полацка да Кіева, ад Двіны да Варажскага мора, ахоўвае ад чужынцаў сваю дзяржаву. Пакуль бегае, пакуль не спіць, пакуль крычыць пад небам ваўкалак, будуць стаяць і Полацк, і Друсяцк, і Менск. Аднойчы старэйшы Вячкаў брат княжач Васілька пачаў усім казаць, што яго, Васільку, укусіў у лесе ваўкалак. Выскачыў за куста, зваліў з ног і хапануў зубамі за левую пятку. «Не верыце?» – пытаўся Васілька у баярскіх дочак Васіліны і Дабраславы. «Зараз я вам пакажу». Ён паказаў дзяўчынкам пятку, на ёй і сапраўды была невялікая крывавая ранка. Васіліна з Дабраславаю бледнелі ад страху. «На мяне цяпер іншы раз нешта находзіць», – таямніча шаптаў Васілька. «Іду ці у церамі, ці ў лесе, і раптам адчуваю, нібы іклы ў мяне ў роце вырастаюць, нібы даўжэзныя кіпцюры на пальцах праклёўваюцца, і так хочацца завыць, закрычаць, некага укусіць». Яны ішлі лугавой сцяжынкой непадалёку ад гарадскога вала. Звінелі чмялі, пырхалі стракозы. Пасля недаўняга дажджу былі рассыпаны па лузе невялікія лужынкі, быццам кавалачкі блакітнага шкла. Раптам Васілька грозна абшчэрыў зубы, упаў на зямлю і, стаўшы на чацвярэнькі, загаўкаў, завыў. Васіліна з Дабраславою абамлелі, потым іх адлівалі вадою, а князь Барыс уласнаручна сек Васільку па голай скуры лазою і прыгаворваў: «Будзеш хлусіць, будзеш баярскіх дочак палохаць, кажы, хто цябе укусіў?» «Ой, татачка, ніхто мяне не кусаў», – прасіўся, вішчаў Васілька. «Гэта я пятой на драўляны калок наступіў». Ішло лета за летом, падрастаў Вячка і больш не баяўся ваўкалака. Наадварот, шукаў з ім сустрэчы. Любіў ускочыць на коня і без сядла імчаўся ў лугі на лясныя паляны. Змрок стукаўся ў грудзі, кажаны віліся над галавою. Спалоханыя зайцы і казулі ратаваліся хто як мог. Кіпеў над галавой нябесны блакіт. Уздрыгвала зямля, чулася бушаванне ветру ў далёкіх лясах, а ён імчаўся, імчаўся. Ён рос і пачынаў разумець сваю зямлю, свой край, людзей гэткага краю. Працавіты, мужны, цвёрды народ бачыў ён вакол сябе. Чалавек да чалавека падбіраўся тут як каменьчык да каменьчыка. Нязломнаю сцяною ставаў полацкі люд на шляху прыблудаў тэўтонаў, хцівых ненажэрцаў, якія чорнымі вужакамі хацелі прапаўсці на ўсход па берагах Двіны. І калі споўнілася Вячку 16 сонцавароту, пакляўся ён у Полацку святой Сафіі, што да апошняга дыхання будзе бараніць сваю зямлю. У рызе Вячку павезлі на епіскапскае падвор'е. Выйшлі з капэлы Альберт з Генрыхам, і Альберт, наліваючыся жорсткай чырванню, закрычаў кнехтам: «Раскаваць!» Падбег да князя, сам паспрабаваў зняць з яго ланцугі, але жалеза ёсць жалеза, і давялося чакаць каваля. Тоўсты нетаропкі каваль прыйшоў з усім сваім інструментам, выцер мяккім кулаком бліскучы ад поту лоб, ні разу не глянуўшы Вячку ў твар. Раскаваў яго. Кукіноцкага князя павялі ў пакоі епіскапа. Вячка расціраў знямелыя ад халоднага жалеза рукі, у якіх, здавалася, спынілася кроў. Ён быў як у нейкім сне. Ішоў, дыхаў, бачыў людзей і бачыў вінтавую лесвіцу перад сабой. Бачыў высокія дзверы, на якіх былі выразаны крыжы і анёлы. Ён бачыў, як нямы служка епіскапа нелоўка спатыкнуўся на парозе, ледзьве не ўпаў, і епіскап так глянуў на служку, што той пабялеў. Вячка сеў на мяккі пуф. Альберт, Генрых і тлумач Фредерик стаялі насупраць. Свечак не палілі, бо яркае дзённае святло
Шырокімі струменямі урывалася ў пакой праз вокны, зашклёныя каляровым венецыянскім шклом. Толькі там, дзе на глухой сцяне вісела распяцце Хрыста ў цярновым вянку, было змрачнавата, бо промні сонца не далеталі датуль, расквечвалі бліскуча нацёртую воскам дубовую падлогу. «Рыцар Даніил горш за язычніка», — сказаў епіскап, «парушыў клятву, дадзеную на святым крыжы. Наш капітул пакарае яго, мы адбяром яго лен, які уручыла яму рыжская царква». Лен — зямельнае ўладанне, якое паджыццёва уручалася васалу за ягоную службу. Генрых і Фрыдэрык згодна кіўнулі галовамі. Вячка маўчаў. Кароль Кукейноса, пэўна, стаміўся, падышоў да вячкі Альберт і паклікаў: «Імануіл!» На парозе з'явіўся нямы служка. «Дзе моя дачка?» — глянуў у шэрасталёвыя вочы епіскапу Вячка. Гэта былі першыя ягоныя словы за доўгі час з палону. «Няхай манашка Эльза прывядзе князёўну», — загадаў Альберт Імануілу. Цяпер ужо Генрых адчуў, як падступае да сэрца нясцерпнае хваляванне. Хутка павінны былі прывезці Соф'ю. Як сустрэне яна бацьку, як гляне на яго, што скажа. Больш года выкарчоўваў ён, Генрых, з дзіцячай няспелай душы валуны язычніцтва. Святым словам здзіраў, выпальваў з яе каросту крывіцкай мовы. Не толькі пра Соф'ю думаў, аддаючы ёй столькі сіл, часу і крыві. Пра сябе думаў пра таго маленькага дурненькага Лета, якога калісьці завезлі ў Тэўтонію і кінулі, як у мора, у інакшае жыццё, у інакшую мову. Ён, дзякуй Богу, не ўтапіўся, выплыў на паверхню, хоць і наглытаўся на пачатку горкай вады. Але ці трэба было ратавацца тады, у тым моры? Ці трэба было выплываць? Вось якія думкі праколвалі душу апошнім часам. Галасы мёртвых Летаў крычалі ў ім па начах. Голас юнай Убеле, што загінула ад ягонага мяча, голас Вардэке. Ці трэба было тады выплываць? А ці не лепей было б пайсці на дно, назаўсёды застаўшыся маленькім Летам? Ёсць адзін Бог, адна Дзева Марыя, адна мова, латынь. Горача маліўся ён, калі бяссонніца халоднымі пальцамі хапалася за горла. Усё іншае непатрэбнае, усё іншае ад нячысціка. Род людскі толькі аслабляе сябе, разбіваючыся на плямёны, народы, мовы. Толькі рымскі народ павінен жыць пад сонцам, вялікі, недзялімы рымскі народ. Будзе Соф'я той, якой ён ляпіў у сваіх штодзённых справах і марах, забудзе мову крывічоў, павернецца ўсёй душой, усім сэрцам да рымскай царквы, як кветка да сонца. Будзе шчаслівы ён, Генрых з Лэці, і будзе гэта апраўданнем ягонага жыцця, няпростага і нялёгкага. Увялі Соф'ю, манашка Эльза і абаціса Марта стаялі побач з дзяўчынкай. «Дочачка моя», — парывіста ўзняўся Вячка. Соф'я паглядзела на яго, потым на абацісу Марту, потым на Генрыха. «Я твой бацька», — падышоў да яе, пагладзіў доччыны светлыя валасы Вячка. «Хіба ты не пазнала мяне? Хіба не помніш?» Ён з такой надзеяй, з такім болем пазіраў на дачку, што ў абацысы Марты нечакана павільгатнелі вочы. Генрых нешта шапнуў Соф'і, і маленькая князёўна, гледзячы паўз бацьку ў вузкае асветленае жоўтым сонцам акно, сказала некалькі незразумелых слоў. Голас быў роўны і сухі, быццам драўляны. Што яна гаворыць? Разгублена глянуў на Тэўтона Вячка. Князёўна Соф'я сказала, што яна дачка апостальскай рымскай царквы, растлумачыў Фрыдэрык. Рымскай царквы? Здзівіўся, пабледняў Вячка і аж зрабіў крок назад. Але ж яна моя дачка, моя! І княгіня нябожчыцы з Венеславы. Можа, яна хворая? Соф'я, Соф'ячка, я прыйшоў па цябе, успомніла мяне, успомніла Кукейнос. Ён схапіў бледную тонкую доччыну руку, пагладзіў яе, потым пацалаваў. Князёўна раптам заплакала, срэбныя ручайкі слёз густыя нястрымна пакаціліся з вачэй. Яна затрымцела ўсёй сваёй істотаю, сказала: «Татачка, вось гэта Эльза прымушае мяне гаварыць па-іхняму, б'е мяне».
Я скручу табе шыю, чорная сава, ірвануўся вячка да Эльзы. Манашка з абацісаю быццам бура іх падхапіла, вылецелі з епіскапскіх пакояў. «Выведзіце князёўну!» — закрычаў служкам Альберт і нават нагамі затупаў. Тыя спалохана схапілі пад рукі Софію, зніклі за дзвярамі. У пакоі наступіла цішыня, халодная, гняўлівая. Генрых раптам весела засмяяўся. Епіскап здзіўлена паглядзеў на яго, запытаўся: «Што з табой, сын мой?» Але Генрых не мог стрымацца, смяяўся і смяяўся, падбег да акна, абапёрся на свінцовы падаконнік, і было відно, як ходзяць плечы, як закідваецца галава. Ужо хваравітасць, пакутлівасць адчувалася ва ўсім гэтым. «Імануіл, прынясі вады!» — ушчэнт разгубіўся епіскап. Другую сядміцу быў вячка ў Рызе. На Вялікдзень Альберт шчодра частаваў кукейноскага князя. Праз дзень да вячкі прыводзілі дачку, але толькі на некалькі імгненняў і адразу ж зноў забіралі ў манастыр. Часцей сустракаўся з князем Генрых. Прыходзіў, шнураваў няспынна па пакоі, гаварыў пра любоў да бліжняга, пра вялікія міласці, якімі асыпае Бог сваіх верных сыноў. Вячка маўчаў. «Як я мог паверыць ім?» — думаў вячка бессоннымі начамі, трапіў, як пчала ў дзюбы да жаўны. Пра жаўну успомніў ён у палоне, пра лютага ворага працавітых бортных пчол. У хваёвых лясах, у дуплах, высока над зямлёю гнездзіцца жаўна. Пёры у яе чорныя, толькі верх галавы ярка-чырвоны. Яна рэзка адрывіста крычыць у змроку хвойнікаў: «Кнай, кнай!» і лётае, шукае дуплы даверлівых пчол. Колерам, драпежнай звычкай і голасам жаўна заўсёды нагадвала вячку мечаносцаў. Ён, як быў малы, блукаў у лесе самаробным лукам, хацеў падпільнаваць жаўну, як яна будзе есці пчол, і забіць яе. «Не ўпаляваў я за сваё жыццё ніводнай жаўны», — са скрухаю думаў князь. Мінуў Вялікдзень, і Альберт, павёўшы свае войска на поўдзень ад Рыгі, прыгнаў у горад натоўп змардаваных палонных прусаў. Гэта былі высокія светлавалосы людзі з прамымі буйнаватымі насамі. Іх адразу ж прымусілі працаваць на будаўніцтве гарадской сцяны. Прусы пад наглядам латнікаў епіскапа капалі ямы, білі каменні, мясілі гліну, сплаўлялі па дзвіне плыты. Адзін з прусаў упаў са сцяны і зламаў нагу. Нагу яму вылечылі, і Альберт прыставіў пруса як служку да палоннага кукейноскага князя. На пачатку яны не разумелі адзін аднаго: палонны палачанін і палонны прус. Маўчалі, думалі кожны сваё, але няволя збліжае самых розных людзей, і паступова яны адкрыліся адзін аднаму, і аказалася, што ў іхніх мовах нямала падобных слоў. «Я жыў на беразе мора», — павольна, каб вячка яго разумеў, гаварыў прус. «Імя маё табе, князь, ведаць не трэба. Заві мяне прусам. У мяне была жонка Данута і 3 дзяцей. Прыйшлі псы з Рыгі, і моя сям'я, як і ўсе нашы суседзі, схавалася ў земляной пячэры пад каранямі свяшчэннага дуба. Але рыжскія псы каля ўвахода ў пячору расклалі велізарнае вогнішча, у якое кідалі яловыя лапкі, мухаморы, шышкі, мох. Дым забіў усіх. Я нават не ўбачыў трупы маіх дзяцей і маёй жонкі. Як я хачу адпомсціць тэўтонам!» «Я таксама хачу, прус», — даверыўся вячка. «Давай думаць разам, што нам рабіць». «Добра, князь», — адразу ж згадзіўся прус. «Мы не можам справіцца з тэўтонамі сілаю. Нас двое. Мы ў палоне. Толькі розум і хітрасць могуць нам дапамагчы. Хітрасці ж нам трэба вучыцца ў тэўтонаў». Пасля гэтай размовы вячка доўга не мог заснуць. Ён быў цалкам згодзен з прусам. Так, хітрасцю бяруць тэўтоны. А яшчэ бяруць сваёй дысцыплінай, арганізаванасцю. Ужо, здаецца, так варагуюць мечаносцы з епіскапам Альбертам, гатовы зжэрці яго, як пажыраюць адзін аднаго павукі пад шклом. А ўбачылі, здагадаліся, што князь Кукейноса точыць на іх меч, і адкінулі свае крыўды, аб'ядналіся з Альбертам. І вось ён, князь вячка,
гіне ў тэўтонскай цямніцы. Як не хапае палачанам, наўгародцам, эстам, лівам, прусам такой згоды, згуртаванасці ў смяротны час. Кожны князь, кожны баярын і старэйшына далей свайго церама, сваёй сядзібы нічога не хоча бачыць. Толькі пра ўладу, толькі пра скарбонку думае. Я, князь, ніводны лісцік у маіх лясах не скалыхнецца без майго дазволу. Вось аб чым думаюць, мараць яны ўдзень і ўначы. А трэба гуртаваць сілы, трэба, каб Тэўтонаў сустрэў на дзвіне жалезны магутны кулак, іначай наробяць тэўтоны дудак з нашых касцей. Як служка палоннага кукійноскага князя, Прус часам выходзіў з цямніцы ў горад. Усё там выглядваў, высочваў, прыслухоўваўся, аб чым гавораць між сабой тэўтоны. Асабліва цікавілі яго гарадская сцяна, тыя месцы, дзе яна яшчэ будавалася, была не такой высокаю. «Як жа ты за гарадскую сцяну вырвешся?» – пытаўся Вячка. «У цябе ж крылаў няма? Сцяну не пералеціш?» «Думаць трэба, князь, думаць», – змрачнеў Прус. Аднойчы ён запытаўся: «Ты, князь, не збіраешся мяняць праваслаўную веру на рымскую?» «Не», – цвёрда адказаў Вячка. «Тады ніколі не аддадуць табе тэўтоны дачку. Ніколі, разумееш мяне, не дачку тваю яны надумаліся ўкрасці, а душу тваю». Князь Вячка маўчаў. Здавалася, усе пачуцці, усе страсці памерлі ў ягоным сэрцы. Тыя, хто глядзеў на князя зблізку і здалёку, так і думалі. Але калі б яны маглі сваімі позіркамі пранікнуць у самую патаемную глыбіню гэтага сэрца, яны побачылі, што сэрца ў князя не мёртвае, не пустое. У ім засталася, у ім кіпела, яго поўніла да краёў нянавісць. Вячка цішэў, як бы камянеў, а Прус усё болей узбуджаўся. Кулакамі грукаў аб сцены цямніцы. Ён быў з тых людзей, у каго вельмі часта, вельмі рэзка мяняецца настрой. Аднойчы за буянства, за крык латнікі Альберта доўга білі яго дрэўкамі коп'яў. Але як толькі яны выйшлі, Прус весела засмяяўся. «Ну і чалавек ты», – здзівіўся Вячка, – «як той крэмень, цярплівы, няўжо не баліць?» «Адкрою табе сваю тайну, князь», – прыцішыў голас Прус. «Я не ведаю, што такое боль, не адчуваю, з самага маленства не адчуваю. Здаралася, пальцам так аб камень ці аб корч, які стукнуўся, іншы б клубком круціўся па зямлі ад болю, а я бегу далей, смяюся. Не даў Бог майму целу боль, не ведаю я, што гэта такое. Вялікую міласць аказаў мне Усявышні». Вячка нічога не сказаў, але падумаў: гэта цябе і пагубіць, Прус. І цела чалавечае, і душа павінны адчуваць боль. Без болю няма жыцця. А праз 2 дні Прус пайшоў у горад, схапіў камень, якімі палонныя мацоўвалі падножжа сцяны, ударам у скронь забіў латніка, спрабаваў забіць рыцара Макса, каб авалодаць ягоным канём і вырвацца за гарадскую браму. Брама якраз была расчынена, бо ў Рыгу уязджаў купецкі абоз. Але рыцар Макс не разгубіўся, жалезным чаравікам зламаў Прусу нос, саскочыў з каня, зваліў Пруса на зямлю, бічоўкую моцна звязаў яму рукі і прыгнаў на епіскапскае падвор'е. Без літасці білі Пруса бізунамі, аж кроў свістала ва ўсе бакі. Вячка думаў, што Альберт загадае павесіць або чвартаваць палоннага. Ды епіскап вырашыў захаваць Прусу жыццё і нават адпусціць на радзіму, папярэдне выкалаўшы яму вочы. «Цябе вецер у Прусе прывядзе», – сказаў ён няшчаснаму палоннаму. «Вочы ты пакінеш у Рызе. Ідзі да супляменнікаў, хай дрыжаць ад страху ў сваіх лясах і балотах. Хай убачаць, якімі мы бываем бязлітаснымі да ворагаў. Апошні раз паглядзі на сонца, развітайся з ім навекі». Прус уздрыгнуў, узёў у неба вялікія сінія вочы, потым заўважыў Вячку, крыкнуў яму: «Бывай, кукіноскі князь, ніколі цябе болей не ўбачу.
Ты пра мяне пачуеш, прос, ціха адказаў Вячка, але і да проса, і да Таўтонаў даляцелі гэтыя словы. Ён не мог заснуць, ляжаў у цемры, успамінаў проса. Пагарачыўся прос. Разам жа дамаўляліся бегчы з палону, але убачыў расчыненую гарадскую браму і не вытрымаў. Правільна кажуць, на гарачых конях гліну месяць. Трэба чакаць, трэба цярпець. Трэба, каб тэўтоны паверылі, што ён, князь Вячка, змяніўся, зрабіўся мяккай лугавой травой, якой могуць таптаць іхнія коні. «Дай мне цярпення, святая Сафія», – прасіў Вячка, гледзячы ў начны суровы змрок. Маленькім хлапчуком ён баяўся начнога змроку, але бацька і маці не дазвалялі запальваць у спачывальні свечку. І ён у полі у лузе шукаў белыя празрыстыя камяні, клаў іх на сонцы. Яны ляжалі ўвесь дзень на сонцу, убіралі ў сябе сонечныя праменні. Ноччу яму здавалася, што камяні свецяцца, і ён засынаў, спакойны і шчаслівы. Ноч плыла над Рыгай. Не спаў князь Вячка, думаў пра свой лёс, пра сваю дачку, пра сваю зямлю. Нарэшце, перад самай раніцай заснуў і адразу ж прахапіўся. Здалося яму, што далёка-далёка адсюль, ад гэтай ненавіснай цямніцы, у светлых полацкіх лясах радасна і прызыўна крычыць ваўкалак. Епіскап Альберт быў задаволены. Яшчэ адзін напор, і люты вораг рыжскай царквы ператворыцца ў рахманную авечку, якая будзе скупціць траву пад прыглядам святых пастараў. А там можна будзе уручыць яму ленныя сцягі. Ленныя сцягі – сімвалы васальнай незалежнасці. Дзверы на дзвіну расчыняцца, і вецер па ёй падзьме толькі з захаду на ўсход, у адным кірунку. «Ты мудры, сын мой», – сказаў ён Генрыху, – «ты ўмееш падбіраць ключы да сэрцаў чалавечых». «Дзеля нашай царквы стараюся, мансіньёр», – сціпла пусціў вочы Генрых. Князь Вячка з кожным днём усё больш цішэў, вочы памякчэлі, сцёрся з іх металічны халодны водсвет. Аднойчы князь нават папрасіўся паслухаць месу, і святыя песні, відно было па ўсім, уразілі яго, ашаламілі. Некалькі дзён ён хадзіў задумлівы, ціхі, толькі слабая усмешка набегала срэдзь часу на твар. Яму дазволілі адлучацца на падвор'е, і ён блукаў каля шэрых каменных сцен, разглядваў шчыліны ў сценах, мох, што вырас у гэтых шчылінах, напаткаў лужок з аксамітна-зялёнай травою, сеў на траву, апусціў у яе рукі, потым, азірнуўшыся наўкола, ці не цікуюць чужыя вочы, па самую шыю апусціў у траву галаву, нешта доўга нюхаў, да нечага прыслухоўваўся, і калі зноў узняў твар, на вачах былі слёзы. «Ісціны Бог уваходзіць у скамянелую душу», – думаў Генрых, які ўвесь час кратком сачыў за князем праз вузкае акно епіскапскай чытальні. Яго радавалі змены, што адбываліся з князем Кукійноса. Князь увачавіткі рабіўся спакойным, памяркоўным, ручным. Калі скончыліся 2 сядміцы, Вячка папрасіў паклікаць епіскапа і аб'явіў Альберту, што аддае рыжскай царкве палову сваіх уладанняў, прымае ленныя сцягі і гатоў пусціць у Кукійнос дойлідаў і рыцараў Альберта, каб узвялі яны каменны храм. Адразу сабралі капітул, на якім сам епіскап уручыў Вячку ленныя сцягі, абняў яго, пацалаваў, падарыў 10 баявых коней і 10 сталёвых рыцарскіх даспехаў. Вялікая радасць была ў Рызе, і адбылося гэта на пагосце святога Пятра, у час пребывання на апостольскім прастоле папы Інакенція III, у час царавання імператара Атона. Адслужылі месу, Вячка, развітаўшыся з дачкою, Альбертам і Генрыхам, у суправаджэнні 20 рыцараў епіскапа накіраваўся ў Кукійнос. Над Рыгай бязважка плавалі маленькія пушыстыя воблачкі. Усю дарогу князь маўчаў, нечаму усміхаўся, на прывалах часта і доўга маліўся.
Няўжо гэта той самы Вячка, адважны страшны князь, пра якога нам расказвалі столькі жахаў, дзівіліся рыцары. Ды гэта бяскрыўны манашак, верабей, якога выпусцілі з клеткі. Некаторы з рыцараў пачалі пазіраць на князя з пагардаю, пачалі кпіць з яго. Калі на прывале Вячка хацеў сесці ля вогнішча, рыцар Готфрыд апярэдзіў яго, заняў ягонае месца і, хіхікаючы, глядзеў, як князь ірве траву і садзіцца на гэту траву ў баку ад вогнішча. «Травяны кароль!» — паказаў на Вячку пальцам, здзекліва засмяяўся Готфрыд. Так і пакацілася між рыцарамі: «Травяны кароль! Травяны кароль!» У замку Аленю-Варден іх сустрэў рыцар Данііл. Убачыўшы Вячку, ціхмянага, пакорнага, затурканага усеагульнай пагардаю, радасна сказаў: «Пацяў хвост, каралёк!» Ён шчодра пачаставаў рыцараў віном і мясам. Вячку ж не запрасіў у трапезную. Доўга пілі і весяліліся тэўтоны. Нарэшце паказаўся Кукійнос. Готфрыд уважліва зірнуў на Вячку, але твар і вочы ў князя былі бяссстрасныя. Здавалася, нішто яго зараз ужо не хвалявала і не цікавіла. Князь паныло сядзеў на кані, жаваў травінку. «Травяны кароль, як ёсць», — задаволена падумаў Готфрыд. Радаснымі крыкамі сустрэў Кукійнос Вячку. Амаль усе воі-гараджане высыпалі на вал. Поп Сцяпан загадаў ударыць у звон, але твары у кукійносцаў спахмурнелі і пацямнелі, калі яны зблізку ўбачылі свайго князя. Не, гэта быў не іхні князь. Стомлены, соннавокі чалавек сядзеў на запырсканым гразёю кані, абыякава і лена глядзеў на забаролы, на пад'ёмны мост, які апускалі перад ім. «Падмянілі нам князя», — разгублена сказаў старшы дружыннік Халадок, бачачы, як цяжка, па-старэчаму злазіць Вячка з каня. Ён жа птушкай вылятаў з сядла. «А можа, тэўтоны мухаморамі адтруцілі князя?» — ціха і спалохана спытаўся у стрые Якова Мірошка. У гарэлай весці, чуў Мірошка, нявестка атруціла свайго свёкра, цэлы сансаварот падлівала яму ў ежу адвар з мухамору. Яко і Мірошка глядзелі праз шчыліны ў забаролах, як павольна, быццам з неахвотаю, уз'ехаў князь на мост, як не ўзняў галаву, калі яго віталі кукійносцы. Здавалася, на шыю князя вісіць нябачны камень-жарнавік. Якаў прыкусіў губу, задумліва пазіраў на князя, потым сказаў: «Не мухаморамі атруцілі нашага князя, Мірошка. Навошта тэўтонам атручваць? Яны, каб захацелі мячамі, б яго засеклі. Горам бядой князя атруцілі». У гэты час перад гарадскімі варотамі паказалася княгіня Дабранега ў суправаджэнні чалядніцы Куліны. Якаў спусціўся з вала, праціснуўся праз натоўп кукійносцаў бліжэй да Куліны, бо вельмі падабалася яму русакосая чалядніца. Куліна убачыла яго, усміхнулася, радасцю ўспыхнулі смуглыя шчокі. «Добры дзень, княжа, добры дзень, мой гаспадар!» Схілілася ў паклоне, а потым пацалавала стрэмя Дабранега. Добра, што прыляцеў голуб ясны на свой двор. Усе змоўклі, чакалі, што адкажа князь. Усе прагнулі пачуць першыя словы, якія ён прамовіць на роднай зямлі ў час вяртання. Але Вячка нічога не сказаў, марудна злез з каня, падышоў да княгіні, тройчы пацалаваў яе і разам з ёй моўчкі пайшоў у свой церам. Кукійносцаў гэта страшэнна ўразіла і пакрыўдзіла. З усіх бакоў толькі чулася: «Язык праглынуў князь у рызе, хвастом тэўтонскім зрабіўся. Моцнай бічоўкай прывязаў Вячку Альберт да свайго сядла». Самыя нецярпялівыя і гарачыя прапаноўвалі паслаць ганцоў у Полацк і Літву, каб хутчэй прысылалі дапамогу супраць тэўтонаў, бо на князя Вячку ўжо нельга спадзявацца. «Заснуў наш князь», — сумам і горачу сказаў калімята аднарук Мірошку, калі ўсе дзеці, якіх ён вучыў, сабраліся на хорах у царкве. «Хто б мог падумаць,
Але пойдзем, дзеці, далей у навучанне. Запомніце, ад балгарцаў наш дух і слова. А князь Вячка і сапраўды спаў ужо другі дзень. Затіх, як вымер церам, чалядніцы і халопы хадзілі на пальчыках жука-бурчуна, які аднекуль з двіны заляцеў раптоўна ў церам, лавілі вялікай гурбою і ўрэшце рэшт злавілі, хацелі раструшчыць, але дваровы хлопчык Анісім захныкаў і панёс яго з сабою, як жывую цацку. Дзіўныя сны сніліся князю. То стаяў ён пасярод жытнёвага поля, якое дыбілася крутымі жоўтымі хвалямі, пакрываючы князя з галавой. І толькі васількі, як халодныя сінія зорачкі, зрэдку мільгалі ў гарачай жаўцізне. То ўзбіраўся на высокую старую ліпу, і чым вышэй залазіў, тым усё болей маладзейшай рабілася ліпа, а на самым версе, на самай макаўцы дрэва, ён убачыў цёмна-зялёны пяшчотны ліст, які павольна калыхаўся, уздрыгваў на тоненькай карычневай ножцы. Захацелася князю сарваць гэты ліст, каб адчуць пальцамі клейкую ліпкасць зеляніны. Але загула, зашумела чалавечым голасам, закрычала старая ліпа: «Гэта мой сынок! Гэта мой сынок!» Узмахнула ўсімі сваімі тоўстымі шурпатымі галінамі, напружылася ўсім маршчыністым ствалом і скінула князя-бедалагу на зямлю. Моцна стукнуўся ён аб карані і прачнуўся. Ён ляжаў на мулкіх дошках свайго паходнага ложа і яшчэ адчуваў боль ад падзення, ад удараў аб цвёрдыя карані. Ён узняў над сабой рукі, сціснуў іх у кулакі і чакаў са страхам, што не адчуе ранейшую сілу ў кулаках. Але сіла была бурлівая, хмельная, ранейшая. Тады ён рыўком скінуў з сябе покрыва, прухка ўскочыў на ногі, падбег да акна глянуць, светла або цёмна на дварэ. Быў самы поўдзень. Сонца, як маленькая распаленая грыўня, стаяла высока-высока ў небе, і ягоныя праменні, як вострыя залатыя мячы, рассякалі згусцелы ад спёкі блакіт. І Вячка засмяяўся. Ён смяяўся доўга, бязгучна. Было лёгка, было добра. «Я вярнуўся!» — крычаў у душы звонкі ярасны голас. Маладой чалядніцы ён загадаў, каб паклікала княгіню Дабранегу. Неўзабаве ў спачывальню ўвайшла Дабранега, разгубленая, спалоханая. Вочы заплаканыя, і на шыі завязана чорная, прашытая залатой ніткай хусцінка. Вячка пацалаваў княгіню, зняў з яе шыі чорную хусцінку, шпурнуў прэч, сказаў: «Дзе моя кальчуга, дзе меч Усяславаў?» «Ой, князь!» — прашаптала Дабранега, і ўся засвяцілася ад радасці. «А ты думала, што ў рызе я зрабіўся манахам?» — прытуліў яе да гарачых моцных грудзей Вячка. «Кліч сюды халадка. Толькі кліч, каб чужыя вочы не ўбачылі, каб чужыя вушы не пачулі». Прыбег старшы дружыннік Халадок, спыніўся на парозе спачывальні. «Пасылай ганца кунігасу Даўгеруту да Аўкштайтаў», — сказаў Вячка. Халадок, успыхнуўшы ад радасці вачамі, кінуўся выконваць загад, але Вячка спыніў яго. «Што рабілі тэўтоны? Учора пілі віно і задзіраліся з полацкімі купцамі. Што робяць сёння? Сякуць камень-плетняк за гарадскім валам. Хочуць будаваць побач з тваім цермам крэпасць. Рыцар Готфрыд у іх старшы. Зброю ўзялі з сабой. Яны заўсёды ходзяць са зброі і п'юць і робяць з мячамі на поясе. Але зараз горача, яны могуць распрануцца і быць без кальчуг і мячоў». Выслухаўшы такія словы Халадка, Вячка павесялеў, сказаў: «Прыйшлі да мяне двух спрытных вёрткіх хлопцаў. Трэба, каб яны упільнавалі, чым займаюцца тэўтоны, якая ў іх зброя. А сам рыхтуй меч і пасылай чалавека да Аўкштайтаў. Хай скажа, чакаем іх. Усё зараблю, князь, прышлю Якова Палачаніна і Мірошку. І да Даўгерута адразу ж чалавек памчыцца.
радасна пакланіўся халадок і знік за дзвярамі. Здавалася, майская бура ўляцела ў церам. Дружыннікі апраналі кальчугі, надзявалі шлемы, стараючыся рабіць як мага меней шуму. Бралі шчыты, мячы, коп'і і лукі. Вячку прынеслі кальчугу, шлем і Усяславаў меч. Дабранега з паклонам падала цяжкі меч мужу, сказала: «Будь моцны душой і мячом, мой княжа. Святая Сафія глядзіць на цябе і чакае перамогі. Ты на мяне глядзіш, Дабранега», — сурова усміхнуўся Вячка. «Памру, але гонар палачан не аддам на знявагу. Добрая будзе валка». Валка — бітва. Ён рашуча трасянуў мячом. У гэты час убеглі ў пачывальню Якаў Палачанін і Мірошка, абодва успатнелыя, чырванашчокія. Тэўтоны камень сякуць у вялікай яме. Выдыхнуў Якаў, мячы і кальчугі звалілі на край ямы. Мокры ад поту, як балотныя жабы. «Рубон», — ціха сказаў Вячка і выцягнуў з похву меч. «Рубон». Як парыў ветру пранеслася па дружыне, што ўжо гуртавалася ва ўсіх пераходах церама. «Князь, дазволь слова мовіць», — раптам сказаў Якаў. «Гавары, Якаў Палачанін», — дазволіў Вячка, прыпыніўшыся на парозе. «У рукаяць твайго мяча укладзены мошчы. Майстры, што рабілі меч, паклалі ў рукаяць мошчы святой Ефрасінні». Вячка здзіўлена глядзеў на Якава, не разумеючы, куды той хіліць размову. «Няпраўда, у рукаяці ляжаць барсуковыя косці». Якаў, спяшаючыся, пераказаў князю ўсю размову, якую ён чуў месячнай ноччу на двары баярына Івана. Дабранега і халадок, што стаялі з князем, разгублена пазіралі на Вячку. Князь пакруціў у руцэ меч, падумаў, рашуча сцяў вусны. «Валка чакае, шмат працы будзе мячу. Адкуль мне ведаць, чые мож ляжаць у рукаяці? Што ж, няхай будзе барсук. Вядзі мяне, святы барсук». Гарадскія вароты былі загадзя адчынены, і дружына Вячкі, не сцішваючы хады, знянацку атакавала тэўтонаў. Вячка бачыў белыя спалоханыя твары ворагаў. Храбусцела жарства пад нагамі, пахла свежаўскапанай зямлёй. Біцца ў яме было цесна, не хапала размаху руцэ, і князь толькі калоў мячом. Некалькі тэўтонаў паспелі скапіць зброю і стараліся аддаць жыццё як мага даражэй. Яны былі голыя, беласкурыя, слізкія ад поту, як рыбіны. Пахла потам, і гэты ненавісны пах раз'ярыў Вячку. Ён закрычаў: «Нікога не выпускайце з ямы, сячыце ўсіх. Дачку Альберт мне ўсё роўна не аддасць. Табой ахвярую, дачка». Дружыннікі з новай сілаю, з вялікай ярасцю рынуліся на тэўтонаў. Жменька ворагаў, што заставаліся яшчэ жывымі, была пасечана на шматкі. Толькі Готфрыд, вялізны, рыжавалосы, сціскаючы ў адной руцэ меч, у другой кап'ё, прысланіўся спіною да кучы вострых чырвона-бурых камянёў і, не зважаючы на раны і кроў, што ручаямі цякла па грудзях, мужна адбіваў усе ўдары дружыннікаў. «Дайце яго з лука вазьму», — шалеючы закрычаў халадок, бо сваёй швой засланялі Готфрыда, перашкаджалі пусціць стралу. Ды ўсіх апярэдзіў Вячка. У адзін скок ён апынуўся перад Готфрыдам, засмяяўся. «Пазнаў тэўтон травянога караля? Абараняйся!» Готфрыд аскаліў у смяротнай тузе зубы, сабраўшы рэшткі апошніх сіл, ударыў мячом. Гэта быў страшны удар, але Вячка ў той міг, як меч абрушваўся на умбон шчытан, рэзка павярнуў, крутнуў шчыт, і меч вырваўся з рукі Готфрыда. Тэўтон завыў ад злосці, крыкнуў: «Ты травяны кароль, а наша царква з жалеза! На каго узняў руку, лыжкай не вычарпаеш акіян, будзеш ляжаць каля ног нашай царквы». «Беражы сілы, не крычы», — спакойна адказаў Вячка. «Памры дастойна, тэўтон, як паміраюць мужы». Готфрыд пырнуў кап'ём, але Вячка спаймаў, заціснуў дрэўка ягонага кап'я пад паху левай рукі. Дарэмна Готфрыд спрабаваў вырваць кап'ё назад.
А ці жалеза твоя выя, Тэўтон, крыкнуў Вячка і коса секануў Готфрада там, дзе шыя ўваходзіць у плечы. Галава надламалася, і ўсе бачылі жылы, як перасечаныя чырвоныя карані. Валка скончылася, лясныя пчолы гулі над мёртвымі тэўтонамі. Чайцы сумна крычалі на дзвіне. Вячка з хмурасцю глядзеў на справу сваіх рук, спытаўся: «Хто з нашых Богу душу аддаў? Дзецкага Грышу забілі», — адказалі яму. «Добры быў вой, прыгожа загінуў», — прамовіў Вячка. «Клічце айца Сцяпана і халопаў з церема. Трэба пахаваць усіх мёртвых». Ён прысеў на цёплы ад сонца камень, заплюшчыў вочы. Ён не мог зразумець, радасць была на душы або туга. «Князь, Літва падыходзіць», — весела закрычаў халадок. Вячка ускочыў з каменя. Зямля дрыжала ад конскіх капытоў. 5 сотень прывёў з сабою Кунас, малодшы сын Даўгерута. Літоўцы былі высакарослыя, светлавалосыя, са звярынымі шкурамі на плячах, з лукамі, коп'ямі і мачугамі. «Вітаю цябе, Кунас», — абняў і пацалаваў маладога конігаса Вячка. «Хочаш сваім кап'ём прабіць жалезныя вароты Ленівардена?» «Даўно хачу, князь», — шырока усміхнуўся блакітнавокі загарэлы Кунас. «Канюшы і сядзельнічае, рыхтуйце коней», — закрычаў Вячка. У гэты час да яго падбег лоўчы Якаў, схіліў галаву, папрасіў: «Дазволь слова мовіць, князь». «Зноў пра барсука будзеш гаварыць», — разлаваўся Вячка. «Нешта часта ты, Якаў палачанін, маю дарогу пераходзіш». «Бо адна ў нас дарога», — вытрымаў ягоны позірк Якаў. «Забілі дзецкага Грышу, князь». «Ведаю, што забілі», — рэзка перапыніў яго Вячка. «Дазволь узяць ягонага войскага каня і меч ягоны». «Гуня, ну што, дружыннікам маіх хочаш стаць?» «Хачу, князь. А ты ведаеш аб тым, што воімы не толькі мёд п'юць, але і жываты кладуць?» Вочы Вячкі былі суровыя, пранізлівыя. Ён ва ўпор глядзеў на Якава. «Ведаю і не баюся», — адказаў Якаў. «Малайчына, хвалю на добрым слове», — усміхнуўся Вячка і крыкнуў: «Даць Якаву палачаніну коня». Падвялі коней Вячку і Якаву. Вячка ў імгненне вока ўскочыў у сядло, Якаў садзіўся на коня больш марудліва, але ўсё-такі як уліп у сядло і збоку няблага глядзеўся, быццам увесь век на баявых конях ездзіў. І зноў сказаў: «Дазволь, князь, яшчэ адно слова мовіць». «А ты гаваркі», — засмяяўся Вячка, «не паспеў у пер'е ўабрацца, а ўжо 2 словы ў князя просіш. Ну, кажы сваё другое слово, толькі хутчэй, а то нам на рыцара Данііла трэба ісці, на Леніварден». «Дазволь, князь, жаніцца з шалядніцаю Кулінаю, што княгіня Дабранезе служыць». Тут Вячка аж прысвіснуў, але адразу ж пасур'ёзніў. Сказаў з расстаноўкаю: «Прывядзеш да мяне рыцара Данііла за бараду, а жэнішся з шалядніцай. Вось такое маё княжае слово». Паўночным берагам Двіны рушылі на Леніварден. Калісьці тут былі старадаўнія гандлёвыя шляхі, але са з'яўленнем тэўтонам зямля залесілася, дарогі замуравелі. Следам за знузнікамі на вялікіх падводах везлі парокі. Парокі — каменямётныя машыны. У ліственным лесе, што наступаў з 2 бакоў, пачаўся порсткі дождж. Густы шматслойны шум, ад якога было трывожна і радасна, пакрыў усе навакольныя гукі. На зялёных лісцях ярка і непагасна ззялі дажджавыя кроплі. Вячка і Кунас рашылі ўзяць Леніварден раптоўным наездам, але на выпадак зацяжнога штурму аблогі везлі лёгкія лесвіцы з жалезнымі крукамі на канцах, везлі прымёт, вязкі галля, якімі закідваюць роў. Паручныя майстры ўзялі з сабой вялікі запас цяжкіх камянёў і бочкі са смалою і пакуллем. Напасці на Леніварден знянацку не ўдалося. Рыцары паспелі зачыніцца ў замку за каменнай сцяной і пачалі ярасную страляніну з арбалетаў.
Але Вячка быў гатовы да гэтага. Ягоныя людзі ў імгненні вока збудавалі заслоны з бярвенняў, за гэтымі заслонамі паставілі парокі. Першы камень вагою 3 пуды з ляскам уразаўся ў гарадскую браму. Другі камень змёў са сцяны частку дубовай абароннай галерэі і заадно 4 арбалетчыкаў. Потым у замак паляцелі вогненныя бочкі са смалой. Лучнікі Вячкі і літоўскія лучнікі няспынна білі па сценах, не давалі тэўтонскім арбалетчыкам высунуць галаву. Стрэлы з пранізлівым сухім свістам хмарою несліся на Леніварден. Акрамя таго, літоўцы шпурлялі свае баявыя дубіны-мачугі, кожны з іх меў па 5-6 такіх дубін. У замку пачаліся пажары, чорны дым закрыў сонца. Пад шчыльным покрывам дыму кукейноскія дружыннікі падабраліся да рова з вадою і пачалі кідаць у яго прымёт. Парочныя майстры тым часам бесперапынна білі камянямі па варотах. Велізарныя валуны з вуркатаннем несліся праз дым. Гром ад іхніх удараў быў такі, што закладвала вушы. Нарэшце дубовыя, каваныя свейскім жалезам вароты не вытрымалі. «Выбілі зубы ў вурдалакі!» — радасна закрычаў Вячка і выхапіў меч. «Рубон!» Воі дружна падхапілі баявы кліч, рынуліся ў дымную імглу. Захістаўся, захрабусцеў пад нагамі прымёт, але вытрымаў, вынес жалезную раку проста на гарадскую браму, на вялізны пралом, што зеўраў у ёй. Якаў, стараючыся не адставаць ад халадка, скочыў у пралом і адразу ўбачыў перад сабою Тэўтона. Той нацягваў калаўрот арбалета, вочы былі прыжмураныя, злямчаная рудаватая барада тлела ад пякучай смалы. Якаў рэзка ўдарыў кап'ём у шырокія пукатыя грудзі, адчуў, як завальваецца, кладзецца на спіну Тэўтон, пабег наперад. Рубон грымела наўкол, звенела жалеза, расколваліся ад удараў шчыты. Нехта енчыў, прыдушаны брамай, якая рухнула, узняўшы агромністыя слупы дыму і пылу. Перад цытадэллю замка заклубіўся жорсткі капейны бой. Рыцары і кнехты, апаленыя агнём, атручаныя дымам, сталі ў карэ, пасярод якога высокі худы капелан махаў крыжам, выкрыкваў малітвы. Ягоны позірк быў скіраваны ў дымнае неба, адкуль клікаў капелан Дзеву Марыю. Але прыляцела страла, ударыла ў непрыкрытыя латамі грудзі, і капелан з кароткім стогнам упаў. Рыцары з кнехтамі адразу ж кінуліся хто куды. Пачалі ратавацца, ды паўсюдна чакаў іх бязлітасны метал. «Данііл уцякае!» — закрычалі раптам з дымнага змроку. Проста на Якова наляцеў халадок, ледзь не ўдарыў мячом, але ў апошні міг пазнаў, ляпнуў цяжкою рукою па плячы. «Добра, Тэўтона зваліў, будзеш дружыннікам!» І адразу ж загадаў адрывістым сіплым голасам. «Гайда за мной, Данііла злавіць трэба!» Разам са сцягам халадка Якаў выбег з горада. Отрыкі каняводы трымалі на пагатове свежых коней, схаваўшыся ад іскраў і дыму пад купку маладзенькіх бяроз. Воі халадка і разам з імі Якаў ускочылі ў гарачыя сёдлы, і пачалася пагоня. «Прывядзеш да мяне рыцара Даніілу за бараду, жэнішся з чалядніцай», — успаміналіся Якаву князевы словы. Маркотна было на душы, дзе ж знойдзеш таго Данііла. Ён, пэўна, ужо як вуж да дзвіны дапоўз, у лоддзю сеў і ў Рыгу памчаўся. І чаму так павялося, што, каб жаніцца, сям'ю сваю завесці, трэба абавязкова прасіць дазвол у князя або баярына. Па балоцістым куп'істым лузе коні вынесліся на сухі грудок, адкуль быў шырокі агляд ва ўсе бакі. Сінімі паламанымі сценамі стаялі на небасхіле сасновыя і бярозавыя лясы. Нідзе ні духу, ні зыку чалавечага. У гэты ж бок яны беглі. «Пешу, без коней», — хмура сказаў халадок. «Я сам бачыў, і яшчэ Даніла ледзь не на плячах цягнулі. У нагу его параніла». Ён злез з каня, пайшоў да ручая, што булькатаў у альшаніку, склаў кубарыкам далоні, набраў вады, напіўся. За ім пакіраваліся астатнія воі. Якаў жа
злезшы з сядла, самотна сядзеў на грудку, падпёршы падбароддзе кулакамі. Горка было на душы, нібы атруцілі яе дымам тых пажараў, што бушуюць зараз у Ленявардене. Мала ў яго Якава сяброў, калі не лічыць мірочку, дык і зусім няма. Падабаецца яму халадок, але ж гэты старшы дружыннік, князева рука, ці захоча ён размаўляць з Якавам. І з Куліною невыкрутка атрымліваецца. Кахаюць адно аднаго, але толькі позіркамі гарачымі перакідваюцца, бо загадана Куліне і ўдзень, і ўначы быць каля злой княгіні Дабранегі. Якаў цяжка ўздыхнуў, і раптам пачуўся яму нейкі ціхі прыглушаны свіст, нейкае шыпенне. Гадзюка. Якава бы хто падкінуў з грудка. Не хапала яшчэ, каб джыгнула ў мяккае месца агіднае халоднае стварэнне. У час блуканняў па пушчы, асабліва калі пачынала прыпякаць сонца, ён шмат пабачыў гадзюк, нават цэлыя клубкі бачыў, што марудна варушыліся, уздрыгвалі пад гарачымі лагоднымі праменнямі. Ён заўсёды баяўся іх, абыходзіў. Якаў скочыў на некалькі крокаў, пачаў насцярожана ўзірацца ў грудок. Вось зараз мільгне ў траве бліскуча шэрая пругкая палоска, і ён убачыць маленькую, як бы расплюснутую галоўку з раздвоеным дрыготкім язычком. Але нічога ён не ўбачыў. Лёгкі ветрык прабегаў па траве, запускаў мяккія пальцы ў зялёныя касмалі, расчэсваў, прыгладжваў іх. Пэўна, падалося, падумаў Якаў, у вушах шуміць пасля валкі. Ён зноў сеў на грудок і зноў пачуў свіст і шыпенне. Ды на гэты раз ён ужо не так спалохаўся. Пачаў пільна ўзірацца ў траву і за 2-3 локці ад сябе ўбачыў малюсенькую сухую дудачку шароту, якая тырчала з зямлі. Вось з гэтай дудачкі выляталі свіст і шыпенне. Жывая дудачка, ды і годзе. Якаў асцярожна паклаў на яе далоні, шчыльна закрыў дудачку, пачаў чакаць, што будзе. Прайшло колькі часу, і раптам зямля побач з Якавам заварушылася, распаўзліся ва ўсе бакі кавалкі зялёнага дзірвану, разляцеліся ахапкі травы, і з-пад зямлі вылезла на белы свет чалавечая галава з сівымі, засыпанымі пяском валасамі. Галава расплюшчыла вочы, кашлянула, чмыхнула, прагна пачала дыхаць, аж захліпваючыся. Якаў мог схапіць незнаёмца за нос, так блізка была ад яго галава, але ён скамянеў ад здзіўлення і жаху. І раптам ад рэзкага штуршка Якаў адляцеў убок, а сівагаловы рыцар у бліскучых латах выхапіўся са сваёй схованкі і, кульгаючы, пабег па густым альшаніку. З латаў сцякаў імклівымі ручайкамі бледна-жоўты пясок. «Данііл!» — прарэзліва закрычаў Якаў. «Лавіце Данііла!» Ён усё зразумеў. Рыцарам не хапіла сіл цягнуць на сябе параненага Данііла, тым больш набліжалася пагоня, і яны вырашылі схаваць яго, каб потым, як усё уляжацца, вярнуцца. А дзе схаваеш на роўным, як стол месцы? Яны прысыпалі яго зямлёй, уваткнуўшы рот дудачку чароту. Звычайна людзі ў вадзе хаваюцца, а гэты, як чарвяк, у зямлю утачыўся. Данііл, не гледзячы на параненую нагу, шпарка імчаўся ўглыб альшаніку, але яго дагналі, звалілі, звязалі бічоўкаю, як бервяно, перакінулі цераз сядло і павезлі да вячкі. Якаў ехаў следам і бачыў, як моршчыцца рыцар. Гэты Данііл, казалі, у сваім Ленявардене выхаўляўся тым, што піў віно з чалавечага чэрапа. Вячка толькі глянуў на Данііла і адвярнуўся, сказаў: «Аддаю рыцара літоўцам, хай прыносяць у ахвяру свайму богу Перкунасу». Графа Пермонта, якога ўзялі ў палон у замку, ён таксама аддаў літоўцам. Пермонт пачаў быў прасіцца, але Вячка змрочна усміхнуўся. «Я цябе ўжо раз адпусціў з мірам, а ты, граф, зноў прыйшоў. Другі раз я сваіх гасцей не адпускаю». Якава ж князь пахваліў, напомніў: «Ты хацеў жаніцца з маёй чалядніцай, Якаў палачанін. Жаніся,
Дазваляю. Ты прывёў рыцара Данііла за бараду. Рыцар Данііл без барады, толькі і сказаў Якаў. Аўкштайты тым часам глыбока ўкапалі ў зямлю два дубовыя слупы з перакладзінай, моцна прывязалі да іх каня пад багатым сядлом, ды так прывязалі, што бедная жывёліна хвастом ледзь магла паварушыць, спалохана міргала вялікімі карычневымі вачамі. На сядло ва ўсіх рыцарскіх даспехах пасадзілі Данііла. Ён быў падобны на вялікую бездапаможную ляльку. Быў увесь перакрыжаваны, перавязаны, пераціснуты бічоўкамі і хаўкаў ротам, як рыба, выкінутая ў гарачы пясок. Затым па самы пояс рыцара Данііла абклалі смалянымі карчамі, сухім ламаччам, веццем. Гэткі ж самы лёс чакаў і графа Пермонта. Граф не вытрымаў набліжэння смерці, бязгучна заплакаў, буйныя празрыстыя слёзы павольна цяклі па шчоках. Стары Вайделот запаліў ад крэсіва труд, потым раздзьмухаў агеньчык, запаліў сухую сасновую галінку, і гэту галінку, не спяшаючыся, паклаў у велізарную кучу дроў, якая абкружала рыцара Данііла. Усхапілася полымя. Вайделот узяў маленькую галавешачку і ўсунуў яе ў дровы каля ног Пермонта. Пермонт заплакаў на поўны голас. «Пойдзем адсюль», — сказаў сваім воем Вячка. Апошняе, што запомнілася Якаву, бліскучыя слёзы ў вялікіх конскіх вачах. Полымя раўло, гуло кідалася да макавак дрэў, трашчала трава, плавіўся пясок, і з гэтага пекла раптам пачуўся рэзкі скрыпучы голас. Рыцар Данііл заспяваў Багародзіцу. З Кукіноса Вячка адразу ж паслаў багатыя падарункі вялікаму князю Полацкаму Уладзіміру Валадаравічу. Рыцарскіх коней і зброю, рыцарскія даспехі. Уладзімір за падарункі падзякаваў, і ўсё заціх у сваім Полацку. А з ваколіц Рыгі віжы кожны дзень даносілі, што епіскап Альберт збірае велізарнае войска для паходу на Кукійнос, што апрача тэўтонаў у тым войску ёсць фрызы і свеі, датчане і бургунцы. Аж зямля дрыжыць, столькі войска ў епіскапа, бляднеючы казалі лазутчыкі. Над вячоркам, калі чырвонае сонца садзілася ў лясы, Вячка паклікаў да сябе старога сівабародага чалядзіна Аляксея, які некалі быў вешчуном. «Ведаеш, дзе гарыць святы зніч?» — запытаўся ў Алексея Вячка. «Служыў святому агню, ведаю», — адказаў Алексей, і бясколерныя вочы ўспыхнулі. «Даю табе лепшага свайго воя, старшага дружынніка Халадка. Зможаш праз 2 дні і 2 ночы прывесці святы агонь у Кукійнос?» «Змагу, але шлях не блізкі», — прамовіў Алексей. Вугалёк радасці гарэў у позірку. Назаўтра кукійносцы сталі на вечы, і князь Вячка, тройчы пакланіўшыся ўсім, сказаў: «Добра пагулялі мы ў Лене-Вардане. Надоўга запомняць тэўтоны кукійноскі меч і зразумеюць, што за кожную нашу слязу патрэбна плаціць сваёй слязою. Толькі так. Мы не трава і не пясок, які можна таптаць беспакарана. У нас ёсць свая зямля, свой бог, свая мова. Толькі так. З Рыгі ідзе Альберт, Уладзімір спіць у Полацку. Мы адны. Альберт, што купаўся ў крыві ліваў і эстаў, хоча пакупацца ў нашай крыві. Ён думае, спадзяецца, што мы схілім свае вые, надзенем на іх ярмо і, стоячы на каленях, будзем сустракаць тэўтонаў. Ніколі палачане не стаялі на каленях, ніколі не стаялі на каленях слаўныя сыны Летаў і Селаў. Ён узняў угору кулак, і ўсе глядзелі на кулак у баявой пацёртай пальчатцы. З дрымучай пушчы імчыцца да нас святы агонь продкаў, зніч. Заўтра ён будзе ў Кукійносе, і заўтра мы спалім Кукійнос, і чорны попел пакінем Альберту. Толькі так. Баяры, вядшыя людзі, забірайце свой скарб і сваіх халопаў, ідзіце ў Полацк і ў Літву. Купцы і людзі рукадзельныя, ідзіце следам за баярамі.
А я со сваёй дружыною таксама пайду, зраблюся князем-ізгоем. Буду тут, на берагах Двины, сыпаць тэўтонам вуголлі за пазуху. Не дам ім ні спаць, ні піць. Буду вычэсваць асінавыя калы для іхніх магіл. Не пушчу псоў на Двину, на наш рубон. Толькі так. Калі разышліся мужы-вечнікі, Вячка паклікаў Клімяту аднарука з мірошкам, запытаўся: «Ці гатовы ў дарогу вашы пергамены, вашы летапісы?» «Усё гатова, князь», — пакланіўся Клімята. «Наша срэбра, нашы пергамены, а той, што любіш, несці не цяжка». Потым паклікаў Вячка Якова з Куліною, сказаў: «Я помню сваё слово, Якаў Палачанін, заўтра Кукіноскай царквы не будзе, згарыць, і пакуль Божы дом цэлы, няхай павянчае вас айцец Сцяпан, а я вып'ю добрага віна за ваше шчасце». Апошні ж загад, які аддаў Вячка мірошку Якаву, шмат каго здзівіў. «Ідзіце ў лес, выкапайце малады дубок і прынясіце мне», — загадаў князь. Яны доўга шукалі добрае прыгожае дрэўца. Нарэшце знайшлі, асцярожна выкапалі, асцярожна прынеслі ў Кукійнос. Ля гарадскіх варот іх чакаў Вячка. Узяў дубок, пайшоў з ім, трымаў на руках, нібы свайго сына. Адышоўшы сажняў на 200 ад Кукійноса, запытаўся ў Якава: «Не абпячэ заўтрашні агонь дубок, калі мы пасадзім яго на гэтым месцы?» «Не павінна гарачыня дасюль дакаціцца», — сказаў Якаў, прыкінуўшы на вока адлегласць да гарадскіх варот. Вячка ўзяў лапату, сам выкапаў яму, сам пасадзіў дрэўца, старанна засыпаў карэнні зямлёй, злёгку прытаптаў. «Расці», — сказаў дубку. «Помні пра нас, прыйдуць чужыя, усё на свой капыл тут павернуць. А ты нас помні. Вернемся не мы, дык вернуцца нашы нашчадкі», і пацалаваў халодную пругкую галінку. Людзі развітваліся з горадам, з жытлом, з магіламі. Не абышлося без слёз, але так бывае заўсёды, калі раптоўная бяда уздыме народ з абжытага месца, калі здаецца, што гора бязмернае, і вось-вось рухне на галаву неба, і зямля расчыніцца пад нагамі. Сівабародыя дзяды збіралі ўвесь свой род, і чулася спрадвечнае: «Сядайце радком, кажыце латком». І садзіліся, і гаварылі, і маўчалі. Апошні свой дзень дажываў Кукійнос. Людзі з усім скарбам, жывёлы ўжо выйшлі за гарадскія сцены. Толькі некалькі дружыннікаў засталіся ў горадзе. Яны павінны былі па знаку князя запаліць паходні і кінуць іх у загадзя нарыхтаваныя, аблітыя смалою кучы дроў, якімі былі абкладзены церам, царква, дамы баяр і купцоў. Вячка з дружынаю узышоў на вал, глядзеў туды, адкуль чакаўся святы Зніч. Цёплая раніца прамывала срэбнай расой вочы кветкам. Праменні сонца ляцелі з нябёсаў, разбіваліся аб крыштальную роўняць ракі. Нават на вале было чутно, як стракочуць у густой траве няўседы конікі. «Едуць, едуць!» — закрычалі воі. 3 маленькія кропкі, 2 чорныя, 1 чырвоная над імі, паказаліся на небасхіле. Неўзабаве успыхнуў, загарэўся з усіх бакоў Кукійнос. Гудлівае полымя рабіла сваю справу дружна і весела, але невясёлыя былі твары ў людзей, якія з чыстага поля, трымаючы на руках дзяцей, пазіралі на ўсё гэта. Вячка сядзеў на кані, сціскаў у руцэ меч, нядрыўна глядзеў на свой горад. У воблаках дыму, у слупах агню згарала часцінка ягонай душы. Але вочы былі сухія, сэрца білася роўна. Ён сам уласнай рукою запаліў свой дом, каб не пусціць у яго ворага. Ён збудуе сабе новы дом, бо ўсё ягонае пры ім, ясная галава, моцныя рукі і вольная воля, дзеля якой не страшна і памерці. Гарэў Кукійнос. Побач з князем шумеў малады дубок. Глава 2.
Мінуў не адзін сонцаварот. Шмат разоў мяняўся лёд на дзвіне, і ляцелі вясною гусі на далёкія лясныя азёры. Нарадзіліся немаўляты, памерлі дзяды. Цякло жыццё, кароткі агеньчык існавання між начных берагоў вечнасці. У спякотным Рыме аддаў Богу душу папа Інакенцій III, і адразу ж кардыналы ушчалі між сабой грызню за папскую тыяру, за права быць рабом рабоў божых. Ліў Каўпа, адданейшы Каўпа, як называў яго у сваёй хроніцы Генрых, быў прабіты на вылёт кап'ём Эста, прыняў тайны цела Божага, са шчырай споведдзю выпусціў дух і ўсё сваё дабро завяшчаў рыжскай царкве. Літоўскі князь Даўгерут памёр на халоднай саломе у тэўтонскай турме. Яго высачылі і схапілі ў той час, калі ён вяртаўся з невялічкай дружынаю з Новграда ў свае лясы. Тэўтоны прывабілі вялікага князя полацкага Уладзіміра Валадаравіча вечным мірам. Так бортнікі прывабліваюць пчалу на талерку з мёдам. Падчас размоў аб міры Альберт прымусіў Уладзіміра адмовіцца ад збору даніны з ліваў. Лівы пачалі плаціць даніну рыжскай царкве. Хоць запозна, але Уладзімір зразумеў сваю памылку. І калі да яго прыйшлі вячка са старэйшынам эстам Лембету і прапанавалі аб'яднанай сілай выступіць супроць Рыгі, згадзіўся, пачаў збіраць войска. Цёплай зеленатраўнаю вясной войска сышлося ў стольным Полацку. Уладзімір вясёлы і рашучы надзеў баявую кальчугу, шлем, абпаясаўся мячом, узбег на багаты княжацкі струг, пад крыкі ўсяго войска, і раптам з горла хлынула кроў. Князь упаў і памёр. Войска, якое ўжо ішло, расцягвалася ў чырвона-сінюю вужаку на правым беразе Двіны. Спынілася, анямела. Вялікая біла загрымела ў Полацку. Усіх тэўтонаў і лацінян, якія былі ў той час у Полацку, забілі. Баярына Доўбню схапілі ў Пятніцкай царкве і пасадзілі на палю. Але ў смерці князя ўбачылі нядобры знак нябёсаў, і войска разышлося, растала, як сакавіцкі снег. Вечку нечаканая смерць князя таксама надоўга выбіла з сядла. Ніколі не сябравалі яны з Уладзімірам Валадаравічам, варагавалі. Уладзімір скінуў з полацкага стальца ягонага бацьку, пастрыг у чарняцы старэйшага брата Васільку, дзе ўжо было сябраваць. І вось упершыню за доўгія гады зразумелі яны, што павінны стаць пад адзін сцяг, біць агульнага ворага, а вялікі князь узяў ды памёр. Здавалася, нават і цяпер не захацеў стаць саюзнікам вячкі. За час, што прыляцеў з таго дня, як вячка спаліў Кукійнос і зрабіўся князем-ізгоем, сівізна прабілася ў яго на скронях, рэзкія маршчыны ляглі на лоб. З дружынаю ў 200 вояў, з княгіняй Дабранегай і 3 яе чалядніцамі, з Клімятам Аднарукам і Мірошкам, якого ўжо даўно звалі Міронам, з Якавам Палачанінам і Кулінай, у якіх ужо нарадзілася 2 хлопчыкаў, вандраваў князь па лясах і балотах, то ў Літву знікаў, то на Дзвіну выходзіў і ў тэўтонскіх лодзях днішчы прасякаў, то ішоў да земгалаў і разам з імі паляваў на рыцараў-мечаносцаў. Тэўтоны пачалі зваць вячку шалёным каралём і таксама стараліся упаляваць яго. Некалькі разоў падсылалі забойцаў. Аднойчы ў гнілым балоце на левым беразе Дзвіны халадок з воймі выцягнуў з багны страшэнна худога знясіленага чалавека, які ледзьве дыхаў. Па сівой барадзе у незнаёмца жвава бегалі сівыя балотныя жучкі. Ён ляжаў, заплюшчыўшы вочы, калаціўся ад холаду пад яркім гарачым сонцам. «Жывыя мошчы», — сказаў пра яго халадок. І вось калі вячка прыйшоў глянуць на няшчаснага, нахіліўся над ім, гэтыя мошчы раптам выхапілі з-пад бруднай закарэлай кашулі нож
і толькі крыж-складзень, што вісеў на грудзях, выратаваў князя ад немінучай смерці. «Хто паслаў цябе?» — запытаўся Вячка ў незнаёмца, калі таго вялі, каб утапіць у балоце. «Усё роўна паміраць», — спыніўся, раўнадушна глянуўшы на князя, незнаёмец. «Скажу, мяне паслаў клірык Генрых з Рыгі. Ведаеш такога? Ён чамусьці вельмі ненавідзіць цябе». «Генрых, зноў Генрых». Вячка не забыўся пра яго, добра помніў Рыгу, напружаныя вочы маладога светлавалосага свяшчэнніка, якія чагосьці страсна чакалі. Помніў дачку Соф'ю, што загаварыла раптам на чужой мове. Як узрадаваўся тады Генрых, якім шчасцем зазяў ягоны твар. Цяпер Вячка разумеў, што самы галоўны, самы люты ў яго праціўнік — Генрых. Мечаносцы і Альберт хочуць узяць ускораных тыбульцаў зямлю і волю. Генрыху ж гэтага мала, ён хоча забраць душу. «Душу я табе не аддам», — з халоднай рашучасцю думаў Вячка. «Душа ў мяне адна, і даскону будзе належаць зямлі, якая мяне ўзгадавала. Я ведаю, чаму ты так ненавідзіш мяне і ўсіх падобных на мяне. Таму што ты выракся свайго кораня, сваёй веры і мовы і хацеў жыць спакойна і шчасліва. Але раптам убачыў, што ёсць на свеце людзі, і такіх людзей нямала, якім даражэй за жыццё, за ўсе зямныя багацці, вернасць бацькоўскаму краю. Хай гэты край бедны, хай туманы і дажджы часта засланяюць у ім сонца, але ён родны, і гэтым сказана ўсё. У цябе няма такога краю, ты страціў яго, ты хацеў назаўсёды забыцца пра яго, але ёсць няўмольны голас памяці, голас продкаў, голас крыві. І ён будзіць цябе ўначы, прымушае глядзець на цёмнае неба, на няясныя абрысы воблакаў, што плывуць і плывуць, як маўклівыя караблі над соннай зямлёй. Што гэта? Хто гэта? Воблакі? Душы продкаў? Душа тваёй маці, пра якую ты забыўся, стараўся забыцца? Няшчасны чалавек, ты сам аслеп і хочаш, каб усе аслеплі, але такога не бывае, бо вочы дадзены людзям, каб глядзець і бачыць сваю маці, сваю зямлю, бачыць сцяжынку, што праз гора і радасць нязменна вядзе да сваёй маці і да сваёй зямлі. Пасля раптоўнай смерці Владзіміра Валадаравіча Вячка з дружынаю канчаткова перайшоў на землі эстаў. Было некалькі прычын, каб зрабіць такі выбар. Па-першае, тэўтоны, з усяго маху стукнуўшыся аб жалезны полацкі шчыт, зразумелі, што на дзвіне прайсці на ўсход ім не ўдасца. І дзякуй Богу, што хоць удалося замацавацца ў нізоўі дзвіны. Усю сілу свайго напору Альберт і мечаносцы перанеслі на эстаў, ваяўнічых, адважных, але разрозненых. Запалаў агонь крывавай жорсткай вайны ў Сакале, Унганіі, Вероніі, Сантагане і іншых маакондах. Мааконд у старадаўніх эстонцаў зямля. А дзе былі тэўтоны? Дзе была вайна, там з'яўляўся і Вячка. Нездарма ж у Рызе і ў Рыме яго аб'явілі самым страшным сваім ворагам, шалёным каралём. Па-другое, вельмі блізка сышоўся, пасябраваў князь са старэйшынам эстаў Лембіту і ягоным сынам Меэлісам, якія вялі упартую бязлітасную барацьбу супраць тэўтонаў. Малева эстаў разам з дружынай Вячкі не адзін раз ушчэнт разбівала і мечаносцаў, і рыцараў епіскапа Альберта. Малева войска ў старадаўніх эстонцаў. Але яны, здавалася, былі шматгаловай гідраю. На месцы адсечанай галавы адразу ж вырастала новая, нават дзве галавы вырасталі, і няўмольныя жалезныя шчупальцы зноў лезлі ўперад, крышачы ўсё, што траплялася на дарозе. У тым самым баі, дзе прабілі кап'ём Каўпа, загінуў і Лембіту. Радасныя тэўтоны адсеклі эсту галаву і ў скураным мяшку
Павезлі яе ў Рыгу да епіскапа Альберта. У мёртвай галавы вочы былі адкрытыя, і калі галаву паказалі усяму капітулу, клерыкі уздрыгнулі. Такая злосць, такая ярасць свяцілася ў мёртвым позірку. Альберт загадаў патаемна ад усіх закапаць галаву Лембету ў манастырскім садзе. Вячка ўжо не мог спыніцца. Дарогі да прымірэння з тэўтонамі не было, ды ён і не шукаў яе, не хацеў шукаць. А тэўтоны шукалі. Некалькі разоў ад Альберта і Генрыха прыязджалі ганцы з прапановаю заключыць ганаровы мір. Альберт абяцаў Вячку, калі той пакладзе меч у похвы, вярнуць кукійноскае княства. Кукійнос называўся ўжо Кокенгаузенам, і тэўтоны пабудавалі ў ім каменную цытадэль. Ці расце там мой дубок, неаднойчы думаў Вячка, калі ноч апускалася на паходны лагер, калі зоркі, як строгія неадступныя вочы, пачыналі глядзець з цёмнага неба на цёмную зямлю. Князь адчуваў і разумеў, што тэўтоны з кожным годам усё больш урастаюць у Лівонію, усё больш мацнеюць і робяцца тым каменем, які не спіхнеш, не зваліш у адзіночку. Мала аднаго пляча. Ён паехаў у Новгарад. Дарога заняла амаль месяц. Князь плыў на ладдзі па нетаропкіх рэках і бурных азёрах. На волаках валачане пад наглядам волацкага цівуна выцягвалі ладдзю з вады на бераг, падклаўшы пад яе дубовыя каткі. Потым ставілі ладдзю на колы, вялізную павозку, якой былі ўпражаны цяглавыя коні, і везлі да наступнай вады. Цяжка рыпелі колы. Матаючы галовамі, павольна ішлі коні, і хмары аваднёў кружыліся над імі. Чым далей прабіраліся на поўнач, тым больш халаднелі неба і вада. Больш высокімі і пушыстымі рабіліся белыя, падзалочаныя сонцам воблакі. Разам з Вячкам плылі халадок, Якаў Палачанін, Клемята Аднарук, Мірон. Так той самы Мірошка, але ўжо з прыгожай цёмнай бародкаю, і 10 вояў. Недзе пасярэдзіне дарогі прыбіліся да каравана полацкіх купцоў, дзе было 6 стругаў, нагружаных велізарнымі шэра-жоўтымі камянямі воску, з якога наўгародскія залатары робяць мадэлі адліўкі для сваіх будучых вырабаў, вядомых нават у Саксоніі і на Готскім беразе. Там іх называюць дзівоснымі. Павольная рака мякка і няспынна каціла свае хвалі, робячы ў зліўных лугах, у сасновых барах, што высозна уставалі на пясчаных бледна-залатых стромах вялікія петлі. Пры набліжэнні такой пятлі стырнавы пярэдняга строга прыкладваў да губ сурму, і трывожныя, адначасна радасныя і сумныя гукі несліся ўперад, каб папярэдзіць таго, хто мог выплысці за павароткі, што яму насустрач ідзе вялікі караван. Вячка любіў слухаць голас бяссоннай сурмы. Было ім нешта ад цягучага крыку мокрай восеньскай птушкі, якая адбілася ад чарады і кружыцца, мітусіцца ў халодным, аж ледзяным небе і губляе пёры. І пёры тыя бязважка падаюць на зямлю з нябеснага змроку, як першы нясмелы снег. Зямля, вада, святло і ветер плылі насустрач. І не было ім канца зямлі, вадзе, святлу, ветру. Уздоўж ракі на нізкіх вільготных берагах часам трапляліся балатоўкі-курганы, што зараслі травой і хмызняком. У тых валатоўках, кажуць людзі, пахаваны воі велізарнага росту, якія жылі на свеце яшчэ тады, калі зямля была з чыстага срэбра, а рэкі з хмельнага мёду. Нарэшце прыплылі ў Новгарад. На гарадзішчы, там, дзе Волхаў выцякае з возера Ільмень, Вячка сустрэўся з наўгародскім князем Яраславам Усеваладавічам, сынам Усевалада Вялікае Гняздо, братам вялікага князя Уладзімірскага Юрыя Усеваладавіча. І тут, як у Полацку, князёў з дзяцінства выгналі, і сядзяць яны за горадам, падумаў Вячка. Яраслаў быў на 4 сонцавароты маладзей за Вячку, высокі, хударлявы, з учэпістым позіркам невялікіх шэрых вачэй.
Ён княжаў у Пераяслаўлі, Разані, Галічы і ўсюды сварыўся з баярамі, адусюль яго выганялі, але потым запрашалі зноў, бо быў ён князем адважным, рашучым, жыцця свайго ў сечы не шкадаваў. Наўгародцы таксама то запрашалі, то выганялі Яраслава. Ён зусім гэтым звыкся і весела сказаў Вячку пры сустрэчы: «Усяго некалькі сядміц сяджу з дружынай у гарадзішчы. Гайда да мяне, князь». «Не магу», — адмовіўся Вячка. «Хачу сесці ў Юр'евы», які Яраслаў мудры, сын Рагнеды Полацкай, заклаў на землях эстаў. Эсты называюць яго Тарпату, а тэўтоны — Дорпат. З-за гэтага і Новград прыплыў прасіць у цябе, князь, і ў веча наўгародскага дапамогі. Тэўтоны укараняюцца на захад ад Чускога возера, а мы робім туды толькі набегі. Трэба садзіцца там, караніцца, а то тэўтоны з датчанамі заўтра на Новград палезуць. Эсты паўсталі на астравах і на мацерыку, і я хачу пайсці ім на дапамогу, але ў мяне мала сілы». «Без сілы тэўтонаў з ног не зваліш», — уважліва паглядзеў на Вячку Яраслаў. «Вось і прашу ў цябе, князь, сілы і зброі. Зброю дам і дам сваіх дружыннікаў, але не шмат, бо сам на Калывань іду». «Калывань» — так наўгародцы называлі Талін, — адказаў Яраслаў. «А зараз пайшлі, князь, у Спас Нярэдзіцу Богу маліцца, каб дараваў нам перамогу». Царква Спас Нярэдзіца нібы плыла ў сонечных промнях на невысокім узвышшы, аддзеленым ад гарадзішча ракой Спасаўкай. Сцены, слупы, аркі, купал — усё было пакрыта фрэскамі. Прарок Давід стаяў на поўны рост, сціскаючы ў левай руцэ скрутак пергаменаў. Над ягонай галавой зяў залацісты німб. Анёлы, здавалася, лёталі над Вячкам. 40 пакутнікаў цёмнымі вачамі глядзелі на яго. Князь адчуў нясцерпнае хваляванне. Застыў побач з Яраславам на каленях, узяў свечку, папрасіў Бога: «Дай Полацку і Новграду перамогу». А назаўтра ён стаяў на вечы, кланяўся вялікаму Новгараду, і зела над ім і над усімі наўгародская Сафія, бронзавыя вароты якой воі-наўгародцы прывезлі з-за мора, калі раптоўным страшным ударам знішчылі ў адзін дзень сталіцу свеяў Сіхтуну. На тых варотах выбіты фігуры майстроў ліцейшчыкаў з абцугамі і вагамі ў руках, і напісана: «Рыквін мяне зрабіў». З дапамогай Новграда Вячка асталяваўся ў Юр'еве, на высокім пясчаным пагорку, які знаходзіўся сярод балоцістага лугу над ракой Эмай-Ігі, што азначае на мове эстаў «мацерка вод». Князь Яраслаў стрымаў слова, даў Вячку 50 сваіх вояў. 3 сотні эстаў прывёў юны Меэліс, які заўсёды хадзіў з лёгкім арбалетам, са скураным тулам, набітым стрэламі. У Юр'еве пад ахову гарадскога вала сышлося з Сакалы і Лгауніі, з лэцкіх зямель 1002 галоднага шумлівага люду, у большасці сваёй жанчыны і дзеці. Яны спалі проста на зямлі, падаслаўшы саломы, лугавой травы або яловых лапак. Шматлікія кастры дыміліся ў розных месцах, і ад іхняга дыму у вояў, што круглы дзень стаялі каля забаролаў, слязіліся вочы. У першыя месяцы Вячка з дружынаю рабіў паходы ў глыб эстонскіх земляў, збіраў зерня, рыхтаваў салёную, вяленую звярыну, галоўную ежу вайны, браў даніну вайпай, грубым трывалым палатном. І ўвесь час адчуваў, што з усіх бакоў цісне на Юр'еў агромністая нядольная сіла. Тэўтоны пакрысе падбіраліся да Юр'ева. Альберт зрабіў епіскапам Эстоніі свайго брата Германа, кафедру новай царквы асталяваў у Оденпе на Мядзведжай гары. Каб развязаць сабе рукі, тэўтоны прымірыліся з датчанамі. Граф Генрых Швірынскі ўзяў у палон дацкага караля Вальдэмара, і датчане адразу зрабіліся памяркоўнымі, прыслалі на дапамогу епіскапу Альберту сваё войска. Вогненная пастка вось-вось павінна была
зачыніцца. Яраслаў Усевалыдавіч амаль 4 сядміцы прастаяў каля сцен калывані, якія дачане выклалі з цвёрдага ракушачніку. Некалькі разоў хадзіў на прыступ, але толькі зубы зламаў аб калывань. Злы, стомлены, ён увесь гнеў выліў на сваіх спрадвечных ворагаў, наўгародскіх баяр, кінуў войска, кінуў Новгарад і з'ехаў у невядомым кірунку шукаць сваё княжае шчасце. Вячка застаўся адзін. Пад яго уладаю быў невялічкі шматок зямлі з Юр'евам. Усе астатнія макадоны эстаў былі пахрышчаны, прылучаны да Рыгі Альбертам. Начное жнівеньскае неба крэслілі метэарыты, што асабліва густа падаюць у гэты час. Вячка не спаў, Вячка застаўся адзін. Пачыналася яго лебядзіная песня. У суправаджэнні халадка і Якова Палачаніна князь узыходзіў на вал, углядаўся ў стылую начную цемень, прыслухоўваўся. Гнятлівая цішыня стаяла наўкол. Гэта цішыня мела тонкія гліняныя ногі, якія вось-вось павінны былі падламацца. Аднойчы на вал прыйшоў Клімята Аднарук. «Пішаш летапіс?» – запытаўся ў яго Вячка. «Пішу», – адказаў Клімята. «Хто ж за нас напіша нашы летапісы?» «За нас ніхто не напіша», – згадзіўся Вячка. Памаўчалі. Яркае невялікае воблака бегла па начным цёмным небе, і ўсе глядзелі на яго. «У якім баку Полацк?» – раптам запытаўся ў Клімяты Вячка. Кніжнік уздрыгнуў ад нечаканага пытання, падумаў, махнуў рукою. «Там!» Вячка павярнуўся тварам у той бок, куды паказваў Клімята, доўга узіраўся ў цемру. Недзе за валам глуха крыкнула невядомая птушка, якая, пэўна, сядзела на якой-небудзь халоднай купіне пасярод балоцістага лугу. Самотны крык упаў у цемру, як цяжкі камень. Аб чым яны зараз думаюць? Глядзеў на сваіх паплечнікаў Вячка. Я веду іх на смерць. Здагадваюцца яны аб гэтым ці не? Князь ціха прамовіў халадок. Учора прыйшла сям'я Лэтаў з Кокійноса. Яны кажуць, што твая дачка Софія абвянчалася з графам Дзітрыхам фон Кокенгаузенам. Вячка адчуў, як злёгку закружылася галава, нібы раптоўна узляцеў пад воблака і адразу ж пачаў падаць уніз. Ён зняў з дзясніцы баявую пальчатку, асцярожна пагладзіў на пальцы персцёнак, сплецены з доччаных валасоў, з дзіцячых валасоў. У Софіі валасы за гэты час павінны пацямнець, падумаў Вячка. Дачка выйшла замуж, выйшла за Тэўтона. Неўзабаве і сама зробіцца, калі ўжо не зрабілася, тэўтонкай. І дзеці будуць тэўтончыкі. Вячка сціснуў зубы. Гэта, вядома ж, Генрых стараецца помсціць, хоча ударыць як мага балючэй. За што ён помсціць яму Вячку? За сябе, за тое, што сам змяніў скуру, змяніў душу, стаў тэўтонам? «У мяне няма дачкі», – сказаў халадку Вячка. «Мая дачка памерла, калі ёй было 5 сонцаваротаў». Кожны дзень па загаду Вячкі воі умацоўвалі гарадскі вал глінай, рачным глеем, бярвеннямі і галлём. Жанчыны і дзеці ў навакольных лугах і палях збіралі камяні. Цэлыя горы камянёў ляжалі ўздоўж забаролаў. Збройнікі вастрылі мячы, коп'і, баявыя сякеры, нашывалі новыя слаі бычынай скуры на шчыты, змазвалі барсуковым тлушчам кальчугі, рабілі тысячы новых стрэл. У перапынках паміж гэтай цяжкай працай воям вельмі мала ўдавалася адпачываць, бо Вячка разам са старэйшынам эстаў маладым і маўклівым Мэйлісам вучылі іх рукапашнаму бою, вучылі адсякаць канцы штурмавых лесвіц, скідваць на галовы наступаючых бярвенні, агромністыя камяні, гаршкі са смалой і агнём. Лучнікі і арбалетчыкі праз прарэзаныя ў забаролах стралковыя шчыліны вучыліся прастрэльваць кожны сажань зямлі перад Юр'евым. Людскія крыкі і гуд жалеза перакочваліся над горадам. Толькі ў невялікай халоднай каморцы, дзе Клімята Аднарук пісаў полацкі летапіс, як заўсёды было ціха.
Клімята спяшаўся, хацеў напісаць пра 30 полацкіх старых, якія шмат разоў кіравалі горадам да падыходу тэўтонаў, бо пачнецца бітва, і будзе не да пісання. Мірона ўжо які дзень не было побач, адпраўсіўся на вал, узяў кап'ё, надзеў кальчугу і зрабіўся воем. Клімята зайздросціў свайму маладзейшаму сябру. Ён таксама б узяў кап'ё, але ж які з яго ваяка з адною рукою. Ён пісаў амаль без адпачынку, спальваў свечку за свечкай, які з княжацкіх пакояў прыносіла куліна. У сярэдзіне жніўня ў дзень успення Пресвятой Багародзіцы велізарныя хмары шэрага пылу заклубіліся ў ваколіцах Юр'ева. Епіскап Альберт прывёў з Рыгі сваіх пілігрымаў. Разам з Альбертам прыйшлі рыжскія купцы, бюргеры, мечаносцы з Вердэна, датчане, атрады хрышчаных ліваў і лэтаў. Мноства прыгожых прасторных шатроў з'явілася вакол Юр'ева, якраз на такой адлегласці ад горада, дзе падае стаміўшыся страла. Пачыналася лебядзіная песня «Вячкі». Амаль усе жыхары Юр'ева збегліся на гарадскі вал, глядзелі з трывогаю той бок, адкуль ішла да іх бяда. Вячка стаяў разам з усімі, слухаў, аб чым гавораць людзі, і словы іх не рэзалі яго, як нажы. Божае войска прыйшло. Тэўтонаў быццам дажджавых кропель не злічыш. Нашым стрэлам не прабіць іхнюю браню, трэба адчыняць вароты і прыняць хрышчэнне з Рыгі. Хай язык распухне, стане затычкай у роце таго, хто сказаў гэтыя словы, гучна прамовіў Вячка. Людзі заціхлі. Пачыналася лебядзіная песня Вячкі. Ён ужо забыўся, калі спаў. Ноч і дзень ператварыліся ў адзін бясконцы даўжэзны кавалак часу, напоўнены грукатам жалеза, дымам вогнішчаў, пылам, потам, крыкамі вояў, вечэрнімі малітвамі тэўтонаў, што даносіліся з-за вала, іржаннем коней, плачам дзяцей, мігценнем высокага пякучага сонца, якое белымі цяжкімі промнямі страляла з распаленага неба. Потым да ўсяго гэтага дабавіліся глухія ўдары з сякер. Тэўтоны валілі сосны і будавалі з іх асадную вежу. Пачыналася лебядзіная песня Вячкі. Нейкім цудам прарваўся ў Юр'ев праз тэўтонскія шатры ганец Суздаля ад вялікага князя Юрыя Усеваладавіча. Быў ён маленькі, вастранос, але з аглушальным і рэзкім, як удар грому, голасам. «Як мядзведзя цябе, князь, абклалі з усіх бакоў», — сказаў ганец. «Устаіш?» «Не здамся тэўтонам. Буду чакаць падмогі з Новграда і Суздаля», — стомлены глянуў на яго Вячка. «Спадзявайся на Бога і на праўду, князь», — сказаў ганец. 8 дзён будавалі тэўтоны асадную вежу з тоўстых высокіх соснаў, якія былі перавернуты каранямі ўверх. Пад ахову вежы паставілі каменямётныя машыны і пачалі абстрэл гарадскога вала. З грукатам ударылі першыя камяні аб забаролы. Некаторыя дубовыя частаколіны былі ў момант зламаны, скрышаны. Воямі, якія абаранялі забаролы, пяском заляпіла вочы, аднаму эсту камень зламаў нагу. Вячкавы воі адказалі яраснай стралянінай з лукаў і арбалетаў. На тэўтонаў з вала пасыпаліся каменні, гаршкі з агнём. «Што будзе з намі заўтра, князь?» — запытаўся ў Вячкі Яко, які разам з усімі адбіваў наступ тэўтонаў. Вячка глянуў на яго, строга сказаў, варухнуўшы цёмнымі бровамі. «Жыві тым, што ёсць. Прыспешваючы заўтрашні дзень, мы набліжаем да сябе змрок магілы». Вячка сціснуў баявую сякеру, захліснутую скураной пятлёй на руцэ. Пачыналася лебядзіная песня Вячкі. На забаролах было сапраўднае пекла. Тэўтоны ярасна лезлі на вал. Здавалася, яшчэ напор, яшчэ адзін узмах мяча, і рухне абарона. Але акружаны горад стаяў цвёрда, мужна, стаяў да канца. Сонца няшчадна пякло з вышыні. Воі абліваліся потам, вусны ў іх патрэскаліся. Усе з надзею глядзелі на неба, хоць бы кропельку вады паслала яно.
але неба свяцілася, палымнела гарачым блакітам, і ніводнай хмаркі не было над зямлёю. Вячка таксама пакутаў ад гарачыні, ад задухі. Востра і неадчэпна ўспаміналася яму дзяцінства. Тады карміцелька Маланка, баба Неўміруха, як казала яна пра сябе, выводзіла маленькага княжача з терма пад дождж, пад грымучую навальніцу. Ён стаяў з вялізным драўляным кубкам у руках і чакаў, пакуль гэты кубак напоўніцца да краёў дажджавой вадою, навальнічнаю вадою. Пі навальнічную ваду, і будзеш дужы, адважны, спрытны, як Усяслаў-чарадзей, навучала Вячку Маланка. Дождж сек па плячах, па твары, дрэвы, што раслі на двары церма, купаліся ў ліўні. А маленькі Вячка цярпліва стаяў пад грымотным небам, пад маланкамі і потым да самага дна піў з кубка халодную навальнічную ваду, піў вялікімі мужчынскімі глыткамі. Ён адчуваў, як сіла і цвёрдасць уліваюцца ў кожную жылку. Паўжыцця даў бы за глыток навальнічнай вады, падумаў Вячка і спусціўся за баролу ўніз туды, дзе ў нішы гарадской сцяны ляжалі параненыя воі. Амаль усе жанчыны Юр'ева былі тут, перавязвалі, паілі вадою, суцяшалі параненых. Была тут і княгіня Дабранега. Вячка усміхнуўся ёй здалёку, але не падышоў да яе, падышоў да сівабародага воя, у якога па самае апярэнне засела ў грудзях страла. Вой цяжка з натугай дыхаў. Баліць? Спытаўся яго Вячка. Баліць? Перасмяглымі вуснамі выдыхнуў вой. Але выцягваць стралу нельга, выцягнуць адразу Богу душу аддам. Цярпі, вой, сказаў Вячка, нахіліўся і пагладзіў яго па шчацэ. Вочы ў параненага ўспыхнулі, засвяціліся. Ён хацеў нешта сказаць, ды не змог. Сціснуў руку ў кулак, вырваў з зямлі некалькі тонкіх зялёных травінак. «Я вяду іх на смерць», — думаў Вячка, слухаючы стогны сваіх параненых вояў. Яны заўважылі князя, з усіх бакоў пацягнуліся да яго, як да свечкі, рукі, вочы. «Вячка, князь Вячаслаў», — чулася наўкол. Ён стаяў сярод іх, і сэрца трапятала ад смутку і радасці. «Каб я мог, — думаў ён, — навальнічную ваду ўсіх нябёсаў я аддаў бы ім, сваім харобрым, сваім верным воям. Я напаіў бы навальнічнай вадою увесь свой народ, мой народ. Якая моц, якая адвага і цярплівасць жыве ў ім». Ён хадзіў паміж параненых, заглядваў кожнаму ў твар, некаму усміхаўся, некага суцяшаў. Ён адчуваў, як зноў напаўняецца сілай паміж гэтых знявечаных, бяссільных людзей. «Якім словам нашчадкі ўспомняць мяне, маіх вояў», — думаў Вячка. «Што скажуць пра нас? Я, як і ўвесь мой народ, жыў у вечных баях. На удар мы адказвалі ударам, не скарыліся нікому, ні перад кім не схілілі галаву. Такі народ не памірае. Я шчаслівы, што жыў і жыву з такім народам. Я шчаслівы, бо я чуў крык ваўкалака над дзвіной». Ён паспяшаўся да сівабародавага воя, які ўжо канаў, сказаў яму: «Давай пабратаемся з табою». Зняў свой нацельны крыж, павесіў на шыю вою, а ягоны на шыю сабе. «Вось мы і братанічы з табою», — усміхнуўся Вячка. «Цяпер і паміраць не страшна». У гэты самы час Генрых сядзеў у шатры Альберта, слухаў шум бою і пісаў у сваёй хроніцы. І сабраліся ў замак Дорпат да караля Вячкі ўсе ліхадзеі з уседніх земляў, і сакалы, здраднікі, братазабойцы, забойцы браццяў, рыцараў і купцоў, завадатары злых змоў супраць лацінскай царквы. Галавой і мозгам іхнім быў усё той жа кароль Вячка, бо і сам ён даўно стаў коранем усялякага зла у Лівоніі. Генрых стаў, пачаў нервова хадзіць па шатры.
Гукі бою ўзмацняліся, пагрозліва насоўваліся, наплывалі на шацёр. Хто пераможа, я ці ён, думаў пра вячку Генрых. Я ці ён. Разбалелася галава. Гэтак здаралася ўжо не аднойчы, але сёння боль быў асабліва нясцерпны, востры, нібы кроплі расплаўленага свінцу лілі проста на мозг. Вядома ж, ён ператаміўся, пішучы сваю хроніку. Трэба было б адпачыць, але ж чакай Альберт, чакай уся рыжская царква. Хіба можна не спраўдзіць іхняе чаканне? У шацёр увайшоў манах у цёмнай рызе з капюшонам. Генрых кінуўся да яго, усхвалявана запытаўся: «Ты бачыў вячку? Гаварыў з ім?» «Бачыў і гаварыў, як бачу і чую цябе», — адказаў манах. «Кароль адмаўляецца пакінуць Дорпат. Ён нават не стаў мяне слухаць і прыгразіў, што загадае сваім слугам шпурхнуць мяне з вала галавою ўніз. Ты казаў каралю, што мы захаваем яму жыццё, шчодра яго ўзнагародзім, калі толькі ён пакіне гэтых адступнікаў эстаў з Мейлісам, што мы дадзім яму коней на дарогу да Полацка або Новгарада, у любы бок, куды ён пажадае. Кароль сказаў, што эсты яго браты, а братоў у бядзе не кідаюць». «Шалёны кароль», — разгублена прамармытаў Генрых. «Шалёны кароль». Ён сціснуў скроні, бо жорсткі боль з нечуванай сілаю успыхнуў у галаве. «Табе дрэнна, святы айцец?» — пачціва запытаўся манах. «Ідзі», — малява махнуў рукою Генрых. Калі манах выйшаў, ён лёг проста на затаптанае грубае палатно, якім быў засланы шацёр. Боль паступова слабеў, змяншаўся. Ужо гарошынка болю перакочвалася ў галаве, але яна супакоілася. «Божа, не дай мне звар'яцець», — думаў Генрых. «Няхай звар'яцее вячка, твой і мой вораг». Ён узняўся з падлогі, зноў паклікаў манаха, і калі той увайшоў, запытаўся: «Ці гатовы княжацкія стрэлы?» «Гатовы», — адказаў манах. «Мы зрабілі 10 штук. Пакажы». Манах паспешліва выйшаў з шатра і неўзабаве вярнуўся са стралой у руках, асцярожна падаў яе Генрыху. Гэта была звычайная тэўтонская страла з жалезным наканечнікам, сотні якіх несліся зараз на забаролы Дорпата. Толькі каля апярэння была навязана кароткая чырвоная стужачка. Ды Генрых ведаў, што гэтая страла не абыякая. Наканечнік яе быў густа змазаны атрутай. «Адай стрэлы нашым самым трапным арбалетчыкам і няхай страляюць імі толькі ў вячку», — сказаў манаху Генрых. Ён памаўчаў і зноў паўтарыў: «Толькі ў вячку. Калі яго не бярэ Божае слова, дык возьме Божы гнеў. Ён жа не дужа хаваецца». «Кароль вячка адважны рыцар», — сказаў манах. «Ён не толіцца за спінай свайго войска». У гэтых словах Генрых улавіў як бы прыхаваную насмешку над самім сабою, што сядзець у шатры ў той самы час, калі ісцінныя сыны лацінскай царквы пад градам камянёў і стрэл, пад ручаямі пякучай смалы ідуць на варожы вал. «Забіце вячку!» — раптам закрычаў Генрых. «Забіце і прынесіце мне яго галаву!» Злосць, якую ён старанна хаваў ад старонніх вачэй, здаецца, разломвала грудную клетку, раздзірала на кавалкі сэрца. Ён і сам здзівіўся, колькі, аказваецца, жыве ў ім злосці. У сваім шатры епіскап Альберт сабраў усіх военачальнікаў. Прыйшлі Фрыдрых і Фрэдэгельм, суддзя Пілігрымаў Герберт, брат Альберта Іаан. Усе толькі што ўдзельнічалі ў штурме Дорпата, яшчэ гарачы пот з'яў на скронях, яшчэ пахлі дымам белыя плашчы, а у Фрэдэгельма смалой, якую лілі дружыннікі вячкі з вала, была абпалена шчака, і ён ад вялікага болю кусаў губы. «Сыны лацінскай царквы гінуць ад рук вераадступнікаў, ад рук слуг сатаны», — са скрухаю сказаў Альберт. «Давайте помолимся за супакой іхніх душ». Усе апусціліся на калені, пачалі маліцца, потым суддзя Пілігрымаў Герберт усклікнуў: «Трэба ўзяць замак прыступам з бою і адпомсціць ліхадзеям
на страх іншым. Кожнага, хто з нашых першы ўзыдзе на вал, мы праславім, дадзім яму лепшых коней і лепшага палоннага з тых, што возьмем у замку, акрамя караля Вячкі, якога узнясем над усімі, павесіўшы на самым высокім дрэве. Усе, хто быў у шатры, з ухвалою заківалі галовамі. Пачыналася лебядзіная песня Вячкі. Асадную вежу, якая ўзвышалася ў поравень з гарадскім валам, насунулі на роў і пад яе прыкрыццем пачалі рабіць падкоп. Палову свайго войска кінуў Альберт на падкоп. Уразаліся ў цвёрдую халодную зямлю ўдзень і ўначы. Адны капалі, другія ў плашчах, у скураных мяшках і лазовых кошыках, поўзаючы ракам, выносілі з падкопу зямлю. У Юр'еве усе чулі, як скрыгочаць тэўтонскія рыдлёўкі ў тоўшчы гарадскога вала. Здавалася, скрыгоча зубамі сама смерць. «Праклятая вежа!» — усклікнуў Мейліс і стрэліў з арбалета. «Трэба падпаліць яе», — сказаў Вячка. «Клічце сюды Халадка і Якова Палачаніна». Зарабілі вялізныя драўляныя колы, напоўнілі іх пакуллем, смалой, падпалілі і пусцілі з вала проста на вежу, увесь час кідаючы зверху агонь сухія дровы, якія падносілі жанчыны і дзеці. Вежа пачала загарацца, але тэўтоны ў латах, ахвяруючы сабою, рынуліся да падножжа вежы, разламалі, пасеклі колы, патушылі полымя. Град камянёў і стрэл паляцеў на тэўтонаў, некалькі дзесяткаў іх загінула. Ды вежа ацалела, і як бязлітасны Галіяф стаяла поруч з гарадскім валам. Галіяф у біблейскай міфалогіі воін велізарнага росту. «Пачакай, мы цябе ўсё-такі падсмажым», — пагразіў Халадок вежы кулаком і налёг плячом разам з Якавам, Міронам і некалькімі эстамі пачаў спіхваць з вала яшчэ адно кола. Яно як бы з неахвотаю кранулася з месца. Зарыпеў гарачы абвуглены пясок, узвіўся белы-шэры попел. Вось кола пачало набіраць ход, і раптам Халадок ці то паслізнуўся, ці то страціў раўнавагу ад гарачыні і вышыні, але здарылася жахлівае і непапраўнае. Кола схапіла старшага дружынніка за крысо апаленага плашча, падмяла пад сябе і пакацілася ўніз у агонь, у смуродлівы дым. «Халадок!» — закрычаў Мірон. «Халадок!» Ён адчуў, як падкошваюцца калені, і апусціўся на вал каля разбітых, раструшчаных тэўтонскімі камянямі забаролаў. Ён успомніў далёкі-далёкі дзень, хатку, якой хаваўся ад ваўкоў, паміраў з голаду, і вясёлага, дужага, сінявокага воя, што пад'язджаў да хаткі, накалоўшы на кап'ё воблака. «Халадок!» — зноў крыкнуў Мірон і заплакаў. Падбег Вячка, у руцэ меч, шлем з'ехаў на бок, і пасма спатнелых светлых валасоў прыклеілася да смуглага лба. «Дзе Халадок?» — запытаўся Мірона Вячка. Мірон усхапіўся з зямлі, паказаў рукой уніз у полымя і дым. «Там». «Эх!» — толькі і сказаў Вячка. Пачаўся страшэнны грукат. Гэта тэўтоны ішлі на прыступ, удараючы ў літаўры, б'ючы мячамі аб шчыты. «Рубон!» — закрычаў Вячка. «Усе на вал!» Але смерць у той дзень абмінула Халадка. Усе, хто абараняў Юр'еў, думалі, што старшы дружыннік загінуў, згарэў ля падножжа тэўтонскай вежы, а ён ацалеў, трапіўшы ў палон да Альберта. Наступнай раніцай тэўтоны прыкруцілі Халадка ланцугамі да самага верху штурмавой вежы, хаваючыся за яго плячамі, стралялі ў абаронцаў гарадскога вала з арбалетаў. Так яны рабілі з усімі палоннымі ў час аблогі гарадоў. Параненай знясіленай птушкай павольна падплываў разам з тэўтонскую вежаю Халадок да вала, які абаранялі ягоныя баявыя сябры. Палачане, наўгародцы і эсты спынілі страляніну. З вялікім шкадаваннем глядзелі на свайго няшчаснага, скрываўленага, апаленага пабраціма. Некаторыя плакалі. Вялікая пакута была ў тым, што побач за некалькі дзесяткаў локцяў ад цябе канаў суайчыннік, і нельга было яму
памагчы. Халадок не захацеў, каб сум і слабасць прынесла яго смерць. Гучна, на ўсе грудзі засмяяўся. «Браты!» — закрычаў у свой апошні міг Халадок. «Высока я лётаю, далёка бачу, стаіць наш Полацк і вечна будзе стаяць, і ніколі не звядзецца наш род, і сонца будзе цалаваць нашу зямлю. Бывайце, Мірошка і Клімята, бійце з лукаў, не шкадуйце мяне, хутчэй бійце!» Тэўтон, гыкнуўшы, размашыста ўсадзіў яму між лапатак востры гарачы корд. «Бійце!» — прашаптаў Халадок, і галава ўпала на грудзі. Зноў закіпела лютая сеча, ніхто сябе не шкадаваў, ні палачане з наўгародцамі і эстамі, ні тэўтоны. Дым выядаў вочы, мёртвыя ляцелі з вала ў агонь і там згаралі. Доўгую лесвіцу, якую тэўтоны, лезучы ўверх, абвілі сваімі цяламі, Якаў, Мірон і Меліс, напружыўшы ўсе сілы, адпіхнулі ад вала, і яна, устаўшы на нейкае імгненне дыбком, цяжка рухнула, знікла ў віхуры агню. Толькі чырвоныя вугалі пырснулі ва ўсе бакі. Тэўтоны, як шалёныя, лезлі на вал, ды там сустракалі іх мячы і коп'і, рогвіцы і шастапёры, камяні і дубіны, сякеры і кісцяні. На іх лілі смалу, кідалі гаршкі з агнём, бярвенні, трупы іх жа рыцараў, якія ўзабраліся на вал, але адразу ж былі там пасечаны. Крыкі, стогны, апошні чалавечы хрып, рэзкія гукі тэўтонскіх літаўраў, шум агню, свіст мячоў і стрэл спляліся ў велізарны вогненны клубок, напоўнены болем, пакутай і смерцю. Напор тэўтонаў мацнеў, здавалася, вось-вось яны зломяць супраціўленне абаронцаў вала, ды раптам над аглушальнай нямоўчнай рознагалосіцай бою узвілася песня. «Вядзі нас на свечу, святая Сафія, з табой пойдзем мы па агні і па багне. Архангелы стрэлы дадуць залатыя, каб звера змагчы, што крыві нашай прагне». Мужчынскі звонкі голас рашуча паляцеў над валам, дзе абліваліся крывёю параненыя, дзе мёртвыя ўсё яшчэ сціскалі гарачыя мячы. «Мацуй сваіх вояў, святая Сафія, няўрымслівых тураў і сокалаў мужных. Няхай палата нашы раны абмые, калі мы ўпадзем ад мячоў харалужных». «Хто спявае, хто спявае?» — слухаючы песню, пыталіся адзін у аднаго воі. «Клімята аднарук спявае», — весела сказаў Якаў і крыкнуў Клімяту, які стаяў з непакрытай галавою каля забаролу, падыгрываючы сабе на гудку. «Далёка наша палата, Клімята!» Клімята здалёк заўважыў яго, мацней ударыў смыком па струнах гудка, адказаў: «Няпраўда, Якаў палачанін, дзе мы стаім, там наша палата цячэ». І на гэты раз не хапіла тэўтонам сіл, пакаціліся яны з вала. На тым і бой замоўк, толькі воблака чорнага дыму вісела над Юр'евам. Кветкі, прытаптаныя ў ваколіцах Юр'ева нагамі пілігрымаў і мечаносцаў, палахліва ўздымалі зямлі галоўкі, азіраліся наўкол, быццам хацелі даведацца, ці доўга яшчэ людзі будуць забіваць людзей. Ноч апусцілася на Юр'еў, за валам і каля вала гарэлі вогнішчы. Ніхто не мог заснуць, хіба можна было спаць, калі за плячамі кожнага стаяла смерць, калі зоркі густа падалі з неба. І тады зайгралі палачане на гудках і цымбалах, а тэўтоны ударылі ў літаўры, задудзелі ў дудкі. І пачалі танцаваць знясіленыя людзі каля вогнішчаў, каб узбадзёрыць сябе. Вячка стаяў, прысланіўшыся спіною да абсмаленых частаколін забаролу, зняўшы цяжкі шлем. Глуха крыкнула за валам невядомая начная птушка, нібы паклікала яго. Кожную ноч ён чуў яе трывожны самотны голас, хоць наўкол ва ўвесь дух ігралі гудкі і дудкі. Здавалася, яна крычыць толькі для яго. Дзе жыве гэтая птушка, якой у яе гняздо, пабегчы б за ёй,
скаціўшыся з вала ў начны туман, у лугі і лясы ізноў зрабіцца малым, каб росны лазовы куст пудліва дакрануўся да шчакі, апёк яе дрыготкім холадам. Паляцець бы, як гэтая птушка, далёка-далёка адсюль, ад крыві і смерці, апусціцца на ціхім лясным азерцы каля Друцка, дзе светлыя хвалі варушаць сонны чарот і месячныя промні начуюць у яловым гушчары. Не паляціш, нельга. Са сваёй дружынай ён пойдзе да канца, да самага канца. Вячка заснуў, сціскаючы ў руцэ меч, і цераз вал пераляцела светлапёрая вогненавокая птушка. Села яму на грудзі, запыталася мяккім пяшчотным голасам: «Дзе ты, мой князь?» Ён зняў баявую пальчатку, асцярожна, заміраючы сэрцам, пагладзіў абсыпаныя бліскучымі кроплямі расы пёры. Птушка уздрыгнула, сціснулася ў камячок, зноў запыталася: «Дзе ты, мой князь?» Вячка прахапіўся, адштурхнуўся спінаю ад забаролаў, напружыў зрок. Дабранега хілілася над ім, ласкава трэсла за руку, што сціскала меч. Зорнае бяздоннае неба развіналася, нібы крыллі у яе за плячамі. «Дзе ты, мой князь?» — шаптала Дабранега. «Забыўся пра мяне. Днюеш і начуеш тут. Пойдзем са мною ў святліцу. Адпачнеш, пойдзем». Яна, як малога, узяла яго за руку, павяла, і ён паслухмяна пайшоў за ёю. Вое, што танцавалі каля вогнішча, віталі яго крыкамі, але ў гэтых крыках ён адчуваў сум і стомленасць. «Спіце? Годзе танцаваць», — сказаў ім Вячка. «Беражыце сілы для заўтрашняга бою». Увайшлі ў святліцу. Велізарная мядзвежая шкура ляжала на падлозе. Месяц асцярожна заглядваў у акно. Здавалася, прастора наўкол была запоўнена, заліта блакітнай і срэбра-зялёнаю вадою. І яны паплылі ў гэтай вадзе, як плывуць побач на бязмежным небе дзве начныя зоркі. «Кахаю цябе», — шаптала Дабранега, — «кахаю цябе, Вячка. Помніш, як і вясною у Кукейносе ты паплыў ноччу па дзвіне, каб сарваць для мяне белыя лілеі? Помніш, лада мой?» «Помню», — ціха адказваў Вячка, — «ніколі не забуду. Помніш, як мы трапілі з табою ў лузе пад дождж, як сушыліся каля цяпельца, а потым забраліся ў сток сена, і так моцна пахла медуніцай? Помню, ніколі не забуду». Ноч плыла над Юр'евам, апошняя іхняя ноч, месячная, прамяністая, юная. «Дай мне свежую нацельную кашулю», — сказаў Вячка Дабранезе, калі яны прачнуліся, ляжалі на мядзведжай шкуры, і промень сонца драмаў у Дабранеге на шчацэ. Княгіня заплакала. «Не плач», — сказаў Вячка, — «табе не трэба плакаць». «Няўжо Новград не прышле падмогу?» — з надзеяй глянула на мужа Дабранега. «Не ведаю, позна. Мы засталіся адны, але не трэба думаць пра гэта. Дай мне кашулю і давай развітаемся з табою, бо там, паміж людзей, нам не ўдасца гэта зарабіць». Ён моцна абняў і тройчы пацалаваў Дабранегу. «Я быў шчаслівы з табой у гэтым жыцці. Дзякуй табе за ўсё. Дай Бог, каб мы сустрэліся ў будучым жыцці, на нябёсах. Дзякуй яшчэ раз. І бывай, назаўсёды бывай». «Князь», — заплакала Дабранега, — «князь, я кахаю цябе, я баюся. Не пакідай мяне адну». «Пайшлі на вал», — паклаў ёй руку на плячо Вячка. Зноў тэўтоны ударылі ў літаўры, зноў каменямёты пачалі біць пудовымі валунамі па гарадскіх варотах. Зноў засаднай вежы ляцелі ў Юр'ев стрэлы арбалетчыкаў, бочкі са смалой і агнём. Гэта быў страшны бой, ніхто не адступаў, ніхто не прасіў літасці.
Загінуў юны эст Меліс, рассечаны ад правай ключыцы да пояса вялізнай сякерай мечаносца Фрэдыгельма. Але і Фрэдыгельма наскрозь прынізаў кап'ём Якаў Палачанін. Каля забаролу паміж агню і дыму скрыжавалася жалеза з жалезам, рука з рукою, сіла з сілаю, адвага з адвагаю. І зноў не вытрымалі тэўтоны, у які ўжо раз пакаціліся ўніз, а следам за імі, б'ючы іх па спінах і галовах, ляцелі бярвенні, камяні, гаршкі з агнём. Следам за імі ляцела песня Клемяты Аднарука. «Вядзі нас на сечу, святая Сафія». Клемята ўвесь час быў на гарадскім вале, абпаліў шчокі, сарваў голас, але вочы глядзелі радасна. Убачыў Мірона, закрычаў: «Мірошка, хадзі сюды!» Мірон падбег, стаў насупраць, абапёршыся на кап'ё. «Добра ваюеш», — сказаў яму Клемята, «але паберажы сябе, бо аддаю табе полацкі летапіс, жыццё сваё аддаю, зразумеў?» І ён пачапіў Мірону на плячо цяжка напакаваную скураную торбу, абшытую па краях бліскучым дротам. «Там летапіс?» Глянуў на Клемяту, задыхнуўся ад хвалявання Мірон. «Летапіс. Беражы яго, як сэрца берагуць, як вока берагуць. Маё і тваё жыццё ў ім, і жыццё іхняе». Ён шырока павёў рукою, паказаў на Вячку, на Якава Палачаніна, на залітых потам засыпаных сажай вояў, што рыхтаваліся адбіваць яшчэ адзін, 6-й за дзень наступ тэўтонаў. Зноў тэўтоны пайшлі на штурм. Арбалетчыкі няспынна абстрэльвалі вал, не давалі нікому высунуць галаву. Страла ударыла Клемяту Аднарука ў шыю, прабіла горла, ён упаў, захлынаючыся крывёю. І ў той жа міг брат епіскапа Альберта Іан і ягоны слуга Пётр з паходнямі ў руках узбеглі на вал, і Пётр, наступіўшы нагою, раструшчыў Клемяту ў гудок. Вячка ударыў мячом, і галава Петра пакацілася з вала. «Рубон!» — крыкнуў Вячка. Палачане, наўгародцы і эсты, жанчыны і хлапчукі-падлеткі, усе, хто быў яшчэ жывы, з вялікай ярасцю рынуліся на тэўтонаў. Іана пасеклі на кавалкі. Такі ж лёс напаткаў 3 рыцараў-мечаносцаў, які, узбегшы на вал, пачалі махаць сякерамі, рабіць праходы ў замаролах. Увесь гэты час Генрых не знаходзіў сабе месца. Не вытрымаў, вырваўся з шатра, каля самага вала убачыў знаёмага манаха, таго самага, якому даў атручанай стрэлы, моўчкі схапіў у яго лук, стрэліў у Вячку, што у раскрыленай барвяніцы сек і сек мячом. Страла прыляцела побач з князем. Генрых кінуў лук, закрыў твар гарачымі рукамі, пабег назад у шацёр. Вячку адсеклі левую руку. Ён пахіснуўся, пабляднеў. Да яго падскочыў Якаў, закрычаў: «Князь, давай я тебе знясу з вала, кроў табе зяленькі спыняць». «У мяне ёсць яшчэ адна рука, Якаў Палачанін», — сашчапіўшы зубы, адказаў Вячка і з усяго маху ударыў мячом кнехта, які бег са штурмавой лесвіцай. Яны ўпалі разам, кнехт і князь. Вячка паспеў прашаптаць Якаву: «Меч! Мой меч возьми!» Якаў схапіў меч, а наўкол грымела лютая сеча. Свісталі стрэлы, палалі забаролы, і нечы тонкі, амаль дзіцячы голас крыкнуў з невымерным адчаем і болем: «Ой, мамачка!» Епіскап Альберт увайшоў у паходную капэлу, стаў на калені перад распяццем Хрыста, пачаў горача маліцца. Плашч у епіскапа быў разарваны, прапалены ў некалькіх месцах. Епіскап убачыў Генрыха, узняўся з зямлі, радасна сказаў: «Дорпат ляжыць каля нашых ног. Чуеш, сын мой, мы перамаглі. Эстонія наша. А дзе кароль Вячка? Прывялі яго сюды з вяроўкай на шыі?» Перарваўшы епіскапа, запытаўся бледны Генрых. Вячка загінуў, шырока усміхнуўся Альберт і перахрысціўся. «Вячка ляжыць каля забаролу. Мы перамаглі». «Ён перамог.
Ён перамог, раптам закрычаў Генрых і з ліхаманкавым бляскам у вачах пачаў бегаць каля алтара. Альберт з вялікім здзіўленнем паглядзеў на яго, падышоў да свайго любімага вучня, паклаў яму руку на лоб, сказаў з бацькоўскай цеплынёю: «Табе кепска, сын мой? Ідзі адпачні і працягвай пісаць хроніку. Няхай нашчадкі даведаюцца аб нашай перамозе і праславяць нас». Глава 3. Чорны дым, як навальнічная хмара, стаяў над Юр'евам. Здавалася, у прыроды не хапала ветру, не хапала сілы, каб спіхнуць яго з месца. Прырода, як і людзі, знясіліла і аглухла пасля цэлага месяца лютай сечы. Неверагоднай цішынёй поўніліся неба і зямля. Але вось пайшоў ціха, залопаў па абгарэлай траве, па чорных вугалях нетаропкі восеньскі дождж. Першыя кроплі упалі на раку, па якой некалькі дзён запар плылі забітыя людзі. На рачной строме, што густа зарасла ляшчыннікам і бярэзнікам, раптам зашалясцела трава, зверху ўніз пацяклі струмені пяску. Прыбіваючы сабе дарогу рукамі, плячамі, ўсім целам, са звярынай нары, якой заканчваўся падземны ход, асцярожна выпаўз Якаў, цягнучы за сабой Усяславаў меч. Аддыхаўся, абтросся ад пяску, нахіліўся, стоячы на каленях над нарою, гукнуў: «Мірон, трымай руку». Праз нейкі час на белы свет вылез Мірон, моцна прыціскаючы да грудзей вялікую скураную торбу з полацкім летапісам. Сеў на траву, заплюшчыў і расплюшчыў вочы, здзівіўся. Дождж на рацэ шуміць. «Меч Усяславаў жыве, слова наша жыве. Пойдзем», — сказаў Якаў, і яны пайшлі туды, дзе чырванелася між хмараў сонца, на ўсход. Слова на развітанне. «Паклон вам, прашчуры, вось і надышоў час развітвацца з вамі. Вы пайшлі, возніклі удалечыні, а я застаўся. Сонечным светлым днём стаю каля полацкай Сафіі. Нядаўна ў саборы пасялілася музыка, узнёсла і высакародна гучыць полацкі сшытак, які 300 гадоў назад слухалі і любілі нашы продкі. Толькі нядаўна нотныя запісы знайшлі ў Кракаве, і музыка вярнулася на радзіму. З хваляваннем і гордасцю думаю я, што не зганьбілі меч Усяславаў сыны нашай зямлі. Бязлітасна біў ён ворагаў на рацэ Нёман і на Чудскім возеры, на полі Куліковым і пад Грунвальдам. Яго ўзнімалі і Давыд Гарадзенскі, і Андрэй Полацкі, і іншыя беларускія героі. Паклон ім. Падыходжу да сцяны Сафіі, асцярожна кратаю яе рукою, быццам выпрабоўваю сцяну на цвёрдасць і устойлівасць. Калісьці да гэтай сцяны бег з баярскай няволі Якаў Палачанін. Калісьці князь Вячка прасіў у яе моцы. Вечная сцяна. Вечныя людзі, што жылі і жывуць у гэтым горадзе, на гэтай зямлі. Прысланяюся плячамі да сцяны, адчуваючы яе шурпатасць. Наперадзе бязмежны абсяг дзвіны, чайкі, людскія усмешкі, за плячамі сцяна, гісторыя, продкі. Паклон табе, родная зямля. Вы слухалі роман Леаніда Дайнекі «Меч князя Вячкі». Запіс зроблены на прыватным унітарным прадпрыемстве «Гукатэкс» грамадскага аб'яднання «Беларускае таварыства інвалідаў па зроку».